На ростанях. Трилогія Якуба Коласа. Кніга першая. У палескай глушы. О, гэта ты, бабка? Ну, прысядь, пагаворым трохі. Я пастаю, панічок. У вас так ціха. Я думала, што вы ўжо спіцё, а вы ўсё з гэтай кніжкай. Прабачайце, панічок, я прыйшла запытацца, ці баліць яшчэ ў вас галава, ці перастала? Перастала, бабка, перастала, сказаў малады настаўнік, звярнуўшы ўвагу на сваю галаву і як бы прыслухаўшыся да яе, забыўся нават, што яна і балела. Ну, панічок мой родны, як сабе хочаце. Хочаце, верце, хочаце, не верце, а я вам, далі Бог, шаптала. Ты мне шаптала? Здзівіўся настаўнік. Калі ж гэта ты ўмудрылася пашаптаць? Ай-яй-яй, я нават і не прымеціў. Ой, вы вот тут сядзелі, чыталі, а я з кухні праз дзверы шаптала. Не гневайцеся, далі Бог, шаптала. Высокая сухарлявая кабеціна чарнявага воласу, яна была тут старожкаю. Прыйшла ў незвычайны рух, вочы яе ажывіліся, а на твары адзначылася ўнутраное перакананне ў сіле свае здольнасці. Напэўна, гэта ты мне памагла, бабка, сказаў настаўнік, усміхнуўшыся. Ой, панічыку, вы ўсё смеяцеся, не даеце веры. Не верыце ніяк мне, старой? О, не, бабка, веру, веру. Аб тваім знахарстве ўсюды кажуць, у Хатовічах, у Малкавічах, у Ганцавічах, усюды. Панічок, з-пад самага Пінска прыходзяць і прыязджаюць да старое Мар'і. Як гэта ты, бабка, шаптаць навучылася? Навучылася, панічыку, а вот неяк навучылася. А хто ж цябе навучыў? Ой, панічок, вы ўсё хочаце ведаць. А што ж, бабка? Научыўся. Ай, да мяне хадзілі б людзі, і я памагаў бы ім. Не можна гэта, панічыку. Чаму не можна? Хіба грэх? Не можна. Ой, мусіць, бабка, ты з нячыстай сілай знаешся. Бог з вамі, панічок, што вы сказалі проці ночы. А? Няхай Бог крые, і не ўспамінайце вы яе во імя Айца і Сына і Святога Духа. Старая паляшучка знахарка Мар'я набожна перахрысцілася, падняўшы вочы на абраз. А што ж яна мне зробіць, гэтая нячыстая сіла? Я не баюся яе, бо яе, бабка, наогул няма. Ой, панічыку, вы яшчэ маладзенькі, мала на свеце жылі. Ну, а вось ты, бабка, дзякаваць Богу, трошкі пажыла такі. А скажы ж мне, ці бачыла ты хоць раз нячыстую сілу? Не кожнага, панічок, яна налучае, ухілілася старая ад простага адказу. А я табе, бабка, скажу, каго яна налучае. Наколькі я ведаю, яна найбольш прывязваецца да п'яных цёмных людзей, і то ўночы. Старожка з гэтым не згадзілася і паківала галавой. А настаўнік, яшчэ зусім малады хлопец, які нядаўна прыехаў першую сваю школку ў глухой палескай вёсцы, ледзь-ледзь усміхнуўся сам сабе. Пэўны ў тым, што старая неіменна раскажа пра здарэнне з нячыстай сілай. Яму вельмі падабаліся такія гутаркі з гэтымі простымі людзьмі, якія яшчэ так мала адышліся ад часоў першапачатковай людской культуры. Я вам, панічок, не буду многа казаць, бо вы ўсё роўна не верыце,
Хоць, можа, і верыце часам, але кажаце, што не верыце. Ды калі не верыце мне, то паслухайце, няхай вам раскажа мой Міхалка. Вы ж ведаеце майго Міхалку? А калі яму не паверыце, спытайце людзей. Міхалка тады дзецюком яшчэ быў, ішоў ён з сельца, і ноч была не цёмная. Чулі, можа, сельцо? Ну, недалёка ад нашай вёскі. Верста, не болей. Это выселкі з нашае ж вёскі, двароў 10. Ён і жонку ўзяў адтуль. Дык вось, панічыку. Быў ён там, на вячоркі туды хадзіў, покі не жаніўся. На паўдарозе між сяльцом і вёскай старая карчма стаіць, якраз напроціў могілак. Там невялічкае балотца ёсць, і рэчачка адтуль зачынаецца малюсенечкая і злучаецца з другой рэчкай, што ў нас целяшовым дубам завецца. І вось, як толькі мінуў ён карчму, дык на яго штось і накінулася, і не звер, і не чалавек, так проста і налятае на яго, хоча злавіць яго, не зловіць, нешта голае і слізкае, ні шэрсці, ні адзежы. Міхалка адкіне яго рукою, а яно зноў. І вось не паверыце, панічыку, парвала на ім новую світку да самага каўняра. Змогся бедны хлопец і ў непрытомнасці ў хату вайшоў. Скажаце, п'яны быў. Дык зроду ж не п'е Міхалка, у рот гарэлкі не бярэ. І праляжаў ён пасля гэтага ў гарачцы 3 месяцы. На сілу на ногі падняўся. Лабановіч, так звалі маладога настаўніка, слухаў апавяданні з вялікай цікавасцю. Спярша яму было крыху, смешна, але па меры таго, як сама апавядальніца ўсё больш і больш захоплівалася таемнасцю здарэння, Лабановіча зацікавіла іншае, а іменно непасрэдная і цвёрдая вера людзей у існаванне ўсяго гэтага цёмнага спляцення нядобрай сілы. Мільёны і болей гадоў жыве гэта вера, пачаткі яе згублены у цёмным віры прошласці, і да гэтага часу людскі розум не патрапіў вызваліцца з аблады гэтага чмучэння. Цікава, трэба падумаць над гэтым, зазначыў сам сабе настаўнік, але, як відаць, была ў яго яшчэ і іншая думка, і ён нечакана для сябе самога спытаўся: «Бабка, а твой Міхалка мог бы і памерці праз гэта?» Панічыку мілы, чуць не памёр. На сілу адхаялі, і падумаць толькі, праз якое глупства можа памерці чалавек, а? Малады настаўнік прамовіў, хутчэй для самога сябе, і задумаўся. Галава яго крыху схілілася на бок, цёмныя вочы, у якіх часта адбівалася нейкая затоеная думка, пазіралі, не міргаючы, ў кут пакоіка, але нічога не бачылі, яны як бы пазіралі на тую думку, якая цяпер заварушылася ў яго галаве. Старая бабка звярнула на гэта ўвагу і з нейкім страхам і цікавасцю пазірала на свайго паніча. «А што вы, панічыку, так задумаліся?» Лабановіч ускінуў на яе вочы і засмяяўся. «А ведаеш, бабка, хочаш, я скажу табе, што ты цяпер думаеш?» Бабка здзівілася яшчэ болей, а настаўнік, не чакаючы яе адказу, прамовіў: «Ты, бабка, пазірала на мяне і думала, калі гэты паніч яшчэ не з'ехаў з глузду, то з'едзе». Старушка пазірала яму ў вочы, моцна здзіўленая, а Лабановіч, прыдаўшы важны выраз твару, сказаў: «Ты, бабка, не думай таго. Не адна ты знахарка. Я
можа, яшчэ выдатнейшы знахар за цябе. Ты, ну што ж, панічыку, ой, ну, ай, усё можа быць, адказала раптам бабка. Ты плюнь, бабка, на гэта, бо ўсё гэта глупства. А лепш вось што, скажы ты мне, бабка, вось чаго мы на свеце жывём? Бабка не ведала, які тон ёй узяць, каб не памыліцца, і сказала: ай, панічок, што вы так усё пытаецеся? Гляджу я на вас і дзіўлюся. Сядзіць сабе, як той манашак, і ўсё ў гэтыя кніжкі пазірае. Паглядзелі б трохі годзе, а то калі не прыйдзеш, вы ўсё ў кнігі глядзіце. Хіба можна так пільна і доўга пазіраць у іх? Сушаць яны, і болей нічога. Дык ты, бабка, не ведаеш, чаго мы на свеце жывём. Не, панічок, не ведаю. Каб вы запыталіся ў дрэва, чаму яно расце, дык хіба ж яно б вам адказала? Так і я не магу адказаць вам. Жывем, покі жывецца, бо жывы ў зямлю не палезеш, а прыйдзе смерць, тады пахаваюць. Так, бабка, ты кажаш праўду. Не ведаем мы, чаго на свеце жывём. А навошта, панічыку, і ведаць? Жыве чалавек і жыве, пакуль Бог яму прызначае, а прыйдзе час яму памерці, памрэ. А дрэнна, бабка, што трэба ўміраць. Што вы, панічыку, ўсё пра смерць гаворыце, ну, дзіўны вы, панічок, далі Бог. Вось той паніч, што быў перад вамі, бывала, пойдзе куды, ці да пана Падлоўчага, або да Курульчука на будку. Там паненка была, ой, прыгожая паненка. Яе цяпер дома няма, а вось прыедзе, дык пабачыце самі. А хіба ж тут паненкі ёсць? Зацікавіўся Лабановіч. О, панічыку, ну чаму ж няма? Бабка пачала пералічаць і расхвальваць паненак, перш-наперш у валаснога пісара, іх цэлых 4. Праўда, воласць адгэтуль за 15 вёрст, але ёсць паненкі і бліжэй, за 7 вёрст дачка каморніка. Все панічы ў гэтай акрузе закаханыя ў яе. Ёсць яшчэ паненка на хутары за 3 вярсты. Навошта вам лепей, панічок? У пана Падлоўчага дочкі ёсць. Адна яшчэ зусім маладзенькая, а другая старэйшая. Яна пыталася ўжо: ну, як твой, бабка, паніч? А ты што ёй сказала? Ой, кажу, паніч, хорошы паніч. А хіба ж я хорошы? А чаму ж не хорошы? Ну, а хто з паненак самая лепшая? Ай, все хорошие, як для мяне, дык усе хорошие. Ці не думаеш, бабка, ты жаніць мяне? Самі, панічок, жэніцеся. А да пана Падлоўчага вам трэба зайсці. Бывала, той паніч, як вечар, дык там, а вы ўсё сядзіце над гэтымі кнігамі, а яны сушаць чалавека. А ты, бабка, пашапчы, каб я ад іх адвярнуўся. Старая колькі хвілін пазірала на настаўніка, а потым засмяялася доўгім смехам. От паніч, от, ой, от вы ўсё шуткуеце. Бабка ўстала, пазяхнула, зірнула в акно, а там ляжала цёмная лістападаўская ноч. Толькі ў пана Падлоўчага яшчэ вокны свецяцца, зазначыла бабка. Пасядзі яшчэ трохі. Не, панічок, позна. І бабка паволі павярнулася ў сваю кухню на печ. Старошка ўжо злёгку пахрапвала ў кухні на печы,
а Лабановіч усё яшчэ не лажыўся. На стале гарэла лямпа пад светлым абажурам, ляжала разгорнутая кніга, якую чытаў настаўнік. На гэты раз чытанне штось не ладзілася, і Лабановіч часта адрываўся ад кнігі, пахаджваў па пакоі і думаў. Новае месца, новыя людзі і тая работа ў школе, якую трэба было распачынаць на гэтых днях і да якой ён так доўга гатаваўся, всё гэта займала яго думкі, яму было лёгка і добра, бо так многа новага і цікавага спадзяваўся ён спаткаць на першай сваёй дарозе незалежнай грамадскай працы. Яму па душы і гэты глухі куток палесся, аб якім яшчэ дома так многа цікавага наслухаўся ад аднаго старога аб'ездчыка. І гэты народ з яго асабліваю мовай і звычаямі, так непадобнымі да мовы і звычаяў тых беларусаў, з гушчы якіх выйшаў Лабановіч. Гэта некрануты край старажытнасці, якая на кожным кроку кідалася яму ў вочы і затрымлівала на сабе ўвагу. І гэты выгляд самой мясцовасці, агульнага тону якой не мог яшчэ ўлавіць Лабановіч, але ў якой таксама было многа цікавага і, на яго погляд, павабнага. Што ні кажы, а жыццё ўжо само па сабе ёсць радасць, вялікае шчасце, бясцэнны дар, ёсць важныя дзве часціны, з якіх складаецца жыццё і яго глыбокі сэнс і хараство — чалавек і прырода. Бо ніколі не страціць для нас цікавасці чалавек, бо праяўленне яго розуму бязмежна, бо дарогі яго не вызначаны, бо форма яго жыцця, яго адносін да другіх людзей бясконца разнастайныя, канчаткова не выяўлены і ніколі не могуць стаць канчатковымі. А прырода? Колькі вялікага задавальнення дае нам яна, бо прырода найцікавейшая кніга, якая разгорнута прад вачамі кожнага з нас. Чытаць гэту кнігу, умець адгадаць яе мнагалучныя напісы? Хіба ж гэта не ёсць шчасце? Адно толькі шкада, што наша жыццё несузмерна малое для таго, каб начытацца гэтай кнігай. З такімі думкамі Лабановіч прыпыніўся каля акна. З двара пазірала цёмная, чорная ноч. Неба, абложанае нізкімі хмарамі, здавалася, ўсё цяжэй навісала над аголенай зямлёй, непраглядны змрок і сыры туман спляліся густа-густа, як бы глынулі этую закінутую між балоты лесу невялічкую вёску. Якая цемра! Жахнуўся малады настаўнік. Яму было прыемна пачуваць, што ён цяпер у гэтым цёплым і прытульным пакоіку, дзе прыветна і так мнагазначна гарыць лямпа пад белым абажурам, дзе ўсё так ціха і спакойна і нішто не перабівае думак. І тут жа паспагадаў ён і тым падарожным, якім так ці іначай прыходзіцца ехаць або ісці у гэты глухі час ночы па цёмных і гразкіх дарогах, праз брады і грэблі сярод лясоў і балот. Лабановіч зноў падышоў да стала і ўзяўся за кнігу, але думкі яго так разышліся, што ён мусіў загарнуць кнігу, ды зноў стаў хадзіць па пакоіку і думаць. Заўтра трэба будзе заказаць старасту фурманку і паехаць да воласці забраць школьныя прыналежнасці. Трэба пазнаёміцца там з настаўнікам і параіцца з ім наконт розных пытанняў, звязаных са школай. Трэба таксама зайсці і да бацюшкі і запрасіць яго прыехаць сюды, адслужыць малебен перад адчыненнем заняткаў у школцы. Так гэта трэба зрабіць, бо ўжо даўно час брацца за навучанне дзяцей. Праўда, яго назначылі сюды позна, але адкладаць няма сэнсу,
бо не здолее выпаўніць праграму. Гадзіннік на сцяне рабіў сваю работу. Аднатонна і размерна гойдаўся маятнік у шкляной каморцы, як бы вельмі здаволены сваёй працай, што і пацвярджаў кароткім так, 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 так. Перад тым, як адбіць гадзіны, гадзіннік колькі хвілін трашчаў, рыпеў, як калодзежны журавель на марозе, і пасля такой прадмовы званіў прыемным металічным звонам. А ўжо і позна, зазначыў сабе Лабановіч. Гадзіннік прабіў поўнач. Настаўнік перанёс лямпу ў другі, яшчэ меншы пакоік, дзе стаяў яго просценькі дзярвяны ложак, лёг у пасцелю і чытаў зорныя светы і іх насельнікі. Шырокі малюнак недасяжных светаў раскрываўся перад вачамі маладога настаўніка ва ўсёй сваёй таемнасці і бязмежнасці. І чым больш мысль захоплівалася гэтым чароўным малюнкам і гэтымі незлічонымі светамі, раскіданымі сярод бяздонных багнаў, такіх страшных, такіх павабных, зямля і чалавек, пагардлівы гаспадар яе, рабіліся ўсё меней і меней значнымі, нікчэмнымі. Эта бязмежнасць зацірала зямлю. Яна гублялася ў ёй, як малюсенечкая пылінка. А якім малазначным, непрыемным з'яўляўся чалавек, яго клопат, яго штодзённыя драбніцы жыцця. Новыя думкі і настроі ахінулі маладога настаўніка, але гэтыя думкі ў момант разляцеліся, як вераб'і, калі ў іх вясёлы гурток паляціць каменьчык, кінуты рукой якога-небудзь падшывальца жэўжыка. Страшны і непрыемны вобраз смерці бліснуў сярод гэтых думак маладога настаўніка і разагнаў іх. На адзін момант жыццё ў ім як бы спынілася. Па яго целе прабегла дрыготка, бо гэты вобраз смерці вынік зусім неспадзявана. Я памру, падумаў малады настаўнік. Будзе такі час, калі я стану нежывым, трупам. На кароткі міг ён як бы адлучыўся ад сябе самога і зірнуў на сябе збоку, як старонні другі чалавек, і жыва ўявіў сабе той момант, калі ён будзе нерухомым трупам. Фу, як гэта... Ой, як гэта прыкра і непрыемна, падумаў Лабановіч. А горай за ўсё гэта тое, што перад смерцю мы бездапаможныя і слабыя. І не маем спосабу адхіліць яе ад сябе, або хоць аддаліць час яе прыходу. Ад яе не адмолішся, ад яе не адкупішся нічым. Я памру. Маладым, пажылым ці старым, але факт той, што памру. Бо я, як і ўсё, што маю ў сабе пачаткі жыцця, падлягаю смерці, бо ўсё на свеце, толькі што зарадзіўшыся для жыцця, ўжо мае ў сабе адзнакі і пячаць смерці. І людзі звыкліся з гэтым, і нікому нават і ў галаву не прыходзіць выказаць свой пратэст проціў смерці і весці з ёю змаганне, як бы ўжо даўно-даўно ўмовіліся прызнаць над сабой яе ўладу, лічыць гэту ўладу справядліваю, законнаю. А яна, гэта смерць, кожны дзень ходзіць вакол. Кожную хвіліну нішчыць і маладзенькія, і старыя формы жыцця. І мы не зварачаем на гэта ўвагі, і толькі тады яна робіць моцнае ўражанне, калі ўмірае хто блізкі,
або калі наваліцца мор і людзі пачынаюць уміраць агулам. Тады чалавека ахоплівае жах, і ён губляе галаву. І вось што цікава, калі парушаюцца драбязговыя правы, то чалавек гатоў грызціся за гэта і кусацца зубамі. Там жа, дзе разбіваецца сама аснова, прынцып, ён пакорна згінае сваю галаву і моўчкі падстаўляе яе пад абух. Тьфу, якая гэта агіднасць, думаў далей малады настаўнік. Жывеш, складаеш планы, чагось шукаеш, чагось дабіваешся, спадзяешся, а прыйдзе час і ты будзеш труп, гніль, спажытак чарвей. Гэтыя думкі парушылі спакой Лабановіча і пакінулі пачуванне нейкага нездавалення і непрыемнасці. Ён звярцеў папяросу, стараючыся не думаць зусім аб смерці, закурыў, каб перабіць прыкрыя думкі. Гэта яму крыху і ўдалося, бо Лабановіч быў хлопец крэпкі, моцна зросся з зямлёю жыццём, любіў гэта жыццё, на парозе якога ён стаяў, і росквіт якога для яго толькі што зачынаўся. Чаму я пачаў думаць пра смерць? Скуль узялася гэта думка? Запытаў сябе Лабановіч, пачаў дашуквацца сувязі, якая павінна быць паміж думкаю аб смерці і тымі думкамі, што так ці іначай былі прычынаю яе ўзнікнення. Прыпомніўшы ўвесь ход сваіх разваг, настаўнік ніяк не мог знайсці гэтай сувязі, і гэта акалічнасць яго крыху здзівіла і зацікавіла. Я чагось не ўзяў пад увагу. Нейкі вобраз ці думка проста зніклі з памяці, і ад таго факт гэты мне здаецца крыху незразумелым і дзіўным, хоць наогул сказаўшы, на свеце нічога дзіўнага няма. А гадзіннік на сцяне несупынна вёў сваю справу, размерна ківаўся хадун маятнік, і кожны свой крок адзначаў кароткім так. Всё так жа рыпеў перад тым, як прабіць, і ў свой час меладычна званіў. Лабановіч патушыў лямпу. Цемра і ціш напоўнілі маленькі пакойчык. З двара в акно пазірала чорная ноч, і завешанае густымі хмарамі валокнамі цёмнае неба. Было ціха і глуха. Праз некалькі хвілін каля дзвярэй у кухню скрабнула мышка. Як відаць, яна знайшла дзесь скарыначку хлеба і барабаніла ёю аб падлогу. Лабановіч стараўся заснуць, але яму штось не спалася. Як толькі заплюшчыў вочы, перад ім, як жывы, усплыў малюнак дарогі, якой ён ехаў да станцыі. Несканчоныя балоты і цэлыя статкі стажкоў на іх, грэблі, брады, старыя хвоі, што горда ўзвышалі свае макушы над лесам. І наогул увесь гэты краявід поўны свайго асаблівага хараства і невыразнай цікавасці. Калі хворы чалавек пачынае думаць аб вялікай дарозе, это ёсць прымета таго, што гэты чалавек не ачуняе. Прыпомнілася невядома калі, дзе і кім выказаная думка. Всё это глупство, падумаў настаўнік і павярнуўся на другі бок. У нядзельку раненька, ледь толькі зайграла чырвань на ўсходзе, Лабановіч сядзеў ужо на сене ў драбінах і выязджаў з вёскі. Невялічкая вёска в адну вуліцу выглядала непрыкметна і непрытульна, на ўсім ляжала пячаць нядбаласці і нейкай недаробленасці, як бы тутэйшыя гаспадары будаваліся на скорую руку
і ўсё рабілі да часу і яшчэ не ўправіліся даць той лад і парадак, якім наогул адзначаецца беларуская вёска. Вуліца была роўная і шырокая, амаль што не каля кожнай хаты ляжалі кучы бярвенняў і гнілі, але нікому не прыходзіла ў галаву палажыць кладачку, хоць супраць свае хаты, каб льга было прайсці праз балота, у якім тапілася эта вуліца. А гразь была густая, чорная, як дзёгаць, размешаная паляшуцкімі лапцямі, быдлячымі і конскімі нагамі. Але паляшукі звыкліся і жыліся з гэтай граззю і не зварачалі на яе ўвагі. Хаты былі пераважна новыя, пабудаваныя з тоўстага і гладкага лесу. У размяшчэнні гаспадарскіх будынін на дварэ таксама не было пэўнага парадку і сістэмы, а ўсё было навалена як папала. Адным словам, жыхарства гэтай вёскі выяўляла сабою праўдзівых дзяцей лесу, якія як бы зусім яшчэ нядаўна асталяваліся тут і толькі што пераходзілі ад аднае формы жыцця да другой. Все яны былі заўзятыя паляўнічыя, захопліваліся адным толькі выглядам стрэльбы і былі выдатнымі стральцамі. Сяляны іншых вёсак, якія жылі больш пры палях, яны называлі палянамі, і гэтым самым як бы адрознівалі іх ад сябе, жыхароў лесу. А лесу і балот тут быў непачаты край. Сама вёска стаяла на невялічкай палянцы сярод лесу і хмызнякоў, і Лабановіч усе гэтыя дні чуў сябе як бы чымся звязаным. Як бы на ім была надзета цесная адзежына, бо густыя сцены пушчы адусюль націскалі на гэту вёску, насядалі з пагрозай, нібы яна намервалася на парушэнне яго законных правоў. Край палянкі прарэзаўся чыгункай. Дарога ішла каля самай вёскі, захопліваючы нават адзін канец вуліцы. Зараз жа за пераездам пачынаўся лес. Нізкае сонца ледзь прабілася скрозь макушы лесу, неба праяснялася, падыхаў усходні вецер, лёгкі марозік зацягнуў лужынкі тонкай пялёнкай лёду. Вісеўшы ўсе гэтыя дні туман развеяўся, усюды пасвятлела і павесялела. Нават гэты пануры лес крыху праясніўся і меў больш прыветны выгляд. О, падмарожваць пачало! Прамовіў паляшук Сцяпан Рылка, саскочыў з драбінак, выламаў лазіну і хвасянуў ёй свайго худога, але даволі шпаркага коніка. Эх, і лесу ж у вас многа, сказаў настаўнік, каб разгаварыцца з паляшуком і пазнаёміцца з ім бліжэй. О, лесу ў нас многа, пацвердзіў паляшук і павярнуў твар да настаўніка. Это вось цяпер, як правялі тут чыгунку, яго пачалі зводзіць. А даўней лес зусім не такі быў, і звяр'я было многа. Каля нашай вёскі мядзведзі вадзіліся. Яшчэ бацька нашага старасты, ведаеш, можа, стары Грыгор, даўнейшага закалу чалавек, жывога медвядзёнка з лесу прынёс, ад мядзведзіца адабраў. Як жа гэта ён? А Бог яго ведае, смелы, ды здаровы, як дуб. Дарма, што яму цяпер 70 год, а як забушуе часам у хаце Раман, сын яго, стараста наш, то стары, бывае, не вытрымае, возьме яго на рукі, як хлапчанё, і зараз жа ўціхамірыць. Хоць Раман і не ўломак. Ха-ха-ха, вось як! І завезлі таго медвядзёнка графу Патоцкаму. Дазвол далі Грыгору паляваць у графскіх лясах, яшчэ і пораху, і шроту выдалі. А цяпер мядзведзяў тут няма. Не, няма. Перавяліся. Туды далей пад татарку сышлі, дзе месца
глушэй лесу болей, дзе меней заглядае вока людское. Забараняць пачалі па лесе са стрэльбаю хадзіць, леснікоў паставілі, законы строгія пайшлі. Але і лес нішчыцца, і звер зводзіцца. А я чуў, што тут яшчэ многа зверыны. Ёсць, праўда, але хіба столькі, як даўней. Ой, бабры тут калісь вадзіліся. Яшчэ і цяпер дзе-нідзе можна бачыць сляды іх будынін. На ўсё пайшоў звод, заключыў Паляшук і змоўк, аб чымсьці задумаўшыся. Так, дзядзька Сцяпан, жыццё не стаіць на месцы, і ўсё на свеце змяняецца. Вось у вас чыгунку правялі, заработку прыбавілася. Ха-ха, гандаль шпарчэй пайшоў, новыя людзі з'явіліся. Яшчэ 3 гады таму назад у вас і школкі не было. Цяпер пабудавалі школу, вашы дзеці вучыцца будуць, граматнымі стануць, будуць кнігі, часопісы чытаць, навучацца, як лепей каля зямлі хадзіць, каб карысці з яе болей было. Бо ўсё ж паляпшэнне ў жыцці ад навукі ідзе. Пэўна, і вы, дзядзька Сцяпан, маеце дзетак, якіх трэба школцы вучыць. Ёсць, Іван і Пятрук самыя шкаляры, уздыхнуў Паляшук. У яго адказе настаўнік пачуў нотку нездавальнення, што яго хлопцам прыходзіцца ў школу ісці. Настаўнік з цікавасцю назіраў за Паляшуком. Яму падабалася паляшуцкая вопратка дзядзькі. Чорная выцвіўшая суконная світка, пашытая да стану, шырокі ў чырвоныя палоскі даматканы пояс і шапка-кучомка свайго вырабу. Доўгія, як у папа, цёмна-русыя валасы, светла-шэрыя вочы, сярэдні рост, шырокія плечы, павольнасць руху і нейкая сур'ёзнасць выразу твару, як не трэба лепей стасаваліся з агульным малюнкам палескай прыроды. Дарога ўвесь час ішла лесам, лес зрэдку разрываўся невялічкімі палянкамі, на некаторых рунела жыта, а па краях там-сям пападаліся старадрэвяны хвоі, што пышна разрасліся на прасторы, або развіслыя, таўшчэразныя дубы, як заможныя старасвецкія гаспадары. На гэтых дубах палешукі бортнікі рабілі цэлыя пчольнікі, зацягваючы туды на па 10 вуллёў. Палянкі зноў змяніліся лесам, то стройным баравым, то нізкім балотным. Высокія тонкія бярозы мяшаліся з шэрымі стваламі хвоі і придавалі характар маркоты і засмучэння ўсяму малюнку. Лес зноў расступаўся, даючы месца бясконца вялікім балотам. Балоты цягнуліся далёка-далёка між лесу і замыкаліся лесам, ледзь чарнеючы роўнай палоскай на далёкім небасхіле. Цэлае мора высокай парыжэлай травы засталося зімаваць тут, бо сюды не зойдзе ні гавяда, ні чалавек з касой. Незлічоныя купіны, нізкарослыя хвойкі на іх, пачарнелыя карчагі даўно адмершых дзеравяк раслі і гнілі тут спрадвеку. Сярод гэтых купін бліскучымі стужкамі павіваліся часамі палоскі вады, чыстыя, гладкія, як шліфаванае шкло. Невядома, з якіх часоў стаялі над імі засохшыя адломкі старых, спарахнелых алешын, як свечкі маркотна глядзелі ў неба. Ад балот патыхала нейкім невыразным смуткам, ціхім жалем, веяла ад аднатонных малюнкаў палескіх куткоў, дзе ўсё ж такі жыццё стварала своеасаблівыя формы, і, нягледзячы на ўбоства, мела сваю павабнасць і хараство, свой твар поўны тужлівага задумення.
Але гэтыя малюнкі тамілі вочы і засмучалі сэрца, і чалавек мімаволі стараўся знайсці нешта такое, на чым можна было б адпачыць і заспакоіцца. Пазіраючы на гэтыя балоты пустэлі, Лабановіч часамі пачуваў у сэрцы нейкую адарванасць ад жыцця і свету. Як бы гэты свет сышоўся тут клінам, і туга па тым, з чым ён разлучыўся, пачынала забіраць яго душу. Што пачувае, аб чым думае гэты дзядзька Сцяпан? Як адбіваюцца на ім вобразы глухога палесся, і які след пакідаюць яны ў ім? Думаў настаўнік, і яму хацелася хоць на момант стаць тым самым палешуком, што сядзеў поруч з ім, каб зірнуць яго вачамі і зразумець увесь унутраны свет яго надзеі, яго жаданні. Балоты скончыліся, дарога пашыбавала на горку, калёсы мякка пакаціліся па жоўценькім пясочку, і лес прыняў звычайны свой выгляд. Вярсты праз дзве лес з аднаго боку дарогі зноў разарваўся вясёлаю палянкаю, агінаючыя прыгожымі завароткамі. На гэтай палянцы за паўвярсты ад дарогі раскінулася чыясь пасада, як сярэдняй рукі фальварак, з усімі прыбудоўкамі, садам і прасторным дваром. Чыя гэта пасада? Хто жыве тут? Запытаў настаўнік. Гэта, а тут пан каморнік жыве. За вітанкамі пасада называецца. Адгэтуль якраз палавіна дарогі да воласці, адказаў Рылка. А, гэта і ёсць той каморнік, у чыю дачку все тутэйшыя кавалеры закахаліся. Дык вось дзе жыве яна, гэта красуня. Лабановіч прыпомніў размову са сваёй старожкай і зацікаўлены глянуў яшчэ раз на пасаду. Паслушнае услужлівае ўяўленне ўжо рысавала яму вобраз дзяўчыны, эту чыстую прыгожую краску, узгадаваную ў глухіх палескіх барах. Лабановіч ніколі нават у думках не дазваляў сабе зняважыць дзяўчыну. Адно слова дзяўчына выклікала ў душы яго чысты прыгожы вобраз, на які можна пазіраць і любавацца толькі здалёк. І цяпер ён прыпомніў 2 ці 3 здарэнні ў сваім жыцці, калі гэтыя вобразы глыбока западалі ў яго сэрца, але ён і намёкамі не сказаў нікому пра гэта. А раз у дачку каморніка ўсе закаханы, то яна без спрэчкі ёсць верх хараства. Яшчэ не бачачы яе, настаўнік пачуваў, што яна ўжо мае над ім нейкую ўладу. Яму хацелася хоць паглядзець на яе, і праз усю астатнюю дарогу ён думаў аб дачцэ каморніка. Ён ужо сустракаўся з ёю, зацікавіў яе, і бадай, што не ўсіх кавалераў яе засланіў сабою. Апошні раз расступіўся лес, і перад вачамі настаўніка раскрылася шырокая круглая палянка, вясёлая і прыветная. Лабановіч уздыхнуў лягчэй, як бы з яго плячэй зваліўся нейкі цяжар, бо дарога траска і караністая, і лес всё ж такі дакучылі яму. Тым прыемней зірнулі стрэхі людскіх будынін і коміны хат, з якіх яшчэ дзе-нідзе курыўся сіняваты дымок. Вёска была досыць вялікая, цягнулася в адну лінію, і толькі каля цэркаўкі на ўзгорку хаты гуртаваліся гусцей і шырэй. Злева, пры канцы вёскі, стаяў дом валаснога праўлення з 2 высокімі чырвонымі комінамі над пачарнелым дахам. Насупраць, на другі бок вуліцы, выглядала школа з белымі аканіцамі і 2 ці 3 развіслымі вязамі каля яе. Пры дарозе ў вёску, крыгу наводшыбе,
маркотна тулілася старенькая драўляная цэркаўка. Цяпер яна стаяла адзінокая, закінутая, забытая, і толькі богабаязны падарожны, праходзячы каля яе, прыпыняўся і хрысціўся, набожна схіліўшы галаву. Па адзін і па другі бок вёскі стаялі ветракі, як страшыдлы, шырока раскінуўшы свае крыллі. Адны з іх былі ў жывым руху, весела падымалі і апускалі крыллі, а другія стаялі моўчкі, нерухліва, і мелі такі выгляд, як бы яны былі крэпка чымся здзіўлены і пыталіся: «А чаму ж мы стаім без работы?» Праехаўшы невялічкую грэбельку, калёсы пакаціліся па шырокай вуліцы. Народ расходзіўся з царквы. Старыя палешукі, сустракаючыся, пачціва кланяліся, а чародкі маладых дзяўчат-паляшучак і праворных маладзіц, убраных як макавыя кветкі ў агародзе, падштурхвалі адна другую, пераміргваліся і кідалі смяшлівыя погляды у бок маладога настаўніка, які першы раз з'явіўся тут. Пад'ехаўшы да школы, Лабановіч выскачыў з драбінак і ўзышоў на ганак. Дзверы былі замкнуты, Лабановіч пастукаў. У глыбі кватэры зараз жа грукнула крэсла і пачуліся крокі. Дзверы адчыніліся. «Выбачайце, дома настаўнік?» «Вот я. Заходзьце, калі ласка». Лабановіч пайшоў за гаспадаром, нязграбна ступаючы занемеўшымі нагамі. «Дазвольце пазнаёміцца. Ваш калега і сусед Лабановіч», — назваў сябе госць. «Саханюк, тутэйшы педагог. Будьце ласкавы, знімайце паліто, сядайце». Госць і гаспадар селі каля стала. «Вы новы і ў нашых краях першы раз. Новаспечаны і ў вашых трушчобах маю гонар быць першы раз», — сказаў Лабановіч. «Ну, як? Падабаецца вам ваша месца?» «Лепшага месца я і не чакаў. Ціхае, глухое, нішто не пашкодзіць весці працу», — прамовіў Лабановіч. Саханюк звонка засмяяўся. «Ах, вы ідэалісты, ідэалісты! Ці надоўга хопіць вам гэтага ідэалізму? І тым не меней, першы раз бачу чалавека, што так высока ставіць глуш, ды яшчэ такую, як ваша. У вас тут, выбачайце, большая глуш». «Як так?» — здзівіўся Саханюк. «У нас воласць, грамада, бацюшка, пісаў, фельчар, ураднік, псаломшчык, і так збоку людзі часцей даведваюцца. І, пэўне, з-за вітанак сюды хтось завітвае», — жартліва ў тон гаспадару прамовіў Лабановіч і кіўнуў на яго бачлівы погляд. Гаспадар крыху замяшаўся, бо ён таксама меў ласае вока на дачку пана каморніка, адразу сцяміўшы, куды цаляе яго сусед. «А вы хіба былі ў завітанках?» — спытаў Саханюк. «О не», — прамовіў Лабановіч, — «я лічу, што ў завітанскай чараўніцы і так вялікі штат кавалераў, і мая там прысутнасць ніколечкі не павялічыць яе вагі». «Калі ў вас, калега, такі погляд на рэчы, — сказаў павесялеўшы Саханюк, — скажу вам, не будете і вы мець вагі ў тутэйшых паненак. А мне ўсё роўна. Урэшце ж, ці не памыляецеся вы тут, калега? Але гэта між іншым. Я хацеў бы прасіць вас, калега, пазнаёміць мяне з вашай грамадою, бо трэба ж, як кажуць, аддаць кесарава кесараві. Калі б вы былі ласкавы пайсці са мною да пісара, таксама і да бацюшкі, а можа і яшчэ да каго, калі ўжо гэта вымагае звычай вашай грамады, то я быў бы вам вельмі падзячан. Это было б і скарэй прасцей, бо мне яшчэ ніколі не даводзілася выступаць у ролі візітанта. А вы чаго ж так спяшаецеся? Разумеецца, я з вами пайду, тым болей, што і мне трэба знайсці да таго дуо, але адаслалі б вы сваю падводу дамоў, а самі б тут паначавалі.
Не, калега, я яшчэ да работы не прыступаў у школе. Вы, пэўна, ўжо многа паспелі, і я не даганю вас за ўсю зіму. Мне хацелася б і павучыцца ў вас сяму таму, бо вы ўжо набілі, як кажуць, руку і маеце практыку. Дзверы з другога пакоіка адчыніліся, і на парозе паказалася ўжо немаладая кабеціна. Гэта была старожка. Яна перш уважліва паглядзела на незнаёмага настаўніка, а потым сказала свайму настаўніку паляшуцкай гаворкай: «Да вас, панычу, там малыдыцы прышлі, ліст напісаць хочуць. А сала прынеслі? Не відаю, панычыку». «Выбачайце», — сказаў Саханюк да госці, — «я пайду адпраўлю гэтых маладзіц». І Саханюк накіраваўся ў кухню. Старожка Матрона, яшчэ раз агледзеўшы госця, таксама пайшла туды. Ясна, хтось даў ёй наказ як можна лепей разглядзець Лабановіча, каб навесці аб ім сталыя даведкі. І, як відаць, наказ гэты быў дадзены не так здалёку, бо, шчакаўшы хвіліны дзве, Матрона матнулася праз вуліцу, маючы кірунак да кватэры пісара. Застаўшыся адзін, Лабановіч акінуў вокам пакоік свайго калегі. Кватэра гэта была многа лепшая ад яго кватэры. Было відаць, што Саханюк жыў някепска, праседзеўшы ў гэтай школе гадоў 5. І наогул Саханюк быў чалавек практычнага складу. Нейкім чынам умудрыўся ён за гэтыя 5 год, атрымліваючы 20 рублёў пенсіі на месяц, сабраць капітал у 5-6 сотень і меў сваю гаспадарку. «Жылаваты чалавек ты, браце», — падумаў Лабановіч, «нават за напісанне ліста не саромеяся браць сала». На століку ляжалі школьныя журналы. Разгледзеўшы іх, Лабановіч прыйшоў да заключэння, што яго калега не так далёка адышоўся з вучнямі і пераканаўся, што в асобе Саханюка ён не будзе мець для сябе настаўніка. І тут жа зазначыў, што супольнага між імі вельмі мала і што блізкімі сябрамі яны ніколі не будуць. «Ну, я цяпер вольным, можам ісці», — сказаў, увайшоўшы Саханюк, і падышоў да люстэрка, паглядзеўся, падправіў рыжаватыя вусы, правёў рукой па шчоках, ці добра пабрыты, і прычапіў больш франтаваты гальштук. Саханюк быў хлопец сухарлявы, досыць высокага росту, меў даволі прыгожы твар, але малавыразныя жаўтавата-карыя вочы яго крыху псавалі. Таксама была ў яго яшчэ адна загана вымаўлення. Ён не мог сказаць чыста «р», а нейк скрадваў яго і казаў ці то «е» не складаў, «тым ад ёна, калі я не п'еду, а стаў абед на вячэю». Настаўнікі выйшлі. «Куды ж наперад пойдзем? А давайте пачнём па парадку, каб нікому не было крыўдна», — адказаў Лабановіч. Зрабіўшы колькі крокаў, Лабановіч і Саханюк зышлі на ганак валаснога праўлення. «Зойдзем да канцылярыі», — сказаў Лабановіч. «Заадно трэба ўзяць паперы і ўсе вучэбныя прылады». Настаўнікі пераступілі парог і апынуліся на зборнай. Зборная была прасторная, як абора. На процілеглым яе канцы, на ўзвышшы, адгароджаным балясамі, стаяў вялізны стол, абіты зялёным сукном, а за сталом на шырокім крэсле засядаў сам пісар. Гэта быў ужо стары чалавек, шырокай барадой напалавіну сівою. Міна яго была незвычайна важная. Пазіраў ён крыху прыжмурыўшыся, як бы ён толькі што занюхаў табакі і збіраўся чхнуць. Нягледзячы на тое, што ў канцылярыі было цёпла, пісар сядзеў у валёнках, бо меў у нагах раматус, а на твары яго адбіваліся адзнакі хваравітасці і сляды калісь вясёлага жыцця і п'янства, у якім пісар
не меў сабе роўных у воласці. З гарэлкай ён ніколі не разлучаўся. У канцылярыі ў шафе сярод гражданскіх і уголовных дел стаяла бутэлька з царскімі слязьмі, як называлі тады гарэлку, да якой часта прыкладаўся Пятро Восіпавіч і ў часы сваіх заняткаў у воласці. Праўда, такіх часоў у яго было не так-то многа, і ён прыходзіў сюды ў выпадках рэдкіх і важных. Усю ж работу па воласці вёў яго памочнік Дубейка, які ўжо лічыўся кандыдатам на пісарскую пасаду. З гэтай прычыны Дубейка нёс сябе высока, насіў манішку і манкеты і лічыў сябе найпершым кавалерам. Старанна прычасаныя валасы і частае зазіранне ў люстэрка сведчылі аб тым, што і ў яго сэрцы засела завітанская паненка. «Дазвольце пазнаёміць», — сказаў Саханюк, падводзячы калегу да пісара, «цельшынскі настаўнік». «А?» — прамовіў пісар, акінуўшы Лабановіча прыжмуранымі вачамі і падаў яму руку. «Прасвяшчаць, значыць, прыехалі?» — спытаў пісар, каб хоць што-небудзь сказаць, і яшчэ раз азірнуў Лабановіча. «Ну, справа патрэбная», — заўважыў ён, пасля чаго перастаў цікавіцца Лабановічам, як чалавек практычны, які з першага погляду адгадаў, што для пісарскага дому карысць ад новага настаўніка невялікая. Затое ж Дубейка выказаў многа ўвагі і адзнак шляхетнага тону, знаёмячыся з Лабановічам. «О, — казаў ён, — нашага палку прыбывае, вельмі прыемна, калі круг інтэлігенцыі павялічваецца». Але разам з гэтым Дубейка запытаўся: «А гэта ўжываеце?» Адначасна з запытаннем ён ускінуў галавой і пстрыкнуў пальцам па сківіцы. Лабановіч здзіўлена глянуў на Дубейку. Гэта запытанне для яго было зусім нечаканае, і ён не ведаў, што адказаць. «Ну, разумеецца, не так, чтоб з ног скідацца», — паправіўся памочнік, «а ў кампаніі, пасля таго, як пулечку згуляеш або стукалку, прапусціць чарачку другую, а гуляеце ў карцішкі?» «Не, не гуляю». Дубейка ў сваю чаргу здзівіўся, і ўвесь выраз яго твару як бы казаў: «Які ж ты пасля гэтага інтэлігент?» «Ну, нічога», — заспакоіў Дубейка, «пажывяце, навучыцеся. Толькі часцей да нас даведвайцеся, бо ў вас там глуш чалавека не ўбачыш, і апрача падлоўчага, ой, і зайсці там няма да каго». «Гэта не бяда», — адказаў Лабановіч. «Людзі ўсюды ёсць. Чым не людзі, тыя ж самыя палешукі. Хіба да іх нельга зайсці? Я лічу, што сярод іх можна вельмі прыемна прабавіць вольную часіну, і там напаткаць не толькі цікавае, але разумнае, чаго ніколі не знойдзеш ні за чаркаю, ні за пулькаю». «Не разумею вас», — адказаў Дубейка, «што цікавае можна знайсці сярод палешукоў? Калі можна там напаткаць што-небудзь цікавае, дык хіба толькі маладзіцу-салдатку». Пры гэтым Дубейка выразна зіркнуў на Саханюка і засмяяўся. «Калега-манах, ён любіць глуш і адзіноцтва і хоча жыць пустэльнікам». «Ведаем мы гэтых пустэльнікаў», — зноў падміргнуў Дубейка, «у ціхай вадзе чэрці водзяцца». Першыя ўражанні знаёмства не спадабаліся маладому настаўніку, і ён, папрасіўшы выдаць пасылкі з кнігамі і сшыткамі для яго школы, развітаўся з новымі знаёмымі. Выйшаўшы са зборнай, Лабановіч накіраваўся да дзвярэй, каб падацца на вуліцу, але Саханюк затрымаў яго. «Не, калега, трэба пазнаёміцца з пісанкамі, бо калі не зойдзеце да іх, то это будзе такая крыўда, якая вам ніколі не даруецца ні ў гэтым жыцці, ні на тым свеце». Саханюк узяў пад руку Лабановіча
і павёў яго ў кватэру пісара. Прасторная і светлая зала была ўбрана чыстенька і акуратна на мяшчанскі лад. Сталы і столікі былі засланы чыстымі настольнікамі і настольнічкамі, крэслы стаялі ў парадку, на сценах віселі розныя малюнкі ў прыгожых асадках, па кутках залы стаялі круглыя столікі пад белым кружавам, на століках ляжалі альбомы для фатаграфій, на вокнах вазоны розных гатункаў, адным словам, на ўсім быў відзен адбітак дзявочага прызору і акуратнасці. Маня, старэйшая дачка пісара, ужо немаладая дзяўчына, гадоў за 25, па ўсім, відаць было, падгатавалася спаткаць настаўнікаў. Яна надала свайму твару тую міну, той выраз, якія люстэрка падказала ёй як самыя лепшыя, што найбольш ішлі да яе. Нявінна сядзела за сталом, нібы нічога не ведаючы, і разглядала ніву. Яна была чорная, як цыганка, даволі прыгожая з твару, але разам з гэтым было на ім і нешта такое, што рабіла яго сярдзітым, злым. Напэўна, доўгае чаканне свайго суджанага, якога дзесь затрымалі чэрці, мела свой уплыў. Саханюк галантна падвёў свайго калегу да пісаранкі. Лабановіч тельшчынскі педагог. Вельмі прыемна, сказала Марія Петровна. Сядайце, калі ласка. Лабановічу здалося, што яна чымся ўгневана. Ці не Саханюком, які шукае свайго шчасця не тут, блізка, а дзесь за 7 вёрст, што яна з ім крыху няласкавая, падумаў Лабановіч. Ну, як вам падабаецца наша месца? Спытала пісаранка. А нічога, месца вельмі добрае, і мне наогул падабаецца Палессе. А вось вашаму калегу яно падабаецца мала. Не скажэце, адказаў Саханюк. Каб гэта была праўда, то 5 год я не высядзеў бы тут. Калісь падабалася, сказала Маня, і ледзь уздыхнула. Вайшла сярэдняя дачка Саша, зусім не падобная да сястры. Яна была шчаслівейшая ад яе, бо мела жаніха у асобе тутэйшага ўрадніка. Зараз жа за ёю увайшла і трэцяя сястра, Ніна, самая малодшая, Вольга, вучылася ў горадзе, і яе цяпер не было дома. Лавановіч чуўся не па сабе ў кампаніі дзяўчат і не трапляў падтрымаць з імі гутаркі. Ён толькі адказваў на іх пытанні, адказваў сур'ёзна, што не падабаецца паненкам такога стану, якія звыклі, каб іх забаўлялі, жартавалі з імі і малолі гарох і кашу, абы было смешна. А вы спяваеце? Спытала яго Саша. Не, спяваю, неважна, адказаў Лавановіч, і ў вачах яго бліснуў ледзь прыметны смех. За практычную лекцыю па спевах у семінарыі наш Костка ледзь 3 з мінусам паставіў. Якая Костка? Здзівілася старшая пісаранка. Выбачайце, не якая Костка, а які? Костка, паправіў яе Лабановіч. Это ў нас быў такі настаўнік у семінарыі, які выкладаў спевы і меў прозвішча Костка. Не, адказала Саша, я не пра такія спевы пытаюся. Вы маглі даць неўдалую лекцыю, але гэта не можа пашкодзіць вам самім праспяваць, напрыклад, романс. Крый мяне, Божа, засмяяўся Лабановіч, каб я яшчэ романсы спяваў. І сам не спяваю, і не люблю, калі хто іх спявае. Іншая справа паслухаць добры хор. Такім адказам Лабановіч прыпыніў усякія запытанні ў гэтым кірунку, змоўклі паненкі, маўчаў і ён. Размова павялася між паненкамі і Саханюком аб справах другога зместу, аб іх знаёмых, адным словам, пачалося пераліванне з пустога ў парожняе. Некаторы час Лабановіч слухаў, а потым падняўся, папрасіў прабачэння і стаў развітвацца. Яго не затрымлівалі, хоць з далікатнасці папрасілі заходзіць. Дудкі, казаў сам сабе Лабановіч, выходзячы ад паненак, не скора я тут буду.
Разам з ім выйшаў Саханюк. Ну, як вам, калега, спадабаліся паненкі? Што ж, дзяўчаты як дзяўчаты. А вось што я не спадабаўся ім, дык гэта ясна. Чаму вы так думаеце? Тут і думаць няма чаго, перш-наперш не сказаў кампліментаў і не ўмею казаць іх. Можа б і прыдумаў, але не асмельваюся вымавіць далей, не пахваліў нічога з іх работы, не заспяваў раманса і наогул нічога не патрапіў сказаць у тон. І ён не памыляўся. Як толькі настаўнікі сышлі з ганка, першая Саша сказала: «Ну і мяшок. Як для цельшына, дык лепшага і не падбярэш. Зусім не ачэсаны. Такі, відаць, семінарыст, гатовы кашлянуць і зацягнуць. Благослові душа моя Господа!» — аклікнулася Маня. Настаўнікі тым часам ішлі да бацюшкі. Дарогаю Саханюк паказваў, дзе хто жыве і чым хто выдацен. Ось у гэтым дворыку жыве фельдшер Гаошка, удавец сышоўся з адною паляшучкаю, сам апаляшучыўся. Сын яго Максім вучыўся ва ўсіх школах Пінска, але ні аднае не скончыў, а з апошняе з духоўнага вучылішча проста ўцёк. Цяпер ён сядзіць на бацькавай шыі. Уцёк жа ён з той прычыны, што ў гэтых школах не вучаць нічому такому, што адпавядала б яго шырокай натуры, якая знайшла здавальненне ў гарэлцы, картах і іншых забаўках вясковага лабатраса. Цяпер ён бярэ курс на дзяка або на памочніка валаснога пісара. Але пакуль што гэта толькі добрыя намеры. Бацюшка яшчэ малады, крыху хваравіты. Ён нікуды не ходзіць, але любіць, калі да яго заходзіць. Матушка была раней настаўніцай, кабета вясёлая і добрая, вельмі любіць пагуляць у стукалку. Вось гэты дом з садам, першы ад царквы, і ёсць пасада бацюшкі. Так непрыметна настаўнікі дайшлі да ветснічак бацюшкавага двара. «Милости просим», — прамовіў айцец Кірыл і борздымі крокамі патрусіў да дзвярэй насустрач гасцям і стаў памагаць ім раздзявацца. Сам першы паздароўкаўся з Лабановічам, папрасіў настаўнікаў садзіцца, сам падстаўляў ім крэсла і наогул выказаў вельмі многа прыветнасці і ўвагі, нават радасці і дабраты. Айцец Кірыл быў чалавек яшчэ малады, нізенькі, шчупленькі, худзенькі, з рэдзенькаю цёмнаю бародкаю і жывымі, крыху неспакойнымі, цёмна-шэрымі вачамі. Адбітак нейкай мукі адзначаўся на яго худым твары, гаварыў айцец Кірыл громка і борзда, часта смяяўся ад душы, але радасці, гэтай галоўнай уласцівасці здаровага смеху, не чулася. І варта было хоць на хвіліну яму сціхнуць, каб зараз жа цень смутку лёг на яго твар. «Даўно ж вы прыехалі ў Цельшына?» — запытаў Лабановіч айцец Кірыл. «А ўжо скора тыдзень будзе, айцец Кірыл. Што, не думалі, пэўна, папасці ў такую глуш?» — зноў запытаў айцец Кірыл і громка засмяяўся. «А вы ведаеце, айцец Кірыл, — сказаў Саханюк, — калега знаходзіць, што ў нас тут большая глуш, чым Цельшына. І праўду кажа, чыстую праўду», — пераконана прамовіў айцец Кірыл. «Тут у нас такая яма, такая, выбачайце, памыйніца, што другой такой на свеце няма. Калі я казаў, што ў вас, калега, большая глуш, то меў на ўвазе, што вы жывяце далей ад чыгункі. Якая б не была сама па сабе глуш, але калі ты чуеш гудок паравоза, шум вагонных колаў і бачыш гэтыя роўныя або прыгожа закругленыя палоскі жалеза на шпалах, то не так тужліва адчуваеш адарванасць ад людзей і культуры, бо чыгунка з'яўляецца як бы жывым вобразам непарванай сувязі з людзьмі. Калі ж вы думаеце пачынаць работу ў школе? А вось я і хачу прасіць вас, айцец Кірыл,
прыехаць на гэтых днях у маю школу на малебен. Так бы з аўторка і пачаў. Не спяшайцеся, махнуў рукою айцец Кірыл. Вы думаеце, яны гэта быдлё зразумеюць, што вы для іх будете старацца вучыць іх? Вы не ведаеце мужика. Зрабі яму добро, ён адплаціць табе самай чорнай непадзячнасцю. Мужик гультай, злодзей, п'яніца. Толькі глядзіць, як абадраць цябе, ашукаць. Ніякай веры няма яму. Ён гатоў цябе ўтапіць, прадаць за чарку гарэлкі. Іх трэба ўзяць во! Айцец Кірыл згарнуў кулакі і патрос імі, паказваючы, як трэба трымаць мужика. Лабановіч ніяк не спадзяваўся, каб айцец Кірыл мог да такой меры не любіць мужика. І наогул, каб у такім маленькім папку магло змяшчацца столькі нянавісці. Вы папрабуйце купіць у мужика кусок хлеба ці шклянку малака. Што, ён прадасць вам? Ха, ніколі гандляру прадасць вам ні за якія грошы. Лабановіч нецярпліва чакаў, калі скончыць выліваць сваю злосць айцец Кірыл, каб заступіцца за мужика. Лабановіч быў пакрыўджаны, як мужыцкі сын. Ці даўно яму самому, калі вучыўся ён у семінарыі, крычалі мешчанчукі: «Лямец, лямец! На якой бярозе ты лапці павесіў? Розгамі яго трэба сечь!» Скончыў айцец Кірыл і гневна бліснуў вачамі. Я не магу згадзіцца з тым, што сказалі вы, айцец Кірыл. Нават і тады, калі гэта ўсё было праўда, пачаў Лабановіч, і тады нельга судзіць так мужика. Вы кажаце, мужик скорей прадаць гандляру, чым пану, бо пад паняцце пану мужика часта падыходзіць кожны, хто носіць цэшку або чорнае паліто. Гандляра ён ведае, з гандляром ён жыве, часам і лае яго, і ў морду яму плюе. На мужика прывыклі пазіраць, як на пчалу, або на нейкую машыну, якая павінна ўсё вырабляць, усім даваць і яшчэ пры гэтым казаць і кланяцца: «Дзякую, што бераце». І ўсе, так ці іначай, бяруць ад мужика. Бяруць сілаю, бяруць хітрыкамі, бяруць ашуканствам. А мужику многа далі? Паважаюць мужика? Хто вінават, што мужик неачэсаны, што мужик цёмны, жыве па-свінску? Святым пісанні напісана: якою мераю мерыце вы, такою адмерыцца і вам. Айцец Кірыл слухаў, опусціўшы вочы, і стукаў пальцамі па стале. Вы яшчэ мала ведаеце мужика, адказаў айцец Кірыл. Што б вы мне не казалі, я буду цвярдзіць сваё. Мала білі мужика. Вы зусім не тое гаворыце, што думаеце. Просто вы за нешта ўгневаліся на мужика, сказаў Лабановіч, пасмейваючыся. Саханюк маўчаў. А вы ведаеце, прамовіў урэшце ён, нашых тутэйшых сялян ніхто нідзе начаваць не пускае. Хто не пускае? Другія мужики. Ды што ж? Не спрачаюся. Вашы мужики могуць быць і дрэннымі, але з гэтага не следуе, што і ўсе мужики нікуды не годныя. Тая ж самая паншчына, аб якой шкадуе айцец Кірыл, псавала іх, бо, як пацвярджаюць факты, былі такія паны, што гналі сваіх мужикоў і падбівалі іх на кражу сваіх суседзяў паноў. На гэтым месцы гутаркі ўвайшла матушка, на яе твары была прыветная усмешка, паздароўкалася, села і, звярнуўшыся да Лабановіча, запытала: былі ў пісара? Ну, як вы знаходзіце пісаранак? Прызнацца, я і не разгледзеў іх, бо мы вельмі мала былі там. А праўда, Саша хорошенькая? Айцец Кірыл паморшчыўся і махнуў рукою. Лабановіч адказаў: нічога сабе, дзяўчына. Вось бачыце, шкада толькі, што вы ад нас далёка, а то б зачасцілі за Алеськаю.
А хіба тут няма каму гэтай справай заняцца? Вось мой калега, напрыклад. Саханюк і бацюшка засмяяліся. Не, я ўжо зусім страціў там ласку, дзякаваць Богу. Айцец Кірыл засмяяўся яшчэ грамчэй. Наш настаўнік кажа, не на таго прасцяка напалі, сказаў ён. Апрача таго я чуў, што ў яе жаніх ёсць ужо. Ці мала на свеце дурняў, зноў дадаў айцец Кірыл. Матушка вяла сваё. Ну то што? Хіба жаніхам свіней не падкладаюць? Гэта было б не па-хрысціянску, затое ж па-кавалерску. З паліцыяй мець справы небяспечна, зазначыў айцец Кірыл. Глуш там у вас, вучителька. Усе вы, панове, у глушы жывяце, а глушы баіцеся. І ў глушы людзі жывуць. Мне, матушка, нават падабаецца такая глуш. Праўда, у пана падлоўчага дочкі падрастаюць, гнула матушка сваю лінію. І кажуць, старэйшая вельмі прыгожая, ужо зусім паненкаю выглядае. Не ведаю, не быў у іх. Што гэта вы так мала паненкамі цікавіцеся? Ой, хітруеце вы, вучителька. Ёсць тут цікавіцца чым, зноў буркнуў айцец Кірыл. Матушка ўстала, взяла папяросы, сама закурыла і гасцей патрактавала. Айцец Кірыл не курыў, але набіваць папяросы любіў і цяпер узяўся за гэту работу. Пакой вайшла служанка паляшучка, крэпкая, чырванашчокая дзяўчына. Да вас, бацюшка, апанас каваль прыйшоў, просіць хворую прычасціць. Хто ў яго хворы? Жонка. Скажы, зараз іду, сказаў отец Кірыл. Я скоро вернуся, тут блізка, вы, калі ласка, пачакайце мяне, звярнуўся ён да гасцей. Айцец Кірыл надзеў цёплую расу, узяў крыж і ўсе патрэбныя рэчы і выйшаў. Эх, папоўская служба, ўздыхнула матушка, нават і адпачыць няма калі. А ён слабы, хворы, ногі чуць цягае. Народ у нас, вучителька, грубы, дзікі. Вось вашы, вучителька, слово вучителька матушка выводзіла ласкальна ад вучитель, цельшчынцы, зусім іншыя людзі. А нашых вам ніхто не пахваліць. Вы ведаеце такое здарэнне? Айцец Кірыл гэта ўжо так, гады 2 таму назад быў на сенакосе, распусціў сена сушыць. А едзе адзін наш, ёсць тут такі грубіян, проста па бацюшкавым сене. Айцец Кірыл і кажа, падышоўшы, ці табе, кажа, дарогі няма, ці не можаш аб'ехаць, што ты па сене з канём топчешся? А той, нічога не гаворачы, схапіў бацьку за валасы і давайце рабіць. Прыходзіць мой бацюшка, я глянула ж на яго, аж у яго каўтунікі павывырываны. Вот такое лезуць, так і лезуць. Матушка апавядала гэта проста, нават з нейкім гумарам. Народ наш, трэба сказаць праўду, грубы, дзікі. Аднаго толькі ўрадніка і баяцца, аднаго яго паважаюць. А хто ўжо лепш можа дагадзіць ім, як не айцец Кірыл? Зноў казала матушка, і зямлю ім аддаў, і сенакос, і лякарствы дае, і добрым словам памагае, ніколі ні ў чым ім не адмаўляе. Праз паўгадзіны вярнуўся айцец Кірыл, утомлены і хмурны. Ну як жа іх гадаў не лаяць? У гневе прамовіў айцец Кірыл. Чорт ведае, чым кормяць хворую. І гаворыш ім, прыказваеш, не, сваё робяць, агра, свінні, свінні. Крыху супакоіўшыся, отец Кірыл сказаў да матушкі ціха. Зашлі ты ёй цераз паразку чаго. А ўсё-такі, айцец Кірыл, вы многа лепшы за тых, хто пра народ гаворыць высокія словы. Айцец Кірыл махнуў рукою.
Вось што, дарагі, будзем абедаць. Дзервяная сцяна аддзяляла кватэру Лабановіча ад школьнае залы, і каб папасці туды, трэба было толькі адчыніць нізкаватыя дзверы. Як толькі разднела і ўзышло сонца, пачалі збірацца вучні. Кожны іх крок, кожны рух і вымаўленае слова чуліся ў кватэры настаўніка. Яшчэ ўчора прайшоўся стараста Раман Круглы па вёсцы, заказваючы сялянам пасылаць у школу дзяцей. То таму, то другому, спаткаўшыся на вуліцы, гаварыў ён: «Пасылайце заўтра дзяцей у школу». Пры гэтым стараста рабіў сур'ёзную міну і наогул меў начальніцкі выгляд. Яго чырвоны кажух з шырокім, як засланка, каўняром з'яўляўся ў розных месцах вуліцы. Калі патрэбныя старасту асобы не сустракаліся, ён падыходзіў да акна, стукаў пальцамі ў шыбу: «Эй, Кандрат, падыдзі-ка сюды!» Калі Кандрата не было ў хаце, стараста падзываў Алену або Параску і таксама строга казаў: «Пасылайце заўтра дзяцей у школу». Выпаўніўшы свой абавязак, Раман зайшоў у школу. «Дома, паныч?» – запытаў Раман старошку. «Дома, стараста, дома», – прамовіла бабка. Лабановіч чуў гэту размову. «Заходзьце, стараста, заходзьце». Стараста разоў два затрубіў носам, дзверы ад кухні рыпнулі, адна палавіна іх адчынілася, а другая затрэслася ад націску шырокага пляча старасты. Ступіўшы крокі два, Раман перайшоў увесь пакой к спальню і апынуўся на парозе другога. Кожны яго крок адбіваўся на падлозе мокраю плямаю, а на велізарных лапцішчах ён нёс столькі гразі, што добраму гаспадару і на сахор не выбраць. «Ну, як маецеся, стараста?» «Хвала Богу! Паныч як здароў!» «Вось што, стараста, не называйце вы мяне панічом, бо я не паніч, і бацька мой такі ж самы мужик, як і вы». Лабановіч папрасіў старасту прысесці на канапу, бо кволае крэсла, якіх тут было ўсяго толькі два, наўрад ці вытрымала б яго связістае дзябёлае тулава. Стараста, па звычаю ўсіх палешукоў, меў доўгія валасы. Рыжая бародка, вузкая і выгінастая, крыху хмурны погляд з-пад ілба рабілі старасту падобным да званковага караля. Звярнуўшы ўвагу на яго здаравецкі склад, на шырокую расхлістаную грудзіну, на якой яшчэ значыліся сляды летняга загару і адбіткі вятроў, Лабановіч мімаволі ўспомніў яго бацьку Рыгора, які, як зазначыў Сцяпан Рылка, браў старасту на рукі, як лапчанё. «Крэпкі народ, хоць і жыве ў балотах», – падумаў Лабановіч. «Дык ужо вучыміце?» «Так, стараста, трэба пачынаць. Ну, я ўжо заказаў, каб пасылалі хлопца ў школу». «Чаму ж толькі хлопцаў? Трэба, каб і дзяўчаткі хадзілі». «Дзе яны пойдуць?» – махнуў рукою стараст. «Скажы ім пра школу, дык будуць смяяцца. Вельмі дзіўным ім гэта пакажацца, хоць бы хлапчукі ўсе пайшлі». Лабановіч наколькі мог тлумачыў старасту, што і дзяўчаткам таксама вучыцца трэба, і даводзіў, скуль гэта патрэба вынікае. Стараста слухаў, прыплюшчыўшы вочы, і толькі згаджаўся. «Гэта так, панічок. Гэта вы справядліва кажаце. А вядома, так. Ды не, ну што праўда, то праўда». Але настаўнік бачыў па твары старасты, што ўсе аргументы зусім не пераконвалі яго ў тым, што дзяўчатам трэба навука. Што навука трэба мужчынам, а навуку стараста разумеў як уменне чытаць, пісанне ж, ліха яго бяру, без яго можна абысціся лягчэй, стараста не спрачаўся.
справа службы вымагала хадзіць у воласць, а там надаюць яму цэлую кучу розных папер і загадаў. То трэба было павесткі на суд даставіць па прыналежнасці, то нядоімку сыскаць з каго, то лісты перадаць. У гэтых выпадках у старасты быў асобы парадак. Ён клаў павесткі з павесткамі, лісты з лістамі, нядоімкі з нядоімкамі. І тут галаве яго прыходзілася папрацаваць нямала. Ён распытваў у воласці, каму павесткі, і тут жа складаў іх у такім парадку, у якім іх трэба перадаць, беручы пад увагу адлегласць. Скажам, павестка для Мікіты Цялушкі, які жыў з гэтага боку вуліцы. Яго павестка клалася першаю, а за ёй ішла другая, трэцяя, ну і так далей. Пасля гэтага стараста запамінаў тых асоб, каму павесткі прызначаліся, таксама і нядоімкі. На лісты быў іншы парадак. Перш за ўсё іх было нямнога, і канверты былі розныя па колеру і па велічыні. Вось гэты ў сінім канверце трэба аддаць Гаврылу Жалезнаму, у белым Язэпу Нырку, а гэты памяты і засалены удаве Тэклі. Ну, калі пераблытаеш іх, не такая ўжо бяда, самі разбяруць, калі будуць чытаць паклон. Гэта ўжо хутчэй бабы патрапяць. Забраўшы ўсе паперы, стараста колькі хвілін стаяў і разважаў, як бы сам сабе здаваў экзамен. Можна было 40 разоў аклікаць яго ці страляць за колькі крокаў ад яго, всё роўна нічога не чуў тады стараста. Здаўшы экзамен, Раман весялеў, з твару сходзіла напружанасць, у якой часта адзначалася пакута, і ўжо звычайным чалавекам ішоў, куды яму было трэба. А калі ў яго памяці гублялася якая-небудзь шрубка, стараста раптоўна спыняўся сярод вуліцы, пазіраў на паперы, пазіраў доўга і напружана. Пры гэтым ён пакручваў галавою і часта страчваў надзею адшукаць гэтую згубленую шрубку. Тады ён зноў вандраваў у воласць і нёс на сваім твары выяўны смутак. Дзіцячыя галасы гучнелі і мацней даносіліся да кватэры настаўніка. Лабановіч пачуваў лёгкае хваляванне. У гэты дзень твар у твар спаткаецца ён з тымі дзецьмі, якія даручаюцца яму, і маральны адказ за якіх ён павінен узяць на сябе. Розныя мыслі аб школе займалі Лабановіча і раней. Цяпер яны захапілі яго яшчэ з большай сілай. Выпаўненне аднае школьнай праграмы яго не здавальняла, і сваё галоўнае назначэнне як настаўніка Лабановіч вызначаў так: абудзіць у вучнях і выклікаць да дзеяння крытычны розум, каб да кожнай з'явы і факта яны падыходзілі з пытаннямі, як выніклі, у чым іх прычыны, і наогул, каб да ўсяго падыходзілі свядома. У гэтым абуджэнні крытычныя думкі Лабановіч бачыў пачаткі таго вялікага сацыяльнага зруху, які павінен пралажыць прасторную дарогу да новых форм жыцця. Бо калі чалавек пачне разважаць, дашуквацца прычын таго стану, у якім ён знаходзіцца, ён, напэўна, не пагодзіцца са сваёю доляй і будзе старацца адваяваць сабе лепшае месца на свеце. І калі ў чалавека раскрыюцца вочы, ён сам сабе выбера дарогу і сам за сябе будзе несці адказ. Навязваць жа людзям сваю волю, вымагаць ад іх, каб яны рабілі именно так, а не іначай, мы не маем права, бо хто можа паручыцца за тое, што мы не памыляемся? Гэтым і тлумачыцца той факт, што розныя правадыры, якія захоплівалі
жарам свайго пераканання людскі натоўп і вялі яго за сабою, вялі толькі да тае граніцы, ад якой пачыналіся перашкоды. Натоўп не разумеў гэтых перашкод, адольваць іх у яго не было ахвоты. На гэтым пункце вынікалі непаразуменні. Правадыр з гарчэчаю ў сэрцы казаў: «Ось ляпы, нікчэмны натоўп, статак жывёлін!» А натоўп крычаў: «Ты, ашуканец, пабіць цябе каменнямі!» Ужо колькі разоў паглядаў настаўнік на гадзіннік, думаючы, ці не пара яму ў школку. Праўда, сёння толькі пачатак, толькі збор дзятвы. Ён пакуль што азнаёміцца і зробіць запіс у журнал. Всё ж такі на сэрцы будзе спакайней. Будуць зроблены хоць сталыя крокі да работы. А дзеці, крыху асвойтаўчыся, пачыналі гусцей, смялей, весялей. Часамі чулася іх беганка па лаўках, смех, крыкі. Некаторыя ціхенечка падыходзілі да дзвярэй кватэры настаўніка і з найвялікшаю цікавасцю заглядалі ў шчылінкі. Таксама забягалі яны ў кухню, нібыта напіцца вады. Яны баязліва тапталіся, азіраліся, а некаторыя паціху пыталі ў бабка: «А што, бабка, ён сярдзіты?» І калі Лабановіч паказаўся ў кухні, яны, як мышы, загледзеўшы ката, кінуліся наўцёкі. Старошка залівалася вясёлым доўгім смехам. Яе вельмі насмяшылі дзеці і іх страх перад настаўнікам. Яна пераказала Лабановічу, як распытвалі пра яго вучні, паціраючы свае вушы, як бы раней пагадзіўшыся з тым, што іх будуць круціць. У школьнай зале вучняў было 2. Як толькі з'явіўся там Лабановіч, яны завілі з усіх канцоў школы і цясней збіліся ў гурт, як спалоханыя авечкі ўжо адтуль пазіралі на свайго настаўніка, як на якое дзіва. Значна большая частка іх былі новыя. Все вучні былі абуты ў лапці, насілі, як і старыя палішукі, суконныя світкі, чорныя або светлыя. Грудзіны, як і ў бацькоў, былі расхлістаны. Настаўнік павітаўся. Адказ на прывітанне далі колькі хлопчыкаў, якія ўжо вучыліся ў школцы. «Што ж вас так мала?» – спытаў іх Лабановіч. «Яшчэ прыйдуць», – адказаў адзін са старэйшых. «Заўтра будзе болей», – дадаў другі. «А вы, дзеткі, яшчэ першы раз прыйшлі да школкі?» – прамовіў настаўнік да малых. Тыя спусцілі вочы, і толькі адзін, самы храбры, прамовіў кароткае: «Але…» Пагаварыўшы з вучнямі і крыху разагнаўшы іх страх, Лабановіч прынёс журнал і пачаў рабіць запіс. Дзеці смялей падыходзілі да свайго настаўніка, давалі адказы на яго пытанні, пры гэтым часта выяўлялася прастэча і непасрэднасць дзіцячай істоты, якая вельмі развясельвала настаўніка і ўсю школу, выклікаючы цэлыя выбухі смеху. «Скажы ж ты, галубок», – звярнуўся Лабановіч да аднаго хлопчыка, які падышоў запісвацца, «як ты завесся?» Хлопчык маўчаў і пазіраў на настаўніка сваімі яснымі вочкамі. Відавочна, у гэтым запытанні яму пачулася штось падазронае. Ці няма тут якое хітрасці, каб не падашукацца часамі? Запытанне з яго погляду было зусім нецікавае і непатрэбнае. Хто ж не ведае, як ён завецца? Але настаўнік не адступаўся і зноў запытаў, як яго зваць. «Бо ты не ведаеш, у сваю чаргу?» – спытаў хлопчык. «Не, не ведаю. Бо каб ведаў, то не пытаўся б». «Ну як жа? Іван, ды і ўсё», – прамовіў хлопчык з адценнем лёгкай усерджанасці. «А цябе як зваць?» – спытаў настаўнік другога хлопчыка. «Лар'ён», – адказаў той. «А як завецца твой бацька?» «Кандрат». «А як тваё прозвішча?» Хлопчык закрыў рукамі твар і пачаў смяяцца. «Чаго ж ты, Лар'ён, смяешся?» «Не знаю, што казаты»,
А адзін палешучок, які ўвесь час сядзеў моўчкі, запытаў настаўніка: «Чаму ты ўсё пытаеш, як мы завёмся?» Малады настаўнік стараўся, наколькі мог бліжэй падысці да дзіцячай душы, заслужыць давер'е вучняў. Іх часта грубаватыя выхадкі ці звароты непасрэдна да яго ён прапускаў між вушэй, ведаючы той грубы асяродак, з якога яны выйшлі, і маючы на ўвазе, што з часам усё гэта згладзіцца непрыметна, само сабою, пад уплывам школьнага парадку і ладу, які будзе залежаць галоўным чынам ад яго самога. Все іх памылкі ў гэтым сэнсе ён стараўся выправіць і адзначыць так, каб не пакрыўдзіць і не ўразіць чулае дзіцячае сэрца. Першыя крокі былі зроблены, дзеці разварушыліся, павесялелі і выйшлі з таго стану замкнёнасці, у якім яны яшчэ так нядаўна былі. Лабановіч, крыху пагутарыўшы, пусціў іх на пераменку, а гэтым часам пад'ехаў і отец Кірыл. Зайшлі ў пакоік настаўніка, пагутарылі пра сёе-тое, пакуль пазбіраліся дзеці. Отец Кірыл зараз жа сабраўся і разам з настаўнікам пайшоў у школу. Там ён, не затрымліваючыся, адправіў кароткі малебен, сказаў невялічкае казанне дзецям, у якім клікаў іх да навукі, да паслушэнства і, пажадаўшы здароўя і разумення, даў пацалаваць крыж і акрапіў іх святою вадою. Пасля малебна сказаў вучням перадаць сваім таварышам, каб заўтра ўсе прыходзілі ў школу, і пусціў іх дамоў. З вясёлым шумам і крыкам выбеглі дзеці на вуліцу, напаўняючыя звонкімі галасамі, і рассыпаліся па хатах. На сваім уласным вопыце пачулі яны, што школа і настаўнік далёка не такія страшныя, як гэта складалася ў іх галаве. Айцец Кірыл адмовіўся застацца выпіць чаю на дарогу, бо дзень кароткі, дарога паганая. На развітанне папрасіў ён Лабановіча выкладаць закон Божы, бо яму далёка ездзіць сюды. А наконт пенсіі мы пагодзімся, падзелім яе без крыўды. Настаўнік хоць і з неахвотаю згадзіўся. «Прыязджайце да нас, будзем вельмі рады», – сказаў айцец Кірыл, ужо седзячы на каламажцы. Лабановіч застаўся адзін. У пакоіку стала так ціха, што ён мімаволі звярнуў на гэта ўвагу. І была ў гэтай цішы маркота, якую пачуў ён тут першы раз. Яго пацягнула на свежае паветра, на волю. Тут ён прыпомніў, што сын самага блізкага суседа яго, пана Падлоўчага, хоць і мае хадзіць вучыцца, не прыйшоў. І не прыйшоў, напэўна, з тае прычыны, што Падлоўчы не лічыў шляхетным пасылаць сына, не пабачыўшыся і не перагаварыўшы з настаўнікам, бо ён тут чалавек новы, незнаёмы. Сам жа Падлоўчы не належаў да тутэйшага насельніцтва, патрэбы якога абслугоўвала гэта школа. Пасля абеду Лабановіч сабраўся прайсціся. Ён выйшаў на двор, на вуліцы было столькі гразі, што перайсці яе ў настаўніка не хапіла адвагі. Ён павярнуў на поле, дзе стаялі два ветракі, і зараз жа выйшаў на вузкую сцежку, якая вяла на чыгунку. Это было адзінае месца, дзе можна было хадзіць, не баючыся гразі. Узышоўшы на чыгунку, настаўнік прыпыніўся, як бы разважаючы, у які канец накіравацца. Вакол было ціха. Далёка беглі ўдоўж дарогі высокія тэлеграфныя слупы з белымі гухачкамі і роўна нацягнутым дротам. Ветру не было, а дрот без перастанку гуў прыемным звонам, ціхім, аднатонным і жаласным, як казка гэтых панурых лясоў і балот палесся. Збоку раз'езда чыгунка, пралёгшы спачатку раўнюсенечкаю сценкаю, праз вярсту рабіла залом і гублялася дзесь у лесе. У процілеглым баку дарога ішла роўна
На далёкай адлегласці было нават відаць, як выступаў здалечы дамок трэцяй будкі, адтуль ледзь прыметна пасоўвалася чалавечая постаць. Трудно было вызначыць, куды яна ідзе, сюды ці ў другі бок. Гэтая малюсенькая фігурка адна, здавалася, ажыўляла гэты пануры і ціхі краявід, дзе ўсё як бы знікла або прытаілася. «Пайду насустрач», — вырашыў Лабановіч. Фігурка была так далёка, што мела выгляд тоненькага маленькага калочка. Яна ішла сюды, але трудно было адгадаць, хто гэта быў, мужчына ці кабета. Надлегласць між Лабановічам і фігуркаю змяншалася. Мінуўшы яшчэ некалькі слупоў, настаўнік мог пазнаць, што гэта была кабета, і ён перастаў ёю цікавіцца, а пачаў разглядаць лес і балоты побач дарогі, мосцікі, рачулкі і ўсё, што больш-менш кідалася ў вочы. Настаўнік зусім забыўся аб тым, што яго перш так зацікавіла. Звярнуў на гэту ўвагу толькі тады, калі між ім і тым, хто ішоў яму на спатканне, была адлегласць толькі ў 2 слупы. Цяпер ён заўважыў, што гэта была высокая стройная дзяўчына, вельмі добра, нават з густам адзетая. Дзяўчына здалёк колькі разоў бачліва акідвала поглядам незнаёмага маладога хлопца, а падышоўшы бліжэй, апусціла вочы. Лабановіч таксама не лічыў далікатным разглядаць яе, але як толькі яны параўняліся, дык зірнулі адно на аднаго, і погляды іх спаткаліся. Незнаёмая дзяўчына, як бы спалохаўшыся, зноў борздзенька апусціла свае чорныя, як смоль, вочы. Лабановіч, зблізку убачыўшы яе твар з бліскучымі прадаўгаватымі вачамі, злёгку здрыгануўся. Дзяўчына была незвычайна прыгожая. Прайшоўшы крокі 3-4, Лабановіч азірнуўся, каб яшчэ раз глянуць на яе. Тое самае зрабіла і зацікавіўшая яго дзяўчына. Яна, мусіць, не спадзявалася выдаць сябе такім чынам, і з губ яе сама сабою збегла прыемная і павабная усмешка, пасля чаго дзяўчына пайшла шпарчэй і ўжо не аглядалася. Лабановіч, як прычараваны, стаяў колькі хвілін і ўсё пазіраў на яе. Яму было прыемна. Нейкая радасць разлівалася ў крыві. Ён пайшоў далей, думаючы аб гэтай незнаёмай дзяўчыне. Яе чорныя вочы, белы твар і гэта чароўная ўсмешка так і стаялі перад ім, як намаляваныя. Хто ж гэта была такая? Пытаў ён сябе. Это, напэўна, з будкі тая дзяўчына, аб якой казала яму бабка. Відаць, яна ішла ў вёску да крамніка, каб купіць чаго. Трэба было, думаў ён, пазнаёміцца і правесці яе да вёскі. Ён пачынаў наракаць на сябе за сваю нясмеласць, іншы на яго месцы знайшоў бы 20 зачэпак, каб звярнуцца да яе далікатна і проста і такім чынам пазнаёміцца, супраць чаго яна, напэўна, нічога не мела б. Узважыўшы ўсе за і супраць, Лабановіч прыйшоў да пераканання, што ён зрабіў добра, не зачапіўшы дзяўчыны. А вось калі зноў спаткае яе, як сёння, 1 на 1, тады неіменна павітаецца, бо яны ўжо як бы крыху знаёмыя. Дайшоўшы да 3-й будкі, Лабановіч вярнуўся назад у надзеі, што ён зноў сустрэне дзяўчыну на дарозе. Ён прайшоў адну будку, другую, мінуў ужо і пераезд каля свайго сяла, але дзяўчыны нідзе не спаткаў. Ці не пайшла яна на раз'езд, сабраўшыся куды-небудзь паехаць? А можа, яна зусім не тутэйшая і больш ніколі не з'явіцца тут? Але ў яго душы надоўга застанецца гэты прыгожы вобраз дзявочае красы. Лабановічу стала чаго шкада.
як бы ад яго нешта адарвалася і знікла. У лесе і ў палях пачынала цямнець, шэры асенні вечар борзда апускаўся на зямлю, а разам з ім і нейкі смутак лажыўся на гэтыя пацямнелыя далі. Вся мясцовасць змяніла выгляд, як бы замкнулася ў сабе самой, аддаўшыся выключна сваім думкам і свайму настрою, а ўсё іншае для яе стала чужым і нецікавым. Лабановіч дайшоў да сцежачкі каля ветракоў і накіраваўся ў школу. Пан Падлоўчы быў родам дзесь з Гарадзеншчыны і паходзіў, як ён казаў сам, са старога дваранскага роду. Тутэйшае жыхарства лічыла яго палякам. Сам жа пан Падлоўчы з гэтым не згаджаўся. «Я ліцвін!» з нейкаю гордасцю зазначаў пан Падлоўчы і сваю належнасць да ліцвіноў даводзіў паміж іншым і тым, што яго прозвішча Баранкевіч мела канчатак «іч», тады як чыста польскія прозвішчы канчаюцца на «скі» – Жулаўскі, Дамбровскі, Галонскі. Даведаўшыся, што прозвішча новага настаўніка Лабановіч, Падлоўчы пры спатканні з ім прыметна выказаў адзнакі здавальнення, як гэта бывае тады, калі нам на чужыне прыходзіцца спаткацца з земляком. «Той пан Ліцвін!» – весела сказаў ён маладому настаўніку і пастукаў яго па плячы. Сваё ліцвінства ён падкрэсліваў пры кожным зручным выпадку, кажучы: «Мы, ліцвіны, любім піць гладка». Лабановічу, калі ў яго чарцы заставалася недапітая гарэлка, ён таксама казаў: «А яшчэ ліцвін! Ну які ж ты пасля гэтага ліцвін?» Пан Падлоўчы з дакорам пазіраў вочы настаўніку: «Не псуй ты мне, братка, кампаніі». Калі ж гэты аргумент не памагаў, то пан Баранкевіч прыводзіў другі: «Ты лепш, браток, падашукай маю жонку, але не ашуквай мяне за чаркаю гарэлкі». Трэці аргумент, самы моцны, ўжо самы апошні, быў такі: «Пі, кажу, бо далі Бог, вылью за каўнер». Гаварыў Падлоўчы Баранкевіч найбольш добраю беларускаю моваю. Трэба адзначыць, што ён ні ў якім разе не быў п'яніца. Ён проста любіў выпіць з добрымі людзьмі, а сам адзін і чаркі не выпіваў. Але і ў кампаніі добрых людзей ніколі не перабіраў меры. У яго была пэўная граніца, якой ён ніколі не пераступаў і за якую яго нельга было вывесці ніякімі сіламі. Што ж тычыцца яго ліцвіналюбства, дык яно яшчэ выяўлялася і ў тым, што ён вельмі любіў літоўскія калдуны. І гэтых калдуноў, як запэўняў пан Падлоўчы, ён з'еў аднойчы 140 штук. «Разумеецца, пры гарэлцы», – дадаваў пры гэтым Баранкевіч. Першы раз Лабановіч зайшоў да Падлоўчага вечарам таго ж самага дня, калі хадзіў гуляць на чыгунку. Баранкевіч спаткаў суседа настаўніка прыветна і павёў яго ў чыстую палавіну дома, дзе ён звычайна прымаў гасцей. Пакой быў прасторны, чысты, акуратна выбелены. Каля аднае сцяны стаяла канапа і вялікі просты стол каля яе, засланы белым настольнікам. На невялічкім століку недалёка ад канапы стаяла скрыначка, музычны інструмент, якую Падлоўчы пускаў у работу, каб забавіць гасцей. Апроч яшчэ аднае канапкі каля другой сцяны і некалькі простых крэслаў, у пакоі гэтым больш не было нічога. І ён выглядаў пуставатым. «Сядайце, паночку», – папрасіў Баранкевіч госця,
і патрактаваў яго моцнаю папяросаю. Гаспадар і госць разгаварыліся, прычым пан Падлоўчы быў першы чалавек тут, ад якога Лабановіч пачуў добрае слова наконт гэтага месца, якое мела той вялікі козыр, што ляжала каля чыгункі. Прайшоўшыся колькі разоў па пакоі, пан Падлоўчы гукнуў, павярнуўшыся да другой палавіны дома: «Габрынька!» «Зараз, татка!» — адгукнуўся ў глыбі дома звонкі дзявочы голас. Следам за гэтым пачуліся лёгкія частыя крокі, і ў пакой увайшла малодшая дачка пана Падлоўчага. Такімі ж борздымі крокамі падышла яна і да госця, працягнула яму сваю яшчэ дзіцячую руку, зрабіўшы прысяданне, якое Лабановіч бачыў першы раз. Ён нават спалохаўся. Яму здавалася, што гэта маленькая паненачка прысела ад таго, што ён наўмысля наступіў ёй на нагу. «Чэсю!» — зноў гукнуў Падлоўчы. Крыху шчакаўшы, скробаючы ботамі, у пакой увайшоў меншы сын Баранкевіча, хлопчык гадоў 9, даволі панурага выгляду, з вялікаю кучараваю галавою, прыгожым тварам. Паздароўкаўшыся з настаўнікам, чэсць моўчкі сеў каля кахляныя печы і адтуль, як ваўчок, прыглядаўся да настаўніка. Папрасіўшы прабачэння, Падлоўчы адлучыўся, пакінуўшы Лабановіча з дачкой і сынам. Панна Габрыня, смуглая, строгая і сур'ёзная дзяўчынка-падлетак, звярнулася да Лабановіча з прыветнай усмешкаю. «Пан любіць музыку?» «Вельмі люблю», — прамовіў Лабановіч. Габрыня падышла да музычнай скрыначкі, выбрала металічны кружок, прыладзіла яго да скрыначкі, завяла яе і пусціла. Мяккія ласкавыя гукі стройным сугалоссем паліліся па пакоі, напаўняючы яго прыемным звонам і навяваючы якіясь добрыя ціхія чары. Неясныя вобразы ўсплывалі самі сабою, аб чымсьці казалі і клікалі невядома куды. На сэрцы аставалася пачуванне ўтраты чагось далёкага, чаго ўжо не вернеш ніколі і аб чым можна толькі ўспамінаць. Усе ж дробязі жыцця, увесь будзённы клопат, муд душы, усё гэта знікала, адступала перад чарамі хараства. Скуль жа гэты смутак? Аб чым ён? Ці не ёсць гэта тое неяснае адчуванне хараства жыцця, якое так бязлітасна, так груба папіхаецца нагамі, таго хараства, што падымае чалавека над балотам людское сумятні. Хвілін праз колькі вярнуўся пан Падлоўчы, а потым прыйшла пані Падлоўчая, другая яго жонка. Гэта была кабета ціхая, забітая, бо пан Баранкевіч, як даведаўся Лабановіч потым, у сям'і быў чалавек жорсткі. Габрыня зараз жа выйшла і хутка вярнулася з сястрой, стройнаю чарняваю дзяўчынаю гадоў 16, з тонкімі прыгожа абрысаванымі брывамі. Выраз яе цёмных акруглых вачэй часта змяняўся. То ў іх іскрыўся вясёлы смех і нахіл да жартлівасці, то адбівалася нейкае засмучэнне і тая сталасць, што рабіла ўражанне, быццам дзяўчына многа перадумала і перажыла. Размову вялі галоўным чынам Падлоўчы з настаўнікам, а ўсе іншыя слухалі і толькі зрэдку ўстаўлялі сваё слова. Было відаць, што прысутнасць Падлоўчага стрымлівала іх, прымушала трымацца нейкіх граніц, якія з'яўляліся вынікам практыкі сумеснага жыцця. Баранкевіч вельмі ўспагадна успамінаў настаўніка, якога змяніў Лабановіч. Што мне падабаецца ў пана Турсевіча, дык гэта тое, што ён умеў паставіць сябе ў кожным коле грамадства і меў свой асабісты гонар, сказаў Падлоўчы. Турсевіч гэта мой настаўнік і мой зямляк, аднае воласці.
Я лічу яго адным з выдатнейшых настаўнікаў і працаўнікоў. Ён не толькі вядзе добра справу ў школе, але і многа працуе над самім сабою. Чалавек многа чытаў, многа думаў. Это адзін з тых маіх сяброў, якіх я вельмі шаную і паважаю. Як жа, паночку, ён быў панскім настаўнікам. Здаецца, розніца ў вашых гадах не такая вялікая? Запытаўся Баранкевіч. Ён старэйшы ад мяне гадоў на 4. Калі ён скончыў першую школку, то я яшчэ пачынаў толькі вучыцца. Ён цэлую зіму быў маім дырэктарам, маім і маіх братоў. А, хіба што так? Дык пан добра знае пана Турсевіча? Спытала пані Падлоўчая. Ах, які гэта быў рэдкі чалавек, дадала яна і зірнула на мужа, як бы хочучы прачытаць на яго твары, ці добра яна сказала. Пан Турсевіч у школе быў строгі, адгукнуўся малы Чэсь з-пад кахлянае печы. Баранкевіч павярнуў галаву ў бок сына і, смеючыся, прамовіў. А што ж з вамі іначай зробіш? Дай вам волю? Дык вы і школу павернеце, і толку з вас ніякага не будзе. Паненкі засмяяліся. Я вось буду прасіць пана настаўніка, каб цябе часцей на калені ставіць, ды яшчэ грэчкі падсыпаць. У пана настаўніка і грэчкі няма, сказала Ядвіся і ўскінула на настаўніка свае вясёлыя смяшлівыя вочы. Лабановіч зірнуў на яе. Слаўная дзяўчынка, падумаў ён. Ну, то я прышлю, цэлую асьміну прышлю, сказаў Падлоўч. Чэсь будзе такі добры ў мяне вучань, што да грэчкі ў нас не дойдзе. Праўда, Чэсю? Сёстры зноў засмяяліся. Чэсі яны зналі лепей, як відаць, схіляліся да погляду таткі наконт грэчкі. Чэсь жа ўгнуў галаву, не зусім пэўны ў тым, што для яго справа можа абысціся без грэчкі. Ну, як там гарбата? Спытаў Баранкевіч жонку. Пані Падлоўчая зараз жа ўстала, кіўнула Габрыне і выйшла разам з ёю. Стол заслалі, прынеслі талеркі з вяндлінаю, якую так добра ўмеюць прыгатаўляць у Беларусі, і селі піць чай. Лабановіч пачуваўся добра і вольна, увесь час вёў размову то з гаспадарамі, то з паненкамі. Пан Падлоўчы, выпіўшы шклянку, устаў, папрасіў прабачэння, што не можа больш заставацца, што ён мусіць ехаць па службе, і выйшаў. Пасля гэтага паненкі пачулі сябе вальней. Яны смяяліся, жартавалі, распытвалі настаўніка аб усім, ці быў ён у воласці, з кім там пазнаёміўся і як каго знаходзіць. А вы не знаеце панны Марыны? Запытала настаўніка Ядвіся. А хто яна такая? Спытаў Лабановіч. А тут на будцы ёсць адна панна. Я сёння спаткаў адну вельмі прыгожую дзяўчыну, якраз на чыгунцы. Можа, гэта і ёсць панна Марына? Так, гэта яна, прамовіла Ядвіся, распытаўшыся, як яна выглядае. Паненкі на развітанне колькі разоў напаміналі Лабановічу, каб ён часцей заходзіў да іх. Якраз за дзень да ўводзін Прасвятое Багародзіцы, свята якое прыпадае на 21 лістапада, у вёсцы Цельшына паўстала вельмі важнае пытанне аб тым, калі святкаваць гэта свята, сёння ці заўтра. І паўстала гэта пытанне, як зазвычай усе важныя пытанні, выпадкова. Старая Лукашыха Аўгеня прыйшла да свае суседкі Югасі пазычыць падсітак прасеяць мукі. Прыйшла яна, якраз у той час, калі трэба ўжо тушыць у хаце агонь. Аўгеня зразу ж звярнула ўвагу, што ў хаце суседкі былі ўсе адзнакі свята. Прасніцы вынесены вон, мужчыны не ўсе яшчэ былі абуты, а сама Югася падбівала цеста на аладкі і печы не падпальвала.
Што ж гэта ў вас, дзеўка, як бы свята? У Цельшыне быў такі звычай, што адна старая жанчына, зварачаючыся да другой, казала ёй дзеўка. — А хіба ж не свята? — прамовіла Югася і зірнула на суседку. — Як свята? Што ты, дзеўка, гаворыш? — А так, што свята, — адказала Югася. — Ах, божачка мілый, а я ж думала, што заўтра, — скінула рукамі Аўгеня. — Лукаш мой даўно пайшоў у клуню малаціць грэчку, і сама я ўсю раніцу прала. Ай-яй-яй, а як жа ж я гэта думала, што свята заўтра? Ад матачкі ж мае родныя. Аўгеня борздзенька павярнулася і выйшла з хаты, нават і падсітак забылася пазычыць. Выйшаўшы на вуліцы, яна на хвілінку прыпынілася, а потым раптоўна кінулася да Нупрэя бабка. Што я прыйшла ў вас пытаць? Сёння свята ці заўтра? Запыталася Аўгеня і акінула вачамі хаты. Нупрэй зусім яшчэ не падымаўся. Ляжаў спіною на печы і грэўся, як кот, падкурчыўшы доўгія ногі, бо яны, хоць печ была і прасторная, не маглі на ёй, як мае быць, змясціцца. — А пэўне сёння, — адказаў ён з печы. Праўда, Нупрэяў голас вялікага аўтарытэту нідзе наогул не меў, а ў пытаннях свята тым болей, бо Нупрэй бабок нічога не меў проці таго, каб святкаваць і будныя дні. Але і маланне, жонка яго, таксама пасведчыла, што свята сёння. Ах, матухны! Зноў пляснула рукамі Аўгеня. Усе людзі святкуюць. Адна я, як тая дурная калатоўка, соваюся. Ні свята, ні спакою не бачу. І яна ледне бягом вымелася з хаты і пабегла дамоў. Надта знаёмае тухканне ў Міколкі стукача адразу затрымала Аўгеню на месцы. Калі сёння свята, дык чаму ж у стукача таўкуць ячмень? Не думаючы доўга, Аўгеня кінулася да стукачовых. Першае, што ўбачыла яна там, была ступа і дзве маладзіцы, нявесткі дзеда стукача. Маладзіцы стаялі адна насупраць другой з таўкачамі і заложна таўклі куццю. Міколка стукач, лысы дзед сівою бародкаю падплятаў лапаць. Бабка стукачыха прала кудзелю, грук таўкачоў глуха аддаваўся па хаце, і пасля кожнага удару штось бразгацела на паліцы, дзе стаялі міскі з лыжкамі. Здзіўленая Аўгеня спынілася на парозе. — А хіба ж сёння не свята? — спытала яна. — Якое свята? — сярдзіта зірнуў на яе дзед Міколка. — Вось скажаце, мае мілыя, як бы хто туману напусціў, — прамовіла Аўгеня, збітая з тропу. — Адны святкуюць, другія кажуць, што свята няма. — Хто святкуе? — запытала бабка Тацяна. — Я і сама думала, што свята павінна быць заўтра, аж прыходжу да рамковых, святкуюць. Югася аладкі падбівае, зайшла да бабковых, і там святкуюць. Прыходжу да вас, у вас тут будны дзень, каму ж верыць? А можа, і сёння свята? — пачаў разважаць дзед стукач. Маладзіцы прыпынілі работу. Адна абаперлася на таўкач, не вымаючы яго са ступы, а другая трымала таўкач у руцэ. Яны таксама задумаліся. Уводзіны святкуюць на 8-й нядзелі ад пакроў, вылічыла бабка Тацяна. Колькі ж гэта нядзель ад пакроў? Ну, якраз 8-я нядзеля і пайшла, — сказала Аўгеня. Мабыць, свята. Так і сёння, пасля развагі прамовіў дзед стукач, кінуўшы на зямлю лапаць і пачухаў галаву ніжэй лысіны. Матка, а калі гэта да наш шпак з будкі прыходзіў? — спытала адна маладзіца сваю свякроў бабку Тацяну. Тады казалі, што да гэтага свята засталося 11 дзён. Дзед стукач, бабка Тацяна, нявесткі і старэйшы сын стукача Апанас пачалі вылічаць, калі ў іх быў шпак з будкі. Выходзіла, што 11 дзён якраз прайшло. Бабка Тацяна вынесла сваю прасніцу,
Маладзіца Мар'яна сказала, што куцця ўжо даўно стаў класе, крупы выбралі, а ступу выкацілі вон у сені. Рассвята, дык свята! А Эўгеня пайшла дадому, пэўная ў тым, што сёння свята. Не заходзячы ў хату, яна заскочыла да Лукаша ў клуню і накрычала на яго, што ён не святкуе, і яе збіў і ўвёў у грэх. «Эй ж, паслухай, стары пень, ці малоціць хто!» Югасю, ў сваю чаргу, занепакоіла старая Лукашыха. А можа і праўда, што заўтра свята? Накінуўшы кажух, яна пайшла да свае кумы Насты. Наста цвёрда вяла падлік святам і строга сачыла за квадрамі месяца. Я ўжо чула, што некаторыя збіраюцца святкаваць сёння. Але свята я, напэўна, ведаю заўтра. Піліпавы хлопцы ўжо даўно паехалі ў лес сякерамі. Не прайшло і чвэрці гадзіны, як па ўсёй вёсцы толькі і было гутаркі, што пра свята. Пры гэтым ясна адзначыліся два станы – святочны і будны. Кожны стан меў вельмі паважных прадстаўнікоў свайго кірунку, што ніякім чынам не маглі дайсці да згоды, бо кожная рука мела вельмі моцныя доказы, на якіх засноўваліся іх пазіцыі наконт свята. Самы рух пачаўся тады, як пачынала ўжо ўсходзіць сонца. На працягу ўсяе вуліцы то там, то сям стаялі кучкі палешукоў і паляшучак, дзе меншыя, дзе большая, у кожнай кутцы ішла спрэчка аб свяце. Все цельшынскія законнікі і законніцы сышліся тут і горача судзілі погляды супраціўнага стану. Мікіта Тарпак, вылажыўшы ўсе доказы за заўтрашні дзень і ніколечкі не зрушыўшы станоўкасці поглядаў сваіх супярэчнікаў, плюнуў, сярдзіта павярнуўся і пайшоў да свайго двара. Яго рашучая хада і выраз твару ясна казалі, што ён надумаўся зрабіць нешта такое, што павінна стварыць моцнае ўражанне і прынізіць тых, хто быў не згоден з ім. Ён выцягнуў панарады, палажыў на іх дошкі і стаў навальваць гной, хоць вывозіць яго цяпер ніколі не меў на ўвазе. Наклаўшы воз гною, ён запрог коня і важна паехаў уздоўж вуліцы, высока паставіўшы сахор. Пад'ехаўшы да тае кучкі народу, дзе ён нядаўна вёў дарэмную спрэчку, Мікіта прыпыніўся, стаў папраўляць хамут, не зварачаючы ні на кога ўвагі, ўсё роўна як бы гэта была яго звычайная работа. Як толькі Мікіта павярнуў з вуліцы ў поле, зараз жа з таго боку, адкуль ён выехаў каля студні, пачуліся два жаночыя крыклівыя галасы. Галасы ўсё мацнелі і набіралі болей злосці. Гэта лаялася аўдоля латачыха з жонкаю Мікіты Акуляю. Яны даўно ўжо былі не ў ладах, цяпер жа гэта свята сталася зачэпкаю для таго, каб даць волю языкам. Латачыха сыпала словы як гарох. Мусіць, не раз практыкавалася яна ў сваіх мыслях у гэтай лаянцы. Здавалася, яна толькі адчыніла рот, а словы самі, як з мяшка, сыпаліся. А Куля не паддавалася. Жанкі крычалі то па чарзе, то адначасна. Палаяўшыся з паўгадзіны каля студні, яны разышліся. Адна пайшла ў адзін канец вуліцы, другая ў другі, бо ім збрыдла лаяцца, і гэта не давала жаданых вынікаў. І каб дапячы адна другой, яны пайшлі па вёсцы выстаўляць адна другую перад людзьмі. Тут мелася на ўвазе галоўным чынам вастрэй падцяць свайго ворага. Ах ты, чортава шлюндра! Пайшла па вуліцы з зубамі званіць, языком мянціць, каб ён табе высах ды выпетраў, крычала Акуля. Ідзі, так вось і павераць табе, брахуся. Думаеш, не ведаюць людзі, як ты да Міхалкі ў клуню бегала, а?
Ведаюць людзі, за што цябе крупеніш з раз'езда гарэлкаю частуе, каб цябе лейцамі частавалі. Ведаюць, не думай таго. Ты думаеш, не ведаюць, як ты з дарожным майстрам ночы гуляеш, як ты ў яго 10 рублёў падчапіла. І капач ты з-пад цёмнае хмары, хлеба замясіць не ўмееш, хаты ніколі, як людзі, не падмяцеш, каб табе вочы замяло. А ўдоля, ў сваю чаргу, ідучы ў другі канец вуліцы, вяла сваё казанне. Жанчыны зрэдку прыслухоўваліся адна да другой і такім чынам скарыстоўвалі словы адна другой для далейшай лаянкі. На мяне людзі глядзяць, бо я харошая, а на цябе і сабакі пазіраць не хочуць. Ха! Зайздросна табе. А ты забылася, як тебе бабка Тацяна на сваім дварэ злавіла? А? Ну, чаго ж ты хадзіла туды? Чужых курэй сачыць. А гарбузы з гародаў рамковых хто цягаў, каб з цябе кішкі павыцягалі? А хто, калі не твой Мікіта ў дзеда Андрэя, баранінку краў? Гэта, можа, не ведаюць людзі? Дык няхай жа ведаюць! Палешукі стаялі, як строгія і справядлівыя суддзі, але сур'ёзныя твары іх часта рабіліся вясёлымі, і дружныя покаты смеху напаўнялі вуліцу. Пры гэтым палешукі, як па камандзе, адкідалі назад галовы і выпучвалі жываты. Але гэта было толькі ў тых выпадках, калі якая-небудзь з кабет, пераступіўшы ўсякія граніцы жаночага ўшанавання, адпускала штосьці вельмі жыццёвае і сакавітае. І ўсё ж такі вёска не прыйшла да згоды. Адны святкавалі сёння, другія заўтра, а некаторыя, каб не ашукацца, святкавалі 2 дні. Гэта няяснае пытанне аб свяце адбілася і на школе. Лабановіч, прыйшоўшы на заняткі, заўважыў, што паловы вучняў няма. Чаму ж вас так мала прыйшло? Дзеці перадалі гісторыю спрэчкі аб свяце, а разам з тым і прычыну адсутнасці вучняў. Работа ў школе наладзілася. Малады настаўнік укладаў яе сваю душу і сэрца. Кароткія зімнія дні праходзілі незаметна, і іх не хапала на тое, каб як след правесці работу. Як толькі добра развіднялася і была магчымасць весці лекцыі, Лабановіч ішоў у школу, размеркаваўшы сваю работу між 4 груп. Многа патрабавалася ўмення на тое, каб кожная група была занята і не сядзела без работы. Многа трэба было энергіі і старання, каб кожная група была зацікаўлена ў сваёй рабоце, каб увесь час трымаць школу на вышыні таго ці іншага настрою. Удзень вучні распускаліся на 1,5 гадзіны для абеду. Пасля лекцыі зноў ішлі да самага вечара, пакуль не цямнела. Часта са старэйшымі вучнямі лекцыі вяліся вечарамі пры лямпе. Потым настаўнік яшчэ доўга сядзеў над сшыткамі, папраўляў іх. Маладых сіл было многа, здавалася, ніколі не вычарпаеш іх, і расходваліся яны так, як расходуе з восені заможны, але мала дасведчаны і непрактычны гаспадар, багаты збор ад свае нівы. Але ў сваёй рабоце чэрпаў малады настаўнік і поўную чару высокага задавальнення, назіраючы, як дзеці набіраліся знання, лёгка асільвалі тое, што яшчэ учора здавалася ім незразумелым і трудным. Больш разбітных і здольных любіў ён той любасцю, якая можа быць толькі ў настаўніка да сваіх выхаванцаў. Ім і дазвалялася шмат таго, чаго не павінны былі рабіць звычайныя вучні, бо ў Лабановіча ў школе наогул быў строгі парадак. Хоць патуранне было і шкодна з педагагічнага боку, Лабановіч гэта ведаў, але падолець гэту сваю слабасць не мог ніякім чынам. З другога боку, трэба сказаць, што ад лепшых вучняў і вымагалася болей. І нейкая ўцеха брала маладога настаўніка, гледзячы на гэтых маленькіх змыслых палешучкоў.
Скончыўшы навучанне і перагледзеўшы работы вучняў, Лабановіч часта падводзіў падрахункі дню. Пры гэтым разважаў ён і аб тым, як абысці тыя пахібы і памылкі, якіх так трудна бывае пазбегнуць у школе маладому, малавопытнаму настаўніку. Все тыя спосабы, якія так гладка і проста апісаны ў методыках, часта зусім не падыходзілі і не адпавядалі ўмовам школы. Трэба было тут жа выдумляць іх самому. А колькі часу прыходзілася траціць на тое, каб дастасаваць мову дзяцей да кніжнай мовы. І колькі смешных і непажаданых выпадкаў вынікала на грунце гэтага непаразумення ў школе, дзе мова мацеры зневажаецца і забіваецца. Часамі Лабановічу здавалася, што школа адстае, што вынікі дасягнуты нязначныя і што наогул ён няважны настаўнік. Трэба ўжыць тут штось новае. Трэба аджывіць школу, бо спосабы яго заняткаў так застарэлі, што, напэўна, перасталі быць цікавымі для дзяцей. Такія мінуты настрой яго спадаў, яму рабілася не па сабе. Трэба будзе даведацца да Турсевіча і пабачыць, як ён вядзе сваю справу. Падумаў Лабановіч і цвёрда вырашыў у першае ж свята паехаць да свайго старога настаўніка. Ён абдумаў маршрут. Праўда, маршрут гэты просты. Пайсці на раз'езд, як-небудзь сесці на таварны цягнік і паехаць. Ад станцыі яго сябар жыў за вярсты 2, а язды паўстанцыі. Калі ж не ўдасца паехаць машынай, дык у яго маладыя ногі да хады прывычныя. Развязаўшы пытанне такім чынам, Лабановіч заспакоіўся і хацеў засесці за кнігу. Якраз увайшла бабка. «А што, панічыку, чай піць будзеце?» «Чай?» – спытаў настаўнік і заспяваў. «Чай, чай, примячай, куды чайкі ляцяць». Бабка падперла рукамі шчокі і пачала смяяцца. «Смешны вы, панічок, далі Бог. Ах, няхай бы вы здаровенькі былі. А ведаеш, бабка, што я надумаўся? Бог вас ведае, панічок. У гэту нядзельку, бабка, ці там нікога няма?» Кіўнуў настаўнік у бок кухні. «Няма, панічыку», – адказала бабка, нарыхтаваўшыся пачуць нешта вельмі цікавае. Дык нават бабка не ў нядзельку, а ў суботу нанач надумаўся я паехаць у госці да таго паніча. А я ж, панічок, думала, што вы скажаце пра іншае, сказала смеючыся бабка. Чаму ж, панічок, не паехаць? Вядома, збярэцеся. Дзверы ў кухню стукнулі, і туды хтось увайшоў. Это, мусіць, бабка, да цябе хтось лячыцца прыйшоў. Бабка борздзенька павярнулася і ў дзвярах спаткалася з Чэсем. «Татка прасіў, каб вы зайшлі да нас», – прамовіў Чэсь Лабановічу. «Добра, Чэсь, я зараз прыйду. У вас там, можа, хто ёсць?» «Пан Сухавараў з раз'езда». «Ах, Чэсь, як жа ты такую штуку мне ў школе ўдраў?» – прыпомніў Лабановіч, як Чэсь, седзячы на лекцыі славянскай мовы, скруціў паперку ў трубачку і засунуў яе ў вуха Кандрату Кругламу. Чэсь апусціў галаву ў знак свае віны і стаяў, панурыўшыся. «Не рабі ты, брат, так ніколі». Чэсь выйшаў. Крыху чакаўшы, выйшаў і Лабановіч. За сталом у падлоўчага сядзеў памочнік начальніка раз'езда пан Сухавараў, нежанаты, яшчэ малады хлопец, адзеты ў парадны мундзір. Ён падкручваў свае чорныя вусікі. На канапе насупраць яго сядзела панна Ядвіся. Яна была ў прыгожай чырвонай кофтацы, якая вельмі ішла да яе твару, а чорныя пышныя валасы яе былі перахвачаны чырвонай стужкай. Панна Ядвіся выглядала вельмі цікаваю і прыгожаю. Цёмныя вочы яе з доўгімі мігаўкамі як бы рассыпалі праменні. Яна была вясёлая і ў добрым настроі. Лабановіч падышоў да яе, паздароўкаўся. Панна Ядвіся пазнаёміла яго з памочнікам і запыталася: «Што гэта вас не відаць?» «А я, бачыце, крыху закапаўся ў школе.
Уяўляю сабе, якая непрыемнасць сядзець увесь дзень з гэтай вясковай дзятвой. Нанясуць лапцямі гразі, дух цяжкі, прамовіў Сухавараў. Пан Лабановіч закахаўся у сваю школу, сказала Ядвіся. А можа, у вас, панна Ядвіга? Запытаў памочнік і ўскінуў на яе свае алавяныя вочы. Відаць было, што памочнік хацеў завалодаць адзін увагаю панны Ядвісі, а настаўніка адцерці. Ён лічыў сябе вельмі цікавым кавалерам, з якім такому настаўніку змагацца ніякім чынам немагчыма. О не, у пана Лабановіча ёсць больш шчаслівейшая ад мяне. Адзін момант Ядвіся памаўчала, як бы вельмі засмуціўшыся, але з яе вачэй так і сыпаліся іскры смеху. Пан Лабановіч аддаў сэрца сваёй бабцы, сказала і залілася самым вясёлым сардэчным смехам. Таксама смяяліся і малая Габрынька, і Сухавараў, смяяўся і пан Падлоўчы, які ў гэты момант прыйшоў да гасцей. А Ядвіся яшчэ дадала: сядуць з бабкаю каля стала і варкуюць да самай поўначы. Аднак жа ты ахвотніцы смяяцца, падумаў настаўнік і таксама адказаў жартліва: ну што ж, полюбіць маладую прыгожую кожны патрапіць, а вось закахацца ў старую гэта ўжо рэч іншая. Так, сказаў Сухавараў, на гэта трэба мець асаблівы талент. У пана Лабановіча ёсць гэты асаблівы талент, прамовіла Ядвіся. Што гэта, паночку, яна да вас прычапілася? Спытаў пан Падлоўчы. Не ведаю, адказаў Лабановіч. На свеце, пане суседзе, бывае так, што хто каго любіць, той таго і чубіць. Ха-ха-ха-ха-ха! Засмяяўся пан Падлоўч. Што, Ядвіська? Ха-ха! Дастала? А Ядвіся, як і нібыта таго спакойна, нават сур'ёзна запыталася: а хіба ж ужо бабка чубіла вас, пане настаўніку? Брава, брава! Запляскаў ладкі памочнік. Падлоўчы Баранкевіч громка засмяяўся. Дык вас, пане настаўніку, бабка чубіць? Спытаў ён, не перастаючы смяяцца. За гэтым агульным смехам Лабановічу не ўдалося нічого адказаць, і верх застаўся за паннаю Ядвісяю. Размова пайшла па другім кірунку, і гаварыў болей памочнік. Гаварыў ён гладка і востра, і часта выклікаў вясёлы смех сваіх слухачоў і слухачак. Панна Ядвіся часта ўскідала на яго свае цёмныя выразныя вочы з-пад тонкіх дужак броваў. Лабановіч маўчаў. У яго было такое пачуццё, як бы ён быў тут зняважаны і пакрыўджаны. А пан Сухавараў вельмі зацікавіў Ядвісю вільняю і тэатрам. Сам ён крыху спяваў, але толькі пад гітару. Другі раз абяцаўся ён прыйсці з гітарай, бо панна Ядвіся яго вельмі прасіла. За ўвесь гэты час яна ні разу не глянула на свайго суседа Лабановіча. А ты, Ядвіська, калі ласка, заспявай, звярнуўся пан Падлоўчы да дачкі. Пан Сухавараў смяяцца будзе, прамовіла Ядвіся, апусціўшы вочы, а потым скінуўшы іх на памочніка. Што вы, схапіўся Сухавараў, просячы яе заспяваць. Ядвіся адышла далей у куток каля кахлянай печы і заспявала. Ці я ў полі не калінаю была. Голас у яе быў малады, свежы, сакавіты, спявала яна з такім праўдзівым пачуццём, што рабіла вельмі добрае і прыемнае ўражанне. Лабановіч слухаў гэтыя спевы, і нейкі жаль ахопліваў яго. Яму хацелася падысці да дзяўчыны і запытаць яе: скажыце, якое гора у вас на сэрцы? Сухавараў многа і доўга хваліў панну Ядвісю, а яна стаяла, апусціўшы вочы, і, здаецца, чакала слова ад Лабановіча. Настаўнік сумыслу не сказаў нічога. Развітваючыся пасля вячэры,
Панна Ядвіся была сур'ёзная і не прасіла суседа заходзіць да іх вечарамі. Лабановіч пачуў, што на душы ў яго неспакойна. У чым выяўляўся гэты неспакой, ён і сам не мог вызначыць. Не было цяпер і той цэласці і яснасці, з якой жыў ён тут у першыя дні свайго прыезду. То тое, то другое пачынала забіваць душу, адцягваць і раскідаць яго ўвагу, і ён як бы падзяляўся на асобныя часткі, якія не мелі цеснай сувязі паміж сабою. Нейкае нездаваленне псавала яго добры настрой. Лабановіч доўга хадзіў па пакоіку, намячаючы больш-менш сталы і пэўны лад свайго жыцця. Трэба глыбей увайсці ў сябе самога і заняцца чым-небудзь болей важным і сур'ёзным, не траціць час на такое глупства, як марнаванне вечароў кампаніі асоб накшталт Сухаварова, які нават нічога добрага не бачыць у яго школьнай рабоце. Сухавараў яму не спадабаўся. «Хлюст!» назваў яго ў думках настаўнік, уявіўшы сабе яго воблік, яго ласыя вочы, якімі ён аглядаў панну Ядвісю, яго крыху звіслую губу. Грош яму цана. Настаўнік доўга хадзіў па пакоіку. Калі набліжаўся ён да лямпы або абыходзіў ад яе, цень яго то падаўжаўся, то карацеў, а ў стыках сцяны і столі борздзенька пераломваўся і забягаў на столь. Колькі разоў мімаволі вочы яго ўзнімаліся на вокны пана Падлоўчага. І яшчэ думаў настаўнік і аб панне Ядвісі. Можа, і Сухаварова не ўпадабаў ён за тое, што яна аддавала відавочную перавагу яму. Ай, глупства, перапыніў настаўнік свае думкі. Трэба абавязкова паехаць да сябра і крыху праветрыцца і скінуць той фус, які патрошку пачынае ўжо набірацца. Але задуманую паездку прыйшлося адлажыць. На другі ж дзень зайшоў артельны стараста Бабініч, пазнаёміўся з імі, вельмі прасіў да сябе ў госці на 4-ю будку. Стараста Бабініч меўся паслаць у школу да Лабановіча сваіх дзяцей, сына і дачку. А вучні з чыгункі былі платныя. Складалі такім чынам даход настаўніку. Пенсія настаўніка была надта мала, і кожны вучань збоку быў значнай дапамогай у грашовых справах. Ніякія довады Лабановіча за тое, што ён мусіць паехаць да сябра, Бабініч не браў пад увагу. «Паспееце пабыць і ў сябра. Пабудзеце ў мяне, а вечарам і да сябра паедзеце, тым болей, што свят назбіралася многа». Бабініч належаў да тых людзей, якія не так-то лёгка адступаюцца ад сваіх планаў. Ён да таго часу не пакінуў Лабановіча, пакуль не ўзяў з яго слова быць у гасцях. Як толькі Бабініч выйшаў, у пакоік увайшла старожка. «Напэўна, панічыку артельны ў госці запрашаў?» – спытала яна. «А скуль ты, бабка, гэта ведаеш?» «А як жа, панічок? Ён будзе сваіх дзяцей да вас аддаваць. Мне жонка яго ўжо казала аб гэтым, а стараста такі чалавек, што любіць аддзякаваць і пачастуе і заплаціць». Бабка ведала ўсіх будачнікаў па адзін і па другі бок раз'езда і вельмі раіла пагасцяваць у Бабініча. «Вельмі добрыя людзі», – казала яна. «Што ж, нічога не зробіш, бабка, трэба папакутаваць. Пайду». «Якая ж гэта пакута? Вот, паніч, і вып'еце, і закусіце. А ты, бабка, любіш выпіць?» «А хто ж яго не любіць, панічыку? Калі трапляецца, то чаму ж не выпіць?» У першы святочны дзянёк выйшаў настаўнік на знаёмую яму сцежку каля 2 ветракоў і пайшоў на чыгунку. Гэта месца вельмі падабалася Лабановічу, і хоць ён даваў кругу, ідучы тут, але часу заставалася яшчэ многа,
Спяшацца яму не было куды. На чыгунцы ён затрымаўся, хацелася пайсці ў бок раз'езда, ісці доўга-доўга па гэтых шпалах між развіслых шырокіх лазовых кустоў, хмызняку і лесу. Было зусім ціха, распагодзілася, нізка стаяла асенняе сонца, і нейкаю маркотаю патыхала ад усяго гэтага цеснага краявіду і ад гэтае вёсачкі, закінутай між балот і лясоў. Каротка і адрывіста раўнуў паравоз на раз'ездзе, ціхенька здрыгануліся рэйкі, і нейкі лёгкі, ледзь чутны шолах прабег па іх, як бы яны аб чымсьці прамаўляліся між сабою. І зараз жа на заломе выбухнуў велізарны клуб белаватага дыму. За ім выкідаліся другія клубкі, следам за гэтым паказаўся паравоз кур'ерскага поезда. Клубчасты кучаравы хвост дыму ўсё падаўжаўся, шырыўся і, здавалася, нерухома застыў у марозным паветры, тады як галава яго ўсё выцягалася як бы са свайго ўласнага цела. Было штось велічнае, магутнае і захопліваючае ў гэтай імклівасці поезда. Мімаволі хацелася схіліць галаву прад геніем чалавечага розуму, атрымаўшага верх над бясконцымі адлегласцямі. Поезд прамчаўся, як змей, абдаўшы віхрам пылу і дыму настаўніка, адсякаючы за кожную хвіліну цэлую вярсту. Лабановіч зрушыў з месца, пайшоў у той бок, куды паляцеў, і зараз жа знік магутны поезд. Настаўнік ішоў на 4-ю будку да Бабініча. За другою будкаю пачынаўся высокі бор, і месца было больш сухое і вясёлае. Настаўнік падышоў да таго месца, дзе спаткаўся з незнаёмаю дзяўчынаю. Ён часта думаў аб ёй, але ні ў кога не пытаўся пра яе. Бо людзі ў такіх выпадках заўсёды схільны ахаяць і кінуць хоць маленькі камячок гразі на тое, што для цябе з'яўляецца святым і недатыкальным. Толькі з паннаю Ядвісею, і то, між іншым, была аб ёй гутарка. Сёння ён, напэўна, як-небудзь даведаецца аб ёй, а можа, яна будзе таксама ў гасцях? А калі гэта зусім не тая дзяўчына? Ідучы каля 3-й будкі, дзе жыў Курульчук, Лабановіч кінуў бачлівы погляд, але там было ціха, нікога не відаць. Другая будка, 4-я ад сяла, была не больш як за паўвярсты ад 3-яй. «Калі ласка, спаткаў стараста настаўніка на ганачку і павёў яго ў будку. Маленькая знадворку будка ўсярэдзіне была досыць памястоўная. У ёй была кухня, праходны пакойчык, яшчэ 2 пакойчыкі, шмат прастарнейшыя, светлыя і чыстыя. У пакоіку Лабановіча спаткала гаспадыня, нізкая жанчына. Па яе фігуры адразу трудна было вызначыць, што перамагае ў ёй – таўшчыня ці вышыня. Гасцей было чалавек 8. 3 мужчыны і кабеты. Збоку камоды каля аконца сядзела тая самая дзяўчына, з якою спаткаўся Лабановіч, гуляючы па чыгунцы. Вітаючыся з гасцямі, настаўнік, убачыўшы панну Марыну, бо гэта была яна, мімаволі спыніўся на адзін момант перад ёю. Гэты незвычайна прыгожы твар як бы прычараваў яго. Разгледзеўшы панну Марыну зблізку, Лабановіч знайшоў, што такой слаўнай дзяўчыны ён яшчэ ні разу не бачыў. Цёмныя чыстыя вочы, крыху як бы чымся засмучоныя, пазіралі так панадна і з такою дабратою, што ад іх погляду рабілася лёгка на сэрцы. На высокі белы лоб навісалі чорныя валасы і дадавалі яе твару яшчэ больш хараства. Тонкія замкнёныя вусны рабілі твар дзяўчыны разам з тым і крыху строгім і сур'ёзным. «Здаецца, гэта з вамі
спаткаўся я аднойчы? — спытаў Лабановіч, павітаўшыся з дзяўчынаю. Панна Марына усміхнулася. — Так, гэта я ішла ў вашу вёску. — Ну і моладзь, — сказаў Бабініч, — як скора патрапляюць яны сустракацца. Бабініч, відаць, паспеў ужо хапіць колькі чарак, бо язык яго наогул распушчаны, не ведаў стрымання і пачынаў плявузгаць такія рэчы, ад якіх было сорамна не толькі паненкам і кабетам, але часта і мужчыны апускалі вочы або заходзіліся ад смеху. Бабініч у гэтым сэнсе быў вядомы дзівак і ніякім чынам не мог абысціся без таго, каб не ляпнуць чаго пры кабетах. І гэта здольнасць Бабініча асабліва вызначалася тады, калі ён добра выпіваў. Праз колькі хвілін Бабініч і яго жонка Кадушка запрасілі гасцей за стол. На стале было многа закускі, а яшчэ больш гарэлкі. Гаспадыня прасіла гасцей вельмі далікатна, гаспадар проста пхаў іх з пагрозамі даць каленам, калі хто не надта шпарка займаў за сталом месца. А ты чаго стаіш і топчашся, як таўкач той у ступе, а? — накінуўся ён на будачніка Лобука. — Садзіся, Лобук, садзіся, — смяяўся высокі, відны сабою, шыракаплечы Курульчук, швагра панны Марыны. Госці жыва паселі за стол, акінуўшы вокам кампанію і тую гарэлку, якая на стале, Лабановіч цвёрда пастанавіў не піць, бо нейкае пачуванне засцярогі падказвала яму ўстрымацца. І вось, калі першая чарка дайшла да яго, ён падзякаваў гаспадару і перадаў чарку суседцы, жонцы вакзальнага жандара. На твары Бабініча намалявалася незвычайнае здзіўленне. — Хіба ж вы не п'еце? — прамовіў стараста. — Не п'ю, — салгаў настаўнік. — Не аднюсенькае чарачкі? — Ніяк не п'ю. — Господі Божа, твая воля! Як жа гэта можа быць, каб чалавек не піў? Ну і што мне з вамі рабіць? — Ой, пане настаўнік, у нас не можна, каб гарэлкі не піць, — засмуцілася і гаспадыня. — Вы хоць трошачкі, а выпіце? — Не, — загулі кабеты, — як-то не выпіць. Настаўнік стаяў на сваім і не паддаваўся ні на якія ўгаворы. — Панна Марына, попрасіце вы. Можа, на вашу просьбу госць зверне ўвагу? — звярнулася да дзяўчыны жандарыха чырванашчокая дабрадушная жанчына. Панна Марына усміхнулася, показала свае белыя, як калядны снег, зубы. — А нашто ж прынявольваць чалавека? — сказала яна і зірнула на настаўніка. — Вялікі вам дзякуй, — пакланіўся ёй Лабановіч. — Эх, панна Марына! З дакорам паківала галавою жандарыха і выпіла чарку гарэлкі. Пасля гэтай замешкі чарка ўжо не ведала спакою. Курульчук праз паўгадзіны зачаў сваю песню, адну з тых, якія ён ведаў і спяваў, дайшоўшы да пэўнага стопню. Быў сабе з тапорыкам пан я. Кабеты таксама разрумяніліся, як тыя пірагі пад Вялікдзень у добрыя гаспадыні. Бабініч зусім асалавеў, вочы яго пажаўцелі і варочаліся, як тачыла у руках няздольнага каваля. Яго плявузгота ўжо не рабіла вялікага ўражання, да яе прыслухаліся, прыцярпеліся, і яна як бы атрымала тут правы грамадзянскія. На гэта, відаць, звярнуў увагу і сам Бабініч, бо яго плявузгоце пачаўся пералом. З кожным разам забіраўся ён усё далей і далей, ужо колькі разоў закрывала яму рот жонка і сама рагатала. Падгуляўшыя кабеты заспявалі якуюсь песню,
А Бабініч закрычаў на ўвесь пакоік, вымагаючы ўвагі. Кабеты змоўклі, слухаючы, што скажа ён. Бабініч адпусціў такія словы аб іх спяванні, што і прывычныя жанкі паўскакалі з месца. Панна Марына кудысь схавалася, а сястра яе, жонка Курульчука, угневалася і сказала: «Не, кумок, не пайду я больш да вас. Ну, ой-ой-ой, ну не буду, ну не буду!» Давячыся дымам махоркі, смехам і кашлем прамовіў Бабініч: «Не буду! Няхай вас халера падушыць!» Лабановічу ўрэшце абрыдла гэта п'яная гульня і гэта гразь распушчанага языка. Яго толькі вельмі дзівіла, як магла быць у такой кампаніі панна Марына. Яму было брыдка і за сябе, і за яе. Устаць і пайсці, што ён ужо колькі разоў памыкаўся зрабіць, Лабановіч не рашыўся, не хочучы пакрыўдзіць гаспадара і гасцей. Ён мусіў дасядзець да вечара, пакуль Бабініч не ўстаў, хістаючыся, і не знік за дзвярамі надоўга. Разам з Курульчукамі і паннай Марынай выйшаў настаўнік ад Бабініча. Курульчукі і панна Марына прасілі яго быць з імі знаёмымі і заходзіць да іх. «А вас, панічыку, пыталася паненка», – далажыла бабка настаўніку, як толькі ён вярнуўся з гасцей. «Дзе ж, кажа бабка, твой паніч?» «Пайшоў, кажу, паненачка, кудысь на чыгунку. А я, кажа, хацела папрасіць кніг у паніча». «Добра, бабка, кніг я выберу». Лабановіч пакапаўся ў сваіх кнігах і адабраў дзве: томік дробных апавяданняў Караленкі і невялічкае апавяданне Сельмі Лагерлёв «Легенда аднаго дома». Лабановічу хацелася перадаць кнігі самому, і панна Ядвіся, як дагадваўся настаўнік, напэўна, хацела, каб ён сам прынёс іх. Кнігі тут былі толькі як зачэпка. Лабановіч крыху зафанабэрыўся. «Не, не пайду», – сказаў ён сам сабе. «Вось, бабка, кнігі, занясі іх, калі ласка, паненцы». «Добра, панічок». Бабка крыху пастаяла, як бы разважаючы, але нічога не сказала і выйшла. Лабановіч, сказаць праўду, гневаўся на пану Ядвісю пасля таго вечара, калі быў у пана Падлоўчага сухавараў, і рашыў не паказвацца там. Апрача таго, вобраз другой дзяўчыны яго моцна зацікавіў і таксама крыху засланяў сабою Ядвісю. І, само сабою, напрашалася параўнанне гэтых дзяўчат. Панна Марына без спрэчкі мела перавагаю над Ядвісяю ў харастве, але разам з гэтым уступала Ядвісі у разнастайнасці праяўленняў жыцця. Марына была ціхая, сталая і, напэўна, вельмі добрая душа, але гэта была простая дзяўчына. Адлучыўшы ад Марыны хараство, эту дзявочую шыльду, ад яе засталося б мала. Тады як ад Ядвісі. У Ядвіся была натура больш мнагалучная, больш жывая, якая яшчэ не выявілася і не сфармавалася ў пэўны характар. Лабановіч усміхнуўся сам сабе. Яму прыпомнілася казка пра асла. Галодны асёл папаў між двух стагоў. Ён спыніўся і пачаў разважаць, да якога стога яму накіравацца. Разважаў да таго часу, пакуль не выпрастаў ногі. В канцы Лабановіч вывеў такое заключэнне, што гэтыя дзве дзяўчыны ахаваюць яго ад таго, каб закахацца в адну з іх. І яму стала весела. «Занесла, панічыку, вашы кнігі. Паненка дзякавала вам. А чаму, кажа, паніч не прыйшоў?» – сказала, вярнуўшыся бабка. Па праўдзе сказаць, настаўніку хацелася пабачыць Ядвісю,
тым болей, што пасля таго, як быў там сухавараў, яны не сустракаліся. І як не хітрыў ён сам з сабою, як не тлумачыў гэты факт, але аднаго не мог пабароць у сабе — не думаць аб панне Ядвісі. І што б ён не рабіў, аб чым бы ён не думаў, не да і ўстане перад ім Ядвіся. І чым бліжэй быў ён да яе, тым больш адчувалася ўлада гэтай дзяўчыны над ім. Калі ён быў у гасцях і бачыў перад сабою другую дзяўчыну, ён ні разу не ўспомніў аб сваёй суседцы, а цяпер, як быў помсту за гэта, вобраз панны Ядвісі стаяў неадступна ў вачах, дражніў яго, кудысь зваў і смяяўся. А вокны ў пакоі пана Падлоўчага святлелі прынадным бляскам. Цяпер там, напэўна, адна панна Ядвіся з сястрою, бо пан Падлоўчы цэлымі днямі ездзіў прымаць сена ад палешукоў для графа Патоцкага. Паненкі, напэўна, разглядалі, а можа, чыталі яго кнігі. Хата пана Падлоўчага выглядала так, як бы хацела сказаць настаўніку: «Хлусіш, ты ўсё ж такі да мяне прыйдзеш». «Што за насланне?» — прамовіў сам сабе Лабановіч. «Або ў мяне няма сілы ўзяць сябе на павадок? Яловыя шышкі! Сказаў сёння гарэлкі піць не буду. І не піў, а сказаў не пайду да Ядвісі. Значыцца і быць так». Настаўнік зняў са сцяны скрыпку, настроіўся так струны і пачаў вадзіць па іх смыкам. Іграў ён зусім слаба, але ўзяўся за скрыпку, каб разагнаць думкі. Ён нават імкнуўся выявіць ігрою свой настрой, але з гэтага нічога не выйшла. Скрыпка, як зазначыў сабе сам музыка, раўла нібы галодная жывёліна, згледзеўшы свайго гаспадара. Ён кінуў скрыпку на стол, звярцеў папяросу і, момант падумаўшы, адзеўся, взяў палку і пайшоў. У кухні каля грубкі стаяла бабка, а на зэдліку пры стале сядзела яе прыяцелька Наста. «А куды ж гэта вы, панічок?» — запыталася бабка. «Пайду, бабка, лавіць таго чорта, што твайго Міхалку напалохаў», — адказаў Лабановіч і выйшаў на двор. Ужо даўно звечарэла, і ў хатах усюды свяціліся агні. В адным канцы сяла ад пераезда спявалі вясковыя дзяўчаты, і водгулле іх аднатоннай песні, адбіваючыся дзесь каля чыгункі, даносілася сюды цэлымі хвалямі мяккіх жалобных гукаў. Простыя матывы, крыху змякчаныя адлегласцю, хвалявалі маладога настаўніка як нейкі няясны прываб, і разам з гэтым паглыблялі яго смутны настрой. Цёмны лес, што стаяў недалёка за вёскай і глядзеў хмурна, як бы казаў: «Не слухай ты гэтых песень, у іх твая атрута, уцякай ты адгэтуль, тут усё пранята атрутаю сэрца». Але настаўнік стаяў і слухаў дзявочыя песні. Чаму яны такія жаласныя? Чаму мала разнастайнасці ў іх матывах? Так мала, што трудна сказаць, аб чым спяваюць дзяўчаты, аб смутку ці радасці, бо калі толькі не пачуеш іх спевы, яны заўсёды невясёлыя. Ці не аднатоннасць тутэйшага краявіду, гэтыя доўгія бясконцыя дарогі між лясоў і балот адбіліся на іх. За колькі крокаў ад Лабановіча, вынырнуўшы з цемнаты, без шуму, як тень, выступіла жаночая постаць. Параўняўшыся з агароджай школы, яна прытрымала крок, пайшла павальней, прыглядаючыся на вокны кватэры настаўніка. Вокны свяціліся. Выходзячы, настаўнік забыўся патушыць лямпу. Угледзеўшы настаўніка, ці толькі дагадваючыся аб тым, што гэта ён, жанчына прыбавіла крок, ледзь
падаючыся ў бок Лабановіча. Цёмная постаць, крыху адышоўшыся, павярнула назад і накіравалася да настаўніка. «Вам, мусіць, не весела аднаму?» – спытала жанчына ціхім, глыбокім маладым голасам, у якім чуўся нейкі прывабны смех. Лабановіч пачуў, што галава яго закружылася, як бы ад хмелю, а ў крыві па ўсім целе нібы прабеглі іскры. Ён быў ужо крыху папярэджаны, ведаў, што па глухіх вёсках Палесся у звязку з так званаю культураю сустракаліся такія маладзіцы, якія набіваліся самі на кампанію. Цэлы віхор розных пачуванняў пранёсся ў маладым хлопцу, але ён перамог сябе і груба адказаў: «Ці не думаеш ты, што мне было б весела з табою?» Маладзіца, відаць, не чакала такога адказу. Яе жаночае самалюбства было моцна абражана гэтым грубым адказам і балюча ўшчымлена, але яна не паказала гэтага. «Хіба ж вы святы? Або калека? Вы, можа, думаеце, што я ішла дзеля таго, каб вас развясельваць?» Лабановіч, раз стаўшы на пэўны грунт і пачуўшы сябе таксама ўколатым, ужо не мог змяніць тон і лінію паводзін і ў нейкай злосці, трасучыся, сказаў: «Няма чаго тут табе паказваць зубы, бо я іх все роўна не бачу і бачыць не хачу». Лабановіч чуў, што ён гатоў падскочыць да гэтай спакусніцы, каб пагнаць яе ў шыю. Таксама не ручаўся ён і за іншы вынік, і каб быць далей ад спакусы і захаваць чыстым сваё імя як настаўніка, ён борздымі крокамі пайшоў праз вуліцу, накіроўваючыся ў той бок, дзе была старая карчма, якраз па дарозе ў сельцо. Маладзіца хіхікнула ўслед, і да яго даляцелі словы: «Это мужчына? Ад бабы уцёк, недоносак! Стоптаны лапаць!» Настаўнік ішоў і тросся, як у хвэбры, бо ўся гэта праява яго дужа ўсхвалявала. Як толькі ўлеглася абурэнне, ён пачынаў каяцца ў сваёй грубасці з гэтай незнаёмай жанчынай. Хіба яна вінавата, што яе зрабілі такою, розныя прахвосты, пацяробкі культуры? Хіба нельга было б ухіліцца ад яе больш далікатным спосабам, растлумачыўшы ёй усю гразь, увесь бруд гэтага лёгкага заработку? Цяпер яна смяецца і не сціскаецца ў розных мянушках па яго адрасу. І мае права, бо гэта права дала яго грубасць. Ну што ж, на другі раз трэба быць больш уважлівым да чалавека, хто б ён ні быў. Так, разважаючы, дайшоў ён да карчмы, што была пабудавана яшчэ у даўнейшыя часы, тады, калі аб манапольках нікому не снілася. Цяпер гэта карчма дажывала разам са сваім гаспадаром, старым Абрамам, апошнія дні. Не было патрэбы адбудоўваць карчму, і не было каму заступіць месца старога шынкара. Сыноў Абрам не меў, а дочкі павыходзілі замуж. Лабановіч кожны раз, праходзячы тут, мімаволі зварачаў увагу на гэта месца і на гэту заняпалую карчму з пакрыўленымі сценамі і пагнутым дахам. І тое і другое, як нельга лепей, стасавалася адно з другім. Месца было глухое і пустое, і кожны раз выклікала ў настаўніка адно і тое пачуванне. І пакідала адно і тое ўражанне. З чаго яно складалася, якая была яго сутнасць, выявіць і вызначыць было вельмі трудна, але вынікала гэтае ўражанне, відаць, таму, што ў самой мясціне было нешта варожае, непрыветнае і смутнае па сваім характары. Цікава і тое, што ніхто з сялян не будаваўся тут, нягледзячы на ўсе выгады гэтага месца.
Старая карчма і яе гаспадар як бы адной нагой ступалі ўжо на край магілы, а гэта разам усё ўзятае хіліла думку настаўніка да заключэння, што на свеце ёсць нейкія розныя пачаткі жыцця. Адны з гэтых пачаткаў вызначаюцца ў бясконцых формах жывых арганізмаў, а другія адбіліся ў так званай нежывой прыродзе. Але пакуль такія пачаткі не асочаны і не даследаваны, як мае быць, яны і не паддаюцца нашаму разуменню, яно жывуць у нашых пачуваннях. Пачуванне ж ёсць папярэднік розуму у доследах і вызначэннях сутнасці рэчаў. Мінуўшы старую карчму, Лабановіч прыпомніў фразу, якая зляцела з языка, калі ён выходзіў з кухні. «Іду, бабка, лавіць таго чорта, што твайго Міхалку напалохаў». Якраз гэта і было месца, дзе, па словах бабкі, Міхалку налучыла тое здарэнне, пасля якога ён ледзь не памёр. Паставіўшы ўсё гэта ў звязак з тым фактам, што ён прыйшоў именно сюды, не маючы гэтага ў мыслях, Лабановіч здзівіўся і зацікавіўся. Куды ж я іду і чаго іду? Спытаў ён сябе і спыніўся, азірнуўшыся вакол. Было ціха, глуха і пуста, і толькі ў карчме быў відзен агонь. Лабановіч мімаволі пачуў нейкі страх. Яму прыпомнілася апавяданне бабкі, разумеецца, гэта глупства, Міхалку мог напалохаць які-небудзь дзяцюк, помсцячы за дзяўчыну, да якой хадзіў Міхалка. Але цікава наогул, скуль бяруцца гэтыя страхі? Вось ён, настаўнік, не мае веры, што ёсць нейкая таемная варожая сіла, існуючая незалежна ад чалавека, але ён чуе ўплыў на сабе нейкага страху. Калі ён прыйдзе сюды ў дзень, гэтага ўплыву не будзе. Вся справа ў тым, што і другая ноч закрывае сваім змрокам яшчэ многа пытанняў, якія стаяць у звязку з псіхічнымі праяўленнямі чалавечага жыцця. Нягледзячы на ўсе гэтыя разважанні, Лабановіч чуў, што яму страшна, што яму бракуе сілы павесці змаганне з гэтым страхам. Пакліч да сябе нячыстую сілу. Казала яму нейкая думка, але настаўнік прыкінуўся, што не чуе голасу гэтай думкі і разам з гэтым пачуваў яшчэ большую жудасць. Калі ў цябе не хапае на гэта смеласці, прыслухайся, ты штось пачуеш. Прывязалася да яго гэта думка. Ну што ж, прамовіў сабе Лабановіч, буду слухаць. І ён унікліва стаў прыслухоўвацца. Тая ж самая ціш, тая ж глушыня. Чэрці, чэрці, пакажыцеся! Паклікаў ён і зноў стаў прыслухоўвацца. Всё было ціха, ніхто не аклікаўся, ніхто не паказваўся. Нервы настаўніка былі моцна напружаны, і ён чуў, што калі саступіць з нейкага пункта, на якім ён ледзь-ледзь трымаўся, то пападзе ў поўную абладу страхаў і пусціцца ўцякаць з гэтага месца. Ён павярнуў назад да карчмы і пайшоў, прыбаўляючы кроку. Каля карчмы затрымаўся, падумаў і павярнуў да старога Абрама. Там ён прысеў, папрасіў бутэльку піва і, крыху супакоіўшыся, пайшоў у школу. Напярэдадні Міколы
Сабраўся Лабановіч да свайго сябра Турцевіча і пайшоў на раз'езд. Дзяжурыў якраз Сухавараў. Ён запэўніў настаўніка, што праз паўгадзіны прыйдзе таварны поезд, з якім і можна будзе паехаць. Сухавараў распытаўся, як здароўе панны Ядвісі, як жыве сам настаўнік, як часта бачыцца ён з паненкамі, і тут жа пахваліўся гэтымі днямі, залучыў ён да сябе адну маладзіцу. Лабановіч прыпомніў сваё не вельмі даўняе спатканне на вуліцы з незнаёмай жанчынай, яму стала непрыемна слухаць усю гэтую брудную споведь. Выбачайце, спыніў яго Лабановіч, на што вы ўсё выкладаеце? А хіба вы не любіце слухаць такія рэчы? А што ж тут можа быць цікавага? Чаму? Спытаў Сухавараў і зірнуў на настаўніка сваімі шэрымі памаўзлівымі вачамі з выяўным насмяханнем. Настаўнік у сваю чаргу паглядзеў яму ў вочы. Не падабаўся яму гэты твар самаздаволенага самца і гэтыя адвіслыя мокрыя губы з паднятымі ўгару чорнымі вусікамі. Як вам сказаць, гадасцю гэтай пахваляцца гэтым чалавеку інтэлігентнаму ніяк не прыстала. Эх вы, сарамяжлівая дзяўчына, прамовіў Сухавараў. Тым часам падыходзіў таварны поезд, Сухавараў і настаўнік выйшлі на платформу. Прыпыніўшы поезд, Сухавараў пасадзіў настаўніка ў цяплушку і развітаўся з ім. Лабановіч пачуў сябе лёгка, сядзеў і разважаў аб тым, як спаткае свайго сябра. Як толькі поезд прыйшоў на станцыю, Лабановіч борздзенька выскачыў з цяплушкі, на ўсякі выпадак забег на станцыю, бо магло стацца так, што яго сябар зайшоў туды. Але сябра там не было, і Лабановіч пайшоў да вёскі па чыгунцы. Вечар быў цёмны і ціхі, побач чыгункі стаяў высокі стары лес, таемны, пануры і важны. На станцыі шумеў паравоз ціха і роўна, нібы баючыся парушыць спакой лесу. Абложанае бялявымі хмарамі неба, здавалася, ніжэй навісла над зямлёй, і пухаўныя сняжынкі спакойна падалі на гэты высокі лес і дарогу. Было штось незвычайна прыемнае у руху белых і чысцюткіх пушынак, і так далікатна лажыліся яны на зямлю, на шапку настаўніка. Чулае вуха, здавалася, само прыслухоўвалася да іх ціхусенечкага шолаху, як бы хацела ўцяміць мілую гутарку. Лабановіч ішоў борзда, яму было лёгка, проста хацелася бегчы, ганяцца за гэтымі белымі пушынкамі, нібы яны былі жывымі, або ён сам быў яшчэ дзіця. З правага боку дарогі лес скончыўся, Лабановіч ішоў і ўзіраўся ў цемру, каб не прамінуць гасцінца, бо дзесь тут ён павінен перасекчы чыгунку. А во гэты шлях, вось гэтыя старыя бярозы-прысады, на гасцінцы ў вярсце ад чыгункі стаяла хата казённага лесніка Лукаша. Там змяшчалася школа, дзе жыў і вучыў дзяцей Турсевіч. Лабановіч божда прайшоў гэту вярсту, здалёк убачыўшы сіняваты блеск у акне свайго сябра. Каля самай кватэры ён прыпыніўся, акно збоку вуліцы было завешана просценькаю занавескаю. Турсевіч хадзіў па пакоіку і меў такі выгляд, як бы ён сам сабе пераказваў лекцыю. Лабановіч ціхенька падышоў да аконца, пастукаў пальцам па шыбе і схаваўся. Турсевіч адхіліў занавесачку і, засланіўшыся рукамі ад лямпы, стаў узірацца. Нікога няма. Як толькі ён адышоўся, Лабановіч зноў таемна пастукаў у шкло і борздзенька адскочыў. Турсевіч рашуча падышоў да акна і громка запытаў: «Хто там?» Лабановіч не аклікаўся. «Што за чорт?» – пачуў Лабановіч, нібы сярдзіты голас сябра. Шчакаўшы яшчэ з хвіліну, Лабановіч зноў пастукаў. Турсевіч сярдзіта сарваўся з месца і накіраваўся да дзвярэй.
Лабановіч схаваўся за тоўстую бярозу. Турсевіч прыадчыніў дзверы, ледзь прасунуў галаву і стаў пазіраць. Нідзе нікога няма. Як толькі ён зачыніў дзверы і замкнуў іх на засаўку, Лабановіч скок на ганак. «Хто?» – запытаў Турсевіч, не адчыняючы дзвярэй. «Не скажу», – адказаў Лабановіч. «Эх ты, мядзведь!» – цельшынскі крыкнуў радасна Турсевіч. «Ну ідзі, брат! Ох ты, фрукт гэтакі!» – прамовіў ён, расчыніў насцеж дзверы ў сваю кватэру, каб было відно госцю. Турсевіч крыху адышоўся ад дзвярэй, нарыхтаваўся спаткаць сябра, якому ён вельмі быў рад. Бойкія шэрыя вочы яго так і ўпіліся ў Лабановіча. З іх так і сыпаліся іскры смеху. Разам з тым у іх адбівалася жывая мысль, нейкая станоўкасць і ўпартасць. Лабановіч прыпыніўся каля дзвярэй. Момант сябры азіралі адзін аднаго, а твары іх свяціліся вясёлым смехам. «Няхай не падзе на цябе цень бярозы, пад якою сядзеў грэк», – важна і узвышальна прамовіў Лабановіч. «Ды не апынешся ты ў становішчы сабакі, які сядзіць на плоце», – адказаў гаспадар. Перакінуўшыся жартлівымі прывітаннямі, сябры абняліся і сардэчна пацалаваліся. Турсевіч прыйшоў рух і ўзбуджэнне, трос сябра за плечы, громка смяяўся. «Ну і малайчына! Малайчына, далі Бог! Я, па праўдзе сказаць, і думаў, што ты павінен праведаць мяне. Ну, сядай!» Турсевіч сабраў са стала кнігі, акуратна злажыў іх і палажыў на палічку. У яго пакоі быў самы строгі парадак і чыстата. Вся кватэра яго складалася з аднае клятушкі сялянскай хаты, але ён меў надаць ёй нейкую прытульнасць. Прыводзячы ўсё ў парадак, Турсевіч увесь час вёў размову, закідаў сябра пытаннямі, хапаўся, гаварыў і за сябе, і за сябра. «Ну вось што, Лабуня! Зараз закамандую гаспадыні самавар, будзем сядзець, будзем піць чай і гаварыць. Люблю я, ведаеш, гэтак з прыяцелем за чаем пасядзець. Эх, што ж я, стой, брат!» – спыніў Турсевіч самога сябе. «Мы наўперад закусім. У меня, брат, вельмі слаўнае сала ёсць. Ну, ведаеш, чула душа, што ты прыедзеш. Быў на станцыі, сала купіў. Чакай жа, брат. У нас ёсць зусім іншая музыка. Ха-ха-ха! Такія разумныя рэчы не кожнае вуха пачуе», – адказаў Лабановіч. «Адным словам, галава твая міністэрская. І дазволь мне, вялікі пустэльнічай мой настаўніча, сказаць колькі слоў на гэты выпадак. Валяй!» Лабановіч падняўся са строю важную міну і пачаў. «Люблю я слухаць шум ад таркі, дзяруць картофлю на бліны, у печы піск люблю ад скваркі, прынадна пахнуць мне яны. Няхай злуе айцец духоўны, няхай суліць мне пекла ён, люблю я больш, як звон царкоўны, скаварады, а прыпек звон». «Ха-ха-ха-ха-ха-ха!» – зарагатаў Турсевіч. «Ах ты, багахульнік! Толькі ў Тельшыне можна дадумацца да гэтага. Люблю я больш, як звон царкоўны, скаварады, а прыпек звон. Слухай, лоўка, далі Бог лоўка. Ну, я зараз». Турсевіч выбег у сенцы, а адтуль да гаспадыні з загадам прыгатаваць вячэру і зараз жа вярнуўся. «А ведаеш, Лабанок», – прамовіў Турсевіч, паніждзіўшы голас, «можа б ты выпіў чарку? Мілы ты мой друг, мала таго, што галава твая міністэрская, дык ты яшчэ і чараўнік. Адным словам, кудеснік», – прамовіў Лабановіч. «Чаму ж я не выпіў бы?»
як кажа моя бабка. Ды кажаш, добра было б выпіць, спытаў Турсевіч. А які ж дурань асмеліцца сказаць, што нядобра? Дык няма ж, братка. Твар Лабановіча крыху выцягнуўся. Ха-ха-ха-ха! Аж прысеў Турсевіч ад смеху, потым усхапіўся, не перастаючы смяяцца і паказваючы на сябра пальцам. «Абязвечыў ты мяне гэтым!» – прамовіў Лабановіч, спаўшы з настрою. «Ха! Ну тое ж я кудеснік!» – не пераставаў смяяцца Турсевіч. Ён падышоў да шафіка, пакапаўся ў ім і важна выцягнуў адтуль паўбутэльку. «Не журыся, брат!» – сказаў ён і патрос паўбутэлькай. Пакуль смажыліся скваркі, Турсевіч падгатаваў стол да вячэры. «Што, можа, твая бабка патрапіць так зрабіць?» – спытаў Турсевіч сябра, як толькі Лукашыха прынесла вячэру. «Затое ж моя бабка шаптаць умее. Шаптаць-то яна ўмее, але капусты зварыць не патрапіць. Ведаю твою бабку». Сябры селі за стол, выпілі па чарцы. «Ну, закусвай, брат». Увесь час ішла самая вясёлая, самая жывая беседа. Гаварыў галоўным чынам Турсевіч. У яго была тонкая назіральнасць, і ніводная рыска, тыповая драбніца не хавалася ад яго вока. Апрача гэтага ён меў здольнасць намаляваць і жыва паказаць той ці іншы персанаж. Турсевіча вельмі насмяшыла адно здарэнне на чыгунцы, і аб гэтым апавядаў ён цяпер Лабановічу. Справа датыкалася аднаго кантроля, вельмі адданага служакі, захацелася яму злавіць аднаго старасту на чыгунцы. А стараста, трэба сказаць, быў жулік. Прыпісваў лішніх рабочых, каб іх плату палажыць сабе ў кішэню. Налятае гэты кантроль. Старасты пры рабочых не было, дзесь у будцы сядзеў. Пералічыў кантроль рабочых і хацеў з нячэўку на старасту наляцець, каб праверыць яго кніжку, але выпадкова была тут дачка старасты. Дзяўчына пусцілася ў будку бацьку папярэдзіць, а каб кантроль не здагадаўся, яна бокам дарогі пабегла. Кантролю тут і цюкнула. Ён за дзяўчынаю. Бяжыць уперадзе дзяўчына, узняўшы падола за ёю, як ганчак за зайцам, кантроль чэша. І дабеглі яны да будкі праве адначасна. «Паказвай запісную кніжку!» – загрымеў кантроль да старасты і ніяк духу перавесці не можа. «Я аддам цябе пад суд! Я на вас падам у суд!» – спакойна адказаў стараста. «Бо вы ганяліся за маёю дачкою, хацелі яе згвалціць!» Кантроль вырачыў вочы, як бы яго даўбешкаю агрэлі. І пабачым, каму ад гэтага будзе болей нясмачна, казаў усё так жа спакойна стараста. «Я 10 сведак пастаўлю, і кожны пацвердзіць, чаго вы за дзяўчынаю ганяліся». Сябры скарысталі вясёлы свой настрой для розных смешных успамінаў і далі волю нястрыманаму смеху. «У нас сёння дзень не прапаў дарма, бо ў гэты дзень мы многа смяяліся», – заўважыў Лабановіч. «Ніцшэ вуснамі свайго Заратустры казаў: той дзень, калі вы не смеяцеся, прападае для вас. В такім разе ў нас, брат, многа прападае дзён», – адказаў Турсевіч. «Бывала, ўвосень сядзіш адзін, гэты доўгі вечар. За акно зірнеш цемра, дождж, а кроплі ўсё плюскацяць і плюскацяць пад капяжом, нібы там плача хто, і нейкія асаблівыя думкі пачынаюць валодаць табою. Заўваж, дружа, іменно асаблівыя думкі. Яны выходзяць
як бы не з твайго мозгу, а табе іх насылае нехта, каго няма. Але прысутнасць яго нібы адчуваецца. І вось уб'юцца ў галаву такія думкі, і Бог ведае, аб чым не гамоняць табе. А вось як гэтыя бярозы каля хаты пачнуць шумець. Ведаеш, брат, чалавек, скажам, прывыкае да жывёлы. Гаспадару часта шкада разлучыцца з канём ці з кароўкаю або з сабакам не за тым, што яны для яго карысны, а проста па прывычцы. Але можна прывыкнуць не толькі да жывёлы, а і да дрэва, як я, напрыклад, прывык да гэтых старых бяроз, што стаяць на шляху каля хаты. І вось кажу, калі зашумяць яны сваім голым веццем, то я чую нейкі жаль. Мне здаецца, што яны чагось смуткуюць, аб чымсьці скардзяцца, і што яны таксама нешта пачуваюць. Іменна пачуваюць. І ў такія вечары ужо не засмяешся. І многа ў нас такіх вечароў. Лабановіч уважліва слухаў сябра і зацікавіўся ім. З гэтага боку, з боку такой тонкай чуласці і лёгкага містыцызму, ён бачыў яго першы раз. Дасюль лічачы яго чалавекам пераважна рэалістычнага складу. Твою думку аб бярозах я хацеў бы пашырыць і паглыбіць. Я хачу запытаць у цябе. Ці думаў ты калі-небудзь над тым, або проста, ці кідаўся табе ў вочы той факт, што прырода вакол нас? Я не ведаю, як выказаць маю думку, но што ў яе ёсць нейкае сваё свядомае жыццё. Якое яно? Я не ведаю. Можа, гэта як у мяне, напрыклад, ёсць перажытак дзяцінства. Але і цяпер я ніяк не магу вызваліцца ад гэтага пачуцця, што прырода мае нейкае сваё свядомае жыццё. Ёсць такія мясціны, іх я знаходжу ўсюды, дзе не бываю, да якіх мяне не горне. Я не магу з імі жыцца, прывыкнуць да іх. Я зварачаў увагу на тое, што ёсць такія мясціны, дзе птушкі не хочуць гняздзіцца, спяваць не хочуць, а стараюцца абмінаць іх. Ёсць, брат, штось такое, сказаў Турсевіч. І вось, брат, як пачнеш на адзіноце думаць, чорт ведае, да чаго дадумаешся. Накруціш свае нервы так, што пачынае цябе жудасць пашыбаць. І ўсе гэтыя таямніцы, можа, не больш і не менш, як вынік туга накручаных струн нерваў. Мы прывыклі, дружа, сказаў Турсевіч, адбаярвацца агульнымі фразамі там, дзе наш розум не можа адолець, пераступіць нейкія парожкі, якія адгароджваюць ад яго тое, чаго мы не ведаем. І ў адных выпадках мы гаворым, гэта нервы, у другіх аб гэтым ужо і закон так кажа, значыцца, тут трэба спыніць свой розум, або гэта злучэнне акалічнасцей. Пад такою планетаю радзіўся. Да і многа іншага глупства. І часта які-небудзь незразумелы факт мы тлумачым яшчэ больш незразумелымі злучэннямі слоў і думаем, што сказалі нешта надта разумнае. А другія згаджаюцца з гэтым і здавальняюцца. А між тым усе гэтыя сляпыя агульныя выразы вельмі шкадлівы.
бо яны звязваюць уніклівую думку чалавека, заспакойваюць і закалыхваюць яе, як закалыхваюць крыклівае дзіця, і не даюць ёй ходу там, дзе трэба разгарнуць дзейнасць, каб дашукацца прычыны. І такім чынам праз сям'ю, а потым і пра школу, наш розум прывучаецца пасіўна ўспрымаць такія з'явы, якія далёка не даследжаны і не растлумачаны. Дзяцей часта асякаюць старэйшыя ў сям'і, калі яны прыстаюць за пытаннямі, то вельмі наіўнымі, то часамі занадта замыславатымі, а несвядомыя настаўнікі ў школах таксама забіваюць у вучнях усё тое, што не ўкладаецца ў асадкі падручнікаў або выходзіць за межы знаўства саміх педагогаў. А гэта ўсё разам узятае вядзе да таго, што мы падпадаем пад абладу слоў і не маем волі для пратэсту супраць гвалтоўнасці над нашым розумам. Лабановіч слухаў сябра, згаджаўся з ім, як бы Турсевіч выказваў яго ўласныя думкі. Разам з гэтым і нейкае засмучэнне закрадалася яму ў душу. «Ведаеш, брат, — сказаў ён, — вельмі добра хоць зрэдку сустракацца з жывым чалавекам, пагаманіць, адвесці душу. А то жывеш у глушы, дзе жывога слова не пачуеш, жывеш адзін, і думкі розныя бываюць. Мігатнуцца ў тваёй галаве, як цень на зямле ад лёгкай хмаркі, і забудуцца, як бы асуджаныя на зніштажэнне. А гэты дробны клопат штодзённага жыцця, нецікавага, часта пустога і нікчэмнага, прыніжае цябе, выціскае з цябе ўсё больш вартоўнае. І вось цяпер, калі я крыху адышоўся ад свайго цельшына і зірнуў на яго збоку, то гэта глуш, што цікавіла мяне спярша, пачынае здавацца варожаю і наводзіць на мяне нейкае засмучэнне, як бы я ў ёй або яна ва мне чуем непрыяцеля. Чым болей я жыву там, тым больш пачуваю, што затрымацца там на доўгі час у мяне не хопіць сіл». Лабановіч замоўк і задумаўся. Вочы яго сталі нерухлівымі і пазіралі в адзін пункт. Перад ім устаў вобраз панны Ядвісі. «Не, брат, не ведаеш ты, чым мне мілая гэтая глуш. Да я табе пра гэта не скажу», — думаў Лабановіч. Турсевіч, залажыўшы за спіну рукі, хадзіў ад сцяны да сцяны і таксама аб чымсьці думаў. «Так, брат, там цяжка, па сабе ведаю, якая там глуш», — прамовіў Турсевіч. «Вось ты вазьмі. Якія-небудзь 20 вёрст раздзяляе наша месца, якая розніца? Тут зусім іншае, не той выгляд прыроды. Мы заўтра пройдземся, паглядзім. Ніяк, брат, не можна раўняць Слуцчыны з Піншчынаю. І дзеці ў школе не тыя. У іх больш сардэчнасці, больш, ведаеш, гэтай чалавечнасці, а твае палешукі проста звяркі». Далёка за поўнач сядзелі сябры, многа ўсякіх пытанняў было паднята і абмяркована імі. Всё, што думалася на адзіноце, што так ці іначай займала і цікавіла іх, всё гэта выявілася цяпер і давала многа матэрыялу для гаворкі. Але не хапіла і гэтай доўгай ночы, каб пагаварыць пра ўсё. «Скажы ты мне, братка Максім, — пытаў сябра Лабановіч, ужо лежачы з ім у пасцелі, — для чаго чалавек на свеце жыве? З некаторага часу мяне цікавіць гэта пытанне. Аб гэтым пытаў я нават і сваю бабку.
Ну, для чаго ж жыве? А чорт яго ведае, для чаго ён жыве, прамовіў Турсевіч. Сябры громка засмяяліся. Тут ужо, брат, нейкая філасофія. І я думаю, што немцу, напрыклад, такое запытанне і ў галаву не прыйдзе. Чаму? Потому што немец чалавек практычны. Вырашэнне ж гэтага пытання не дае ніякага практычнага результату. Значыцца, немец не ведае, чаго ён на свеце жыве, запытаў Лабановіч. Ну, каб такі кілбаснік ды не ведаў. Сябры зноў засмяяліся. Чалавек жыве дзеля добра. Для служэння праўдзе, каб ствараць нейкія вартасці жыцця і каб быць карысным для іншых, сказаў Турсевіч. Гэта, брат, ён так павінен жыць. Але мы бачым, што жывуць людзі зусім не па гэтаму правілу. І пляваць яны хочуць на добро або на нейкую там карыснасць. А справа тут стаіць зусім проста. І ў гэтым сэнсе ёсць толькі адна мерка, якая падыдзе да кожнага. Жыве чалавек для таго, каб у жыцці як можна болей вывудзіць карыснага і прыемнага для сябе. Пастой, брат, ты, здаецца, нясеш нейкую ерась. Што ж па-твойму? Ну што, па-твойму, вывучвае які-небудзь праўдзівы хрысціянін, што адрокся ад зямлі з усімі яе дарамі і дабротамі і ідзе ад людзей, каб заставацца на адзіноце з Богом. Як прыложыш ты да яго сваю мерку? О, хрысціяне народ вельмі змыслы, і да іх яшчэ дакладней прыстае гэта мерка. Яны, бачыш, маюць вельмі шпаркі разгон і шырока расчыненую губу. Іх не задавальняе зямля. І наогул гэты свет, хоць і зямлёй яны таксама не грэбуюць. Ім давай рай, вечнае збавенне, бясконцую радасць і дабрабыт. А на сваё жыццё на зямлі яны пазіраюць як на спосаб латвей дастасавацца да банкету на тым свеце. Ай, ты занадта агаліў сэнс жыцця, сказаў Турсевіч, і тым самым зневажаеш чалавека. Ёсць людзі, што жывуць ідэямі агульнага добра. За свае ідэі яны ідуць у астрогі, на высылкі. За гэтыя ідэі іх крыжавалі, давалі атруту, палілі на кастрах. Не, тут ёсць нешта большае, чым асабістая выгада і вывучванне карысці для сябе. І не можна выводзіць з аднаго прынцыпу дзейнасць якога-небудзь жуліка і дзейнасць чалавека, што працуе ўсё жыццё для іншых. Гэта толькі здаецца так на першы погляд, стаяў на сваім Лабановіч, а прынцып адзін для ўсіх. Справа толькі ў тым, якія ўжываць спосабы, якімі дарогамі ісці і як разумець гэты прынцып. Але каго ты не возьмеш? Ці то будзе вучоны, які вышуквае новыя законы жыцця і пракладае новыя дарогі, ці які-небудзь выдумшчык Эдысон, ці паэт, ці мастак, ці прапаведнік новага вучэння, ці самаахвярны дзеяч, вечны служка, выключна для другіх. Все яны выходзяць з таго ж самага прынцыпу. Не трэба толькі змешваць мэту з тымі дарогамі, якімі гэтая мэта дасягаецца. А ўсё ж такі я з табою... Не згаджаюся, адказаў Турсевіч. А калі ж у спрэчках згаджаюцца? Згодзішся, як аб гэтым добра падумаеш. А цяпер... давай хіба спаць, бо, здаецца, пачало ўжо развідняцца. Шырокі гасцінец двума радамі старых бяроз збягаў з горкі раўнюсенечкаю сценкаю кудысь на захад, і чым далей, тым, здавалася, гусцей стаялі гэтыя развіслыя тоўстыя дрэвы, всё болей і болей зніжаліся яны,
а потым зліваліся ў адзін шнур і замыкаліся з сабою самімі, як бы ўпіраліся ў лес і хаваліся за лінію небасхілу. Ёсць штось незвычайна прыгожае у гэтых прывольных старасвецкіх шляхах Беларусі. Шырока і размашыста пралягаюць яны ад вёскі да вёскі, ад мястэчак да гарадоў, злучаючы паветы, губерні і цэлыя краіны. Колькі хараства і чароўнага прывабу ў сініх іх далях, колькі новых малюнкаў, свежых матываў і таемных здарэнняў абяцаюць яны вачам і сэрцу падарожнага, з якой незвычайнай сілай парываюць яны да сябе і як моцна дакранаюцца да струн душы. Якая ж сіла заложана ў гэтых прасторах неабнімных родных шляхоў, якую ўладу маюць яны над табою, неспакойны, вечна заклапочаны падарожны. Ці не гэта нікім не выказаная казка іх, якая складалася доўгімі вякамі і запісвалася агнявымі літарамі людское крыўды ў сэрцах мільёнаў падарожных, што ішлі і ехалі па гэтых шляхах і думалі свае думкі? Ці не ён, гэты летапіс часаў, так глыбока западае ў тваю душу, каб адбіцца ў ёй, знайсці свой пэўны вобраз і форму, і грознаю маланкаю жахнуць цёмную ноч няволі, што звісла над краем? А можа, это таемная страшная бясконцасць блукання па свеце, дзе трудна вызначыць пачатак і канец, сімваламі якіх з'яўляюцца гэтыя шляхі, авявае душу тваю невыразным хваляваннем і кліча яе зліцца з бескрайнасцю зямлі? Ці то няясны адбітак вечнага нездавалення людскога, таемны покліч да шукання іншых форм жыцця, несвядомае імкненне да лепшае долі? Ці то парыванне душы разбіць нейкія граніцы і вырвацца на бязмежныя прасторы яшчэ нідзе не існуючай волі? Эх, шляхі, родныя шляхі, хто перакажа нам вашы казкі, разгадае думкі, назбіраныя і напісаныя часамі на камлях вашых прысад? Зірні, ты зірні, якое гэта прыгоства, казаў Турсевіч сябру, паказваючы з ганка свае кватэры на роўны шлях і на ўвесь малюнак, што раскрываўся перад імі. Які разгон, які прастор, які вясёлы тон малюнка, і колькі ў ім разнастайнасці. А вось гэтыя бярозы каля мае хаты, паглядзі, якія яны слаўныя. Я аднаго не разумею, сказаў Лабановіч, любоўна агледзеўшы краявід. У нас столькі прыгоства, столькі багацця форм і фарбаў, і край наш вялікі і разнастайны, а мы не бачым, не хочам гэтага бачыць. Аб нашым краі злажыўся погляд, як аб краі бедным, заняпалым. І нідзе ты ў падручніках геаграфіі не знойдзеш больш-менш сталага апісання Беларусі. Што такое наша Беларусь? А гэта, бачыш, заходняя акраіна Расіі. Чым яна слаўная? Нічым. Вось балоты ёсць, ды яшчэ на ўвесь свет вядомая хвароба каўтун. І мы з гэтым легкадумна згаджаемся. Мы ўсё гэта прымаем на веру, бо, як ты сказаў праўду, над намі пануе шаблон. Шаблон пустых слоў, пустыя фразы, чужыя формы думак і чужы змест іх. Выходзячы з гэтага, мы адварочваемся ад свайго роднага, не шануем яго, мы стыдаемся яго. Слова «стыдаемся» Лабановіч прамовіў з націскам, пры гэтым выраз яго твару змяніўся, а ў вачах загарэўся агеньчык нейкай злосці.
У ім абудзіўся цяпер, хутчэй інстынктыўна, чым свядома, пратэст супраць зневажання і прыгнечання правоў народа. І ён, як сын гэтага народа, з якім чуў цесную сувязь, стаў на абарону яго правоў. Кожны народ мае свой гонар. Англічанін перад усім светам горда вызначае: я англічанін. Тое самае скажа француз, немец, аўстрыец, расеец і іншыя прадстаўнікі другіх нацый. А мы, беларусы, не адважваемся прызнацца ў тым, што мы беларусы. Бо на галаву беларускага народа, як вядома, многа выліта памыяў. Годнасць яго прыніжана, і мова яго асмеяна, у яго няма імя, няма твару. З гэтага вынікае тое, што беларус-інтэлігент адмяжоўваецца не толькі ад свайго народа, але і ад бацькоў сваіх. Мы ведаем такое здарэнне з адным нашым знаёмым настаўнікам, да якога прыехала з дому матка. У яго былі госці, ён пры гасцях не пасмеў пазнаць свае мацері. Ідзі ты, кажа, кабетка, на кухню, там цябе накормяць. Гэта свінства, адклікнуўся Турсевіч і плюнуў з нейкай агідаю. Баяўся мужиком здацца і выявіў сваё поўнае хамства. Сябры некаторы час ішлі між прысад, а потым звярнулі на дарожку, гладка ўезджаную сялянскімі санямі, і пайшлі ў бок чыгункі. «Я хачу паказаць табе даўнейшыя могілкі», – сказаў Турсевіч і павёў сябра ў невялічкі лясок на ўзгорку недалёка ад дарогі. Дзе-нідзе на гэтых могілках тырчалі рэшткі крыжоў, панура нахіленых над зямлёю, і невялічкія гарбкі, закрытыя снегам. Між высокіх дрэў стаяла дзярвяная каплічка з пабітымі вокнамі. Яна была пабудавана ў асобым стылі і мела арыгінальны выгляд. Яшчэ і цяпер па глухіх кутках Случчыны, напэўна, захаваліся такія каплічкі. Каплічка, здавалася, ледзь-ледзь ліпела і гатова была кожную мінуту разваліцца. Дзярвяны дашок яе прагніў і зяўраў чорнымі дзіркамі. Ухапіўшыся за выступ падваконня, Лабановіч зазірнуў сярэдзіну каплічкі. З палотнішчаў старых абразоў на яго глянулі строгія, хоць і выцвіўшыя твары святых. Усярэдзіне каплічка мела яшчэ досыць свежы выгляд, але ўсё ў ёй было пахмурным і страшным, і самі сцены, здавалася, сурова пыталі: «Чаго табе трэба тут, пустацікавец? Якое ты маеш права парушаць спакой гэтае святыні?» «Каб я ўмеў маляваць, — сказаў Лабановіч, — я перанёс бы яе на паперы». «Цікавая каплічка, — згадзіўся і Турсевіч. Вось я і прывёў цябе сюды, каб паказаць яе. І ведаеш, якое было тут нядаўна здарэнне? Адзін тутэйшы абывацель шляхты быў на паляванні. Сабака выгнаў ліса. Ліс схаваўся пад алтар каплічкі. Паляўнічы пачаў капацца і забіў ліска. Аб гэтым даведаўся бацюшка. Падаў на суд за абразу святыні. Адным словам, завязалася цэлая громкая справа. А ведаеш, і мне ж не шкада, што гэтага паляўнічага на суд падалі, адказаў Лабановіч. Разумеецца, справа тут не ходзіць аб абразе, але сам па сабе гэты выпадак моцна скрабе сэрца. Бедны звярок думаў знайсці сабе тут ратунак. Сябры моўчкі ішлі з могілак. Відаць было, што кожнага паасобку
займалі свае думкі. Лабановіч чуў нейкае засмучэнне, неспакой. Яго штось не здавальняла і кудысь цягнула. Магла быць тут прычынай тая акалічнасць, што, як яму здавалася, Турсевіч лепей вёў сваю школьную працу, і наогул яго школа рабіла ўражанне больш паспяховай школы. А можа, таксама мела значэнне іх скорая разлука, бо цяпер яны ішлі на станцыю, адкуль ён мусіць паехаць сваю глуш. «Што, брат, прыціх?» – запытаў яго Турсевіч. «Чаго зажурыўся?» «Не заўсёды ж і вясёлым быць», – адказаў Лабановіч. «Ведаеш, брат, я пабачыў тваю школу, твае заняткі. То моя школа ў параўнанні з тваёю нікуды не гадзіцца». Засмяяўся Турсевіч. «Ніколі твая школа не будзе адставаць, раз ты ёю так моцна цікавішся і прымаеш блізка да сэрца. Это ў цябе яшчэ з непрывычкі, з першага года. А я пераконан, што твая школа шмат лепш стаіць за многія». «Што я табе хацеў сказаць?» – прамовіў Лабановіч. «Давай вясною, як скончацца заняткі ў школах, паходзім па Беларусі. Азнаёмімся з ёю бліжэй. А свае назіранні запішам, збяром багаты матэрыял. Прыцягнем яшчэ ў сваю кампанію якога-небудзь фатографа, здымкаў цікавых наробім. Апрача смеху, ну? Гэты план, разумеецца, распрацаваць трэба, я толькі думку падаю. А што ты думаеш? Это было б цікава. О, аб гэтым, брат, трэба падумаць сур'ёзнае і права». «Ты ведаеш», – падхапіў Лабановіч, пачуўшы падтрыманне сябра, «это была б цікавейшая рэч, а? Мы пабышлі шмат школ, бліжэй пазнаёміліся б з настаўніцтвам, абудзілі б цікавасць да свайго краю. А самае важнае, мы раскатурхалі б соннае балота нашага настаўніцтва. Бо жыць так, як жывём, мы адарваны адзін ад аднаго, жыць без жывой ідэі, ведаць адну толькі цесную школу і траціць час на карты і папойкі, што звычайна робіць наш брат. Ну так жа жыць нельга. Бо для гэтага трэба нам перад задушыць у сабе голас сумлення, голас доўгу перад народам. Вучыцца нам трэба, брат. Яшчэ, ой, трэба многа вучыцца», – зазначыў Турсевіч. «Я, напрыклад, думаю, ў інстытут падавацца. Я чую, што трэба вучыцца. Але сэрца маё ніяк не ляжыць да інстытута. Бо што такое інстытут? Это тая ж самая казарма-семінарыя. Розніца толькі ў тым, што інстытут канчаткова заб'е ўсё яшчэ больш-менш жывое у нашай душы, чаго не забіла семінарыя, і з настаўніка зробіць сухога кашчэя чыноўніка». Лабановіч у глыбі душы пачуў нейкую непрыязнь да сябра, бо, як яму здалося, Турсевіч штось задумаў, нязгоднае з тымі поглядамі, у якіх, як увесь час лічыў Лабановіч, яны не разыходзяцца. І ўжо да самае станцыі сябры ішлі моўчкі, замкнёныя ў сабе саміх. Развіталіся яны сардэчна. «Не забывай жа мяне», – сказаў на развітанне Турсевіч. «Цяпер, брат, твая чарга даведацца свайго старога месца і старога прыяцеля», – адказаў Лабановіч. «Ну, як жа вам, панічок, гасцілася?» – пытала бабка Лабановіч. «Ой, бабка, добра гасцілася. Было што піты і есты, але прынукі не было», – адказаў настаўнік на паляшуцкі лад. «У мяне, панічок, капуста ад абеду засталася. Можа, вы хлебанулі б крыху?» «Не, бабка, есці я не хачу. То, мусіць, вас той паніч добра частаваў». «А як жа, бабка, дзякаваць Богу, пачаставаў на славу». «Ну, то і добра, панічок». Да бабкі хтось прыйшоў.
Яна зараз жа выйшла ў кухню, а Лабановіч сеў за вучнёўскія сшыткі. Перагледзеўшы, палажыў іх на месца і колькі разоў прайшоўся па пакоіку. Усе гэтыя часы ён чуў, што яму як бы чагось не стае. Чаго? Рэч вядомая, яму трэба пабачыць панну Ядвісю. Не, это не так, яму проста хочацца пабачыць яе. Якая ж тут патрэба? Хіба ён мае сказаць ёй што? А чаму ж не мае? Ці ж гэта не была праўда, каб ён прыйшоў і сказаў да яе: «Я прыйшоў да цябе, бо хачу бачыць цябе, хачу чуць твой голас, ён гучыць для мяне як вясна, хачу пачуць твой смех, бо ён як промень сонца асвятляе мне душу, я прыйшоў да цябе, бо прывяло мяне сэрца». Ай, не, дудкі, брат, ты гэта не пасмееш сказаць ёй. Так можа сказаць сухавараў, бо ў яго словы не ад сэрца, і ні да чога яны не абавязваюць яго. Думаў Лабановіч. Чым меней думаць, тым лепей, проста захацеў пайсці і пайду. Хвіліну ці дзве чакаўшы, Лабановіч хутка перакінуўся на двор пана Падлоўчага цераз невысокі плот, які адгароджваў двор школы ад двара Падлоўчага, і пастукаў у дзверы. Ніхто не ішоў адчыняць. Або не чулі стуку, або не было дома. Ён пастукаў мацней. Зараз жа пачуліся чыесь крокі, дзверы бразнулі і адчыніліся. «Ёсць хто дома?» – спытаў настаўнік служанку пана Падлоўчага. Пан з паняю паехалі ў Хатовічы, дома паненкі і чэсць. «Проша, проша!» – падбегла Габрынька і папрасіла Лабановіча заходзіць далей. Маленькая жвавая смугляўка здавалася вельмі рада госцю. Жывыя і бойкія вочкі так і свяціліся радасцю. «Калі ласка, проша да пакоя!» Габрынька ўзяла лямпу і павяла госця ў прасторны пакой. «Сядайце, калі ласка». «Я, можа, не ў час зайшоў да вас і пашкодзіў вам у рабоце?» – запытаўся Лабановіч. «Барані Божа, якая ж у нас работа? Вы так рэдка да нас заходзіце, што маю права часамі спыніць вашу работу, асабліва калі яна непрыемная. Работы, пане настаўніку, ніколі не пераробіш». «О, это правда. Ці не можна ведаць, якая праўда?» Вясёлым маладым голасам прамовіла панна Ядвіся, падыходзячы да настаўніка. «Добры вечар, пане Лабановіч». Ядвіся падала руку, скінула на настаўніка свае чыстыя цёмныя вочы і затрымала на ім свой погляд, як бы што ж чытаючы на яго твары. «Што ж гэта вас не відаць нідзе?» – прамовіла она. «І да нас не заходзіце? Каб я да вас часта заходзіў, то, напэўна, не заўважыў бы, як вы пахарашэлі», – смеючыся адказаў Лабановіч. Ядвіся на міг апусціла вочы. «Цяпер я вас разумею», – сказала яна. «Вы чакалі, покі я не пахарашэю, бо такою, якою вы сустрэлі мяне першыя разы, вам непрыемна было бачыць, правда? А панна Габрыня за гэты час пастарэла», – не адказваючы на пытанню панны Ядвісі, сказаў Лабановіч. «Ну што гэта вы? Як бы раней намовіліся», – запратэставала маленькая Габрынька. «І татка называе мяне старенькую, і вы тое самае кажаце». «А вы мне не адказалі?» – стаяла на сваім Ядвіся. «Я ад вас не адступлюся, покі не адкажаце». «Ну, то ў такім разе я ніколі не адкажу вам. Мне вельмі будзе цяжка, калі вы адступіцеся ад мяне». Ядвіся прыкінулася ўсерджана і нецярпліва тупнула. «З вамі ніяк нельга да праўды дайсці. А вы же я адступлюся, хачу паглядзець, як вам будзе цяжка». Панна Ядвіся адышлася і села на канапку. Лабановіч перайшоў цёмны куток пакоя. «Куды ж вы схаваліся?» – спыталася Габрынька. «Я не хачу, каб ваша сястра бачыла, як мне цяжка». Паненкі заліліся вясёлым смехам,
Панна Ядвіся зняла з лямпы абажур і падышла да Лабановіча. «Покажите, як вам цяжка?» «А цяпер мне зусім лёгка», — смяяўся Лабановіч. «У вас 7 пятніц на тыдні», — сказала Ядвіся і попрасіла яго бліжэй да лямпы. Настаўнікі паненкі селі каля стала. «Дзе ж вы былі, каго вы бачылі за гэты час, покі мы тут старэлі і харашэлі?» — не вытрымала панна Ядвіся, каб не засмяяцца. Лабановіч пазіраў на яе вясёлы і дапраўды пахарашэўшы твар, на гэтыя тонкія прыгожа скругленыя бровы. Яму было прыемна у кампаніі гэтых 2 мілых дзяўчынак. «Перш-наперш прашу прабачэння, што не перадаў вам паклонаў ад Сухаварова і Турсевіча». «Ну, як жыве пан Турсевіч?» «А чаму вы наперад не запыталіся, як жыве Сухавараў?» — запытаў Лабановіч і бачліва паглядзеў на Ядвісю. Ядвіся і Габрыня пераглянуліся, усміхнуўшыся, як відаць, у іх была гутарка аб Сухавараве, і яны знайшлі у ім нешта такое, з чаго цяпер смяяліся. «Вы не чулі, як пан Сухавараў грае на гітары?» — спытала Габрыня, не вытрымала і залілася смехам. Ядвіся стрымлівалася, паглядаючы на настаўніка. А потым яна засмяялася ды так заразліва, што і Лабановіч смяяўся, гледзячы на іх. Нават малы Чэсь, які ўвесь час моўчкі сядзеў каля печы, мусіў смяяцца. «Калі дазволіце, я скажу прычыну вашага смеху». Сёстры адразу перасталі смяяцца. «Ну, скажыце», — разам прамовілі яны. «У вас была гутарка аб Сухавараве, вы зацікавіліся, які выгляд мелі б губы пана Сухаварава ў той час, калі б ён граў на гітары і сам падпяваў бы». Ядвіся апусціла галаву. Зірнуўшы на Габрыньку, яна не магла ўтрымацца ад смеху і дала яму поўную волю. Лабановіч дагадаўся, што правільна зразумеў прычыну іх смеху. «Што, праўда?» «Вы не аматар адгадваць», — адказала Ядвіся. «Всё гэта вы самі выдумалі. Панна Габрыня, напэўна, скажа праўду». Габрыня зірнула на Лабановіча, потым на Ядвісю, дзяўчаты зноў засмяяліся. «Вы праўдзівы ці не?» — нечакана запытала настаўніка Ядвіся. «Чаму вы так пытаецеся?» — здзівіўся крыху Лабановіч, пазіраючы ёй вочы. «Проста мне цікава ведаць. Як бы я вам не адказаў, всё роўна вы не паверыце. А чаму вы думаеце, што я вам не паверу? Каб вы мне паверылі, то, я думаю, вы не пыталіся б у мяне аб праўдзівасці. Але вы не ведаеце, ці веру я вам, ці не. Не ведаеце, ці лічу вас праўдзівым. Мне проста хочацца ад вас пачуць, як вы думаеце пра сябе». «Значыць, вы самі пра мяне ўжо думалі?» — усміхнуўшыся, запытаў настаўнік. Ядвіся крыху замяшалася, і ледзь прыметны румянец выступіў на яе шчоках. «Калі вы спаткаеце чалавека, дык не можаце аб ім не падумаць», — сур'ёзна прамовіла яна. Лабановіч на хвіліну задумаўся. «Прызнацца, я ніколі не цікавіўся гэтым пытаннем. Тут, на палесе, дзе людзей сустракаеш мала, можа, і задумаешся над кожным чалавекам, які не перайдзе перад тваімі вачамі. Але ў горадзе, дзе не паспяваеш больш-менш стала заўважыць твар кожнага стрэчнага, я думаю, што гэта проста немагчыма. Можа, дзе ў мазгах гэты працэс і выяўляецца, але у нашай свядомасці ён дапраўды не адбіваецца». «Я ў гарадах не была», — адказала панна Ядвіся, крыху нахмурыўшыся. «Ах, Ядвіська, што ж гэта мы? І не падзякавалі пану настаўніку за кнігі? Ой, выбачайце, я і забылася.
Вельмі дзякую вам, прамовіла Ядвіся. А вы прачыталі іх? Даўно прачыталі, адказалі дзяўчаты. Я яшчэ прынясу, калі кнігі вам спадабаліся. Служанка прынесла самавар, селі піць чай. Ну, а як жа спадабаліся вам кнігі? Пытаў Лабановіч паненак за чаем. Вельмі цікавыя кнігі, сказала Габрынька. Мы іх чыталі цэлымі вечарамі. Ці гэта ўсё была праўда, што там напісана? Спытала Ядвіся. Кожнае самае праўдзівае апавяданне, разумеецца, не ёсць фатаграфія, але ў яго аснове ляжыць праўда. І кожная звычайная з'ява жыцця, калі ахінуць яе ў прыгожую форму і асвятліць больш-менш яскрава тым ці іншым светапоглядам, і пры гэтым яшчэ вызначыць тыя часта непрыметныя пружыны выяўлення нашай душы, што звычайна не ўлоўліваюцца нашым вокам, можа быць тэмаю для вельмі цікавага апавядання. Хоць бы ўзяць для прыкладу вас. Можна было, каб знайшоўся такі, разумеецца, мастак, цікава напісаць, як у глухім палесі гадаваліся і раслі дзве красуні-сястры. Гэтыя дзяўчаткі хочуць вырвацца на шырокі прастор жыцця, бо іх забівае і губіць гнілое паветра палескіх балот і гразь розных падонкаў культуры. Вось вам аснова апавядання, драмы і чаго хочаце. А ўжо справа самога пісьменніка дадаць тыя ці іншыя завязкі, узяць той ці другі тон, гледзячы па яго здольнасці. Для яго тут расчыняюцца шырокія магчымасці. Хоць бы вы ўжо не смяяліся з нас, пані Лабановіч, адказала панна Ядвіся. Лабановіч звярнуў увагу, што ён закрануў нейкія балючыя струны ў Ядвісі. А вы ўзялі б ды і напісалі аповесць аб дзвюх сёстрах, сказала Габрыня. Напісалі б, што ў іх быў стары сабака-негрусь, у якога заўсёды цяклі з роту сліні. Габрыня не магла гаварыць далей з-за смеху. Гэты смех перайшоў на Ядвісю і Лабановіча, бо негрусь лічыў сваёй патрэбай заўсёды пабрахаць на яго і наогул быў смешнаю псінаю. А я вам чагось не сказала, гаварыла Ядвіся на развітанне настаўніку. Ну, скажыце? Не, скажу другім разам. Гэты вечар прайшоў вельмі хутка. У тую хвіліну, калі Лабановіч вярнуўся ад пана Падлоўчага, гадзіннік якраз збіраўся выбіваць час. Пашумеўшы, паскрыпеўшы, колькі яму было трэба, ён прабіў роўна поўнач. Настаўнік запаліў лямпу, узяў кнігу, ён меў звычай чытаць перад тым, як заснуць. Але з кожнага радка на яго пазірала панна Ядвіся. І чытаў ён зусім механічна, нічога не разумеючы з таго, што чытае, ён проста пераводзіў вочы з радка на радок, ад слова на слова, а думаў пра Ядвісю. Не, з гэтага чытання нічога не выходзіць. Схамянуўшыся, падумаў Лабановіч. Ён закрыў кнігу і колькі хвілін ляжаў нерухліва. Спярша ён чуў, як нейкае задаваленне прыемна запаўняе яго ўсяго. У гэты вечар прымеціў, што панна Ядвіся ім вельмі цікавіцца. Яе акруглыя цёмныя вочы затрымліваліся на ім часта і доўга, то радасныя, то ясна спакойныя, то крыху як бы засмучаныя, і глыбока западалі яму ў самае сэрца, хвалюючы яго. Все словы яе, сказаныя ў гэты вечар, цяпер прымалі асаблівае значэнне, надаваліся мнагазначнымі, яшчэ яскравей выяўлялі вобраз гэтае дзяўчыны і яшчэ з большаю сілай захаплялі маладога настаўніка. Але і другая думка
зараз жа зачала сваю работу ў яго галаве і як бы клікала паглядзець на гэту справу іначай. Калі гэта яшчэ не зусім расцвіўшая краска палюбіць яго з усёю сілай першага кахання і даверыць яму сваё сэрца і маладосць і ўсё сваё жыццё, тады што? І перад ім пачалі вырысоўвацца іншыя вобразы, і думкі яго пайшлі ў другім кірунку. Няўжо ж у яго хопіць адвагі звязаць яе долю з доляю малапрыметнага настаўніка ў гэтай глушы і тым самым адсеч сабе дарогі да далейшага дасягнення тых мэт, якія меў ён на ўвазе. Яго цягнула вольная праца ў невядомых прасторах людскога жыцця. Яму хацелася пашырыць свой кругагляд, набыць тыя веды, якіх яму так бракавала. Яго наогул захапляла і вабіла жыццё з прынаднымі малюнкамі і таемнымі чарамі. І вось на гэтай дарозе ўжо стала адна перашкода. Але ці так гэта? Чаму перашкода? Ці не ёсць гэта адна з тых жыццёвых прыгод, якія аздабляюць жыццё? Не ўсе з'явы жыцця вымагаюць такога падыходу, бо тады яны страчваюць сваё хараство, сваю цэльнасць і вартасць. Да іх трэба падыходзіць проста беспасрэдна, каб так разважала пчала. Яна, можа, і не затрымалася б каля краскі. Не заўсёды можна разважаць над пытаннямі, а што з гэтага выйдзе, чым яно скончыцца? І ці не ёсць ва ўсіх гэтых прыгодах адзнака нейкага закону жыцця, агульнага і прыватнага, які пільна стаіць на варце інтарэсаў жыцця і строга сочыць за тым, каб не парушалася яго раўнаважнасць? Гэтыя думкі крыху закалыхалі і заспакоілі настаўніка, а вобраз Ядвісі так і стаяў уваччу, як бы смеючыся з яго разважанняў. Ад бабкі-старожкі Лабановіч збольшага ведаў сямейнае жыццё пана Падлоўчага. Добрая душа гэтая паненка, казала бабка і ўздыхала. Вся ў матку пайшла. Не даў ёй Бог яшчэ пажыць трошкі, дзетак падгадаваць. Чаго ж яна, бабка, так рана памерла? Пытаў бабку настаўнік. Памерла, панічок, на ўсё воля Божая. Панізіўшы голас, як бы баючыся, каб яе хто не пачуў, бабка казала: ой, панічыку, цяжка ёй жылося з панам. Біў яе пан. Ды як яшчэ біў? У нябожчыцы пані былі пышныя валасы, як распусціць, бывала, чорныя косы, дык ледь не дадолу звісалі. Ой, была жанчына, няхай са святымі супачывае яе душачка. Сама я, панічыку, бачыла, як біў яе раз пан. Узяў за косы, яшчэ на руку накруціў і вёў праз двор у пакоі. А што ён там рабіў ужо ў пакоі, то людзі таго не бачылі. Завошта ж ён біў яе? Ой, панічыку, натура ў пана цяжкая, ой, цяжкая натура. Калі ўжо сунуцца бровы і вусы абвіснуць, ну, тады добра не спадзявайся, як бы на яго што найдзе. А так, чалавек ён някепскі, і пагаварыць любіць, і пашуткуе, і пасмяецца. Папросіш чаго, ніколі не адмовіць. І ведаеце, панічок, часта бедная пані па хатах хавалася, калі узбурыцца пан. А дзеці прыціхнуць, бы тыя птушкі ў гняздзе, калі над імі каршун пралятае. Не даў Бог долі беднай пані. Старэйшай паненцы тады толькі 10-ы гадок пайшоў, а без маткі, панічок, самі ведаеце.
цяжка жыць. Праз год ажаніўся пан другі раз. Добрая пані, што казаць, панічок, але для дзяцей няродная матка. Такія ўмовы сямейнага жыцця балюча адклікаліся на дзецях, асабліва на мяккай натуры панны Ядвісі. Але яна была дзяўчына сукрытая, мела характар замкнёны і не жалілася на сваю долю. Ды і каму тут было жаліцца? Смутак дзяцінства яна глыбока затаіла ў сэрцы, каб аб ім нават не дагадваліся людзі, бо пры ўсёй мяккасці свае натуры панна Ядвіся была гордая дзяўчына. І толькі на адзіноце з сабою давала яна волю сваім невясёлым думкам. Ой, аб чым тады думала яна? А пэўна, былі ў яе тыя ж думкі, што бываюць і ў нявольніка за мураванымі сценамі, якому так прынадна усміхаецца воля. Розніца толькі ў тым, што гэта воля добра вядома яму, тады як жыццё за межамі гэтых панурых лясоў і зацятых у сваёй маўклівасці балот палесся было для Ядвісі яшчэ не зусім ясным і, стала быць, яшчэ больш павабным і прыгожым. Але як бы там ні было, панна Ядвіся часамі бегала на колькі хвілін да старой Мар'і не за тым, каб паскардзіцца на свой смутак, а проста пагутарыць з ёю. Забягала яна ў тыя часы, калі Лабановіч быў на лекцыях, і то ўкрадкам, з усімі перасцярогамі, каб не спаткацца з настаўнікам. Бабка была кабеціна добрая, чулая на чужое гора і ўмела знайсці тыя простыя жывыя словы, што ішлі да душы, гаілі і заспакойвалі яе. Гэтыя пабачэнні доўгі час адбываліся цішком ад настаўніка, і бабка, якая не была яна гаваркая, ніколі не казала аб іх панічу, хоць таксама была моцна аддана яму. Што ж цягнула панну Ядвісю да гэтае простыя кабеціны? Трэба сказаць, што старая паляшучка была бабка добрая, спагадная і сваім простым сэрцам разумела, чаго бракавала маладой дзяўчыне, так рана страціўшай родную матку. Водгук на чужое гора жыў у яе сэрцы, бо і сама яна многа зазнала гэтага гора на сваім вяку, рана застаўшыся ўдавою з малымі дзецьмі. І трэба наогул зазначыць, што ніхто, як простая сялянская душа, не патрапіць так знайсці тыя добрыя словы і выразы, што гаюча ідуць да другой душы, каб уцішыць і заспакоіць яе раны. Скуль жа бяруцца гэтыя сілы, гэтыя уласцівасці душы? Напэўна, з крыніц свайго гора і цяжкага змагання з жыццём за людскія правы, з гэтай цэльнасці наіўнай веры ў справядлівасць расплаты на тым свеце за ўсе пакуты на зямлі. З другога боку, Ядвісе было цікава паслухаць, як вёў сваю работу ў школе настаўнік, як ён часамі пакрыкваў на вучняў, сярдуючы на іх некемлівасць, або праз меру падняты шум, каб потым задзівіць яго пераказамі таго, што рабіў ён у школе і як трымаўся з дзецьмі. А тонкая сцяна між кухняю і школаю дазваляла чуць усё, што рабілася ў школе. Ядвіся часта прыпыняла гутарку са старожкаю і прыслухоўвалася. Як толькі канчалася лекцыя, школа адразу ўздыхала вальней сваім шумам, Ядвіся, даўшы бабцы знак маўчаць, як спуджаная дзікая птушка кідалася ў дзверы і знікала між будынін свайго двара, адкуль часта чуўся яе малады сакавіты голас і звонкая песня. А бабка, гледзячы ёй услед, сама сабе ківала галавою
і смяялася доўгім ціхім смехам. Смешная, вясёлая паненка, зазначала бабка. Апавяданне бабкі аб доме пана Падлоўчага зрабіла моцнае ўражанне на маладога настаўніка. Вобраз пані з чорнымі пышнымі валасамі жыва рысаваўся ў яго ўяўленні, а дапытлівая думка імкнулася ўнікнуць ва ўсе схованыя пружыны гэтае драмы чалавечае душы. І гэта трагедыя людскога жыцця авявала і вобраз пані Ядвісі, атуляла яго нейкай няяснай заслонаю тайнасці цёмнай палескай глушы. Сама гэта глуш усё выяўней прымала своеасаблівы воблік, як нешта само сябе здавальняючае і існуючае сваім уласным жыццём, таемна пераплятаючыся і лучачыся з людскім лёсам. Застаючыся на адзіноце з самім сабою, Лабановіч часта думаў аб Ядвісе. Ён нават размаўляў з ёю у думках. І гэта размова была такая простая, шчырая, мо ішла ад сэрца. Ядвіся так міла і крыху хітравата пазірала на яго і смяялася. Яму самому рабілася так добра і ціха на душы ад гэтай размовы. Ён чуў, што нешта прыемнае уліваецца ў душу і грэе яго сэрца. Але пры спатканні з Ядвісею ён ніколі не выказваў таго, што гаварыў ёй без яе. Не то сарамяжлівасць яшчэ чыстага сэрца, не то нейкая асцярога стрымлівала сказаць ёй усё, што было на душы. У хуткім часе пасля таго, як Лабановіч вярнуўся ад Турсевіча, да яго прыехаў Саханюк. Лабановіч быў моцна здзіўлены, угледзеўшы на парозе высокую сухарлявую фігуру хатовіцкага настаўніка. Перш-наперш ніяк не чакаў яго ў госці, асабліва ў будны дзень. «Здравствуйте!» – прамовіў Саханюк, прычым губы і вочы смяяліся вясёлым смехам. «Што, не чакалі мяне?» – спытаў ён, павітаўшыся з калегам. «Ніяк не чакаў», – здзіўлена адказаў Лабановіч. «Ну, тым прыемней пабачыць вас тут. Заходзьце ж, калі ласка, у кватэру, а я зараз канчаю лекцыі, пушчу хлопцаў на абед. А можа, вам цікава пазнаёміцца з маёй школаю, то будьце ласкавы». Саханюк больш з далікатнасці прайшоўся між вучнёўскіх лавак, заглядаючы на грыфелевыя дошкі і нашыткі вучняў, а потым прыпыніўся каля шафы з кнігамі і слухаў, як калега вёў работу і якія адказы давалі вучні. Лабановіч стараўся не скасавацца перад Саханюком і паказаць сваю школу з найлепшага боку. Запытанні так і сыпаліся адно за другім, а следам за пытаннямі выклікаліся вучні. Яны давалі досыць добрыя адказы. «Можа, паэкзаменуеце маіх вучняў?» – спытаў Лабановіч Саханюка. Саханюк махнуў рукою, даючы гэтым знаць, што ён не мае ніякіх запытанняў. «Схавайце кнігі», – звярнуўся Лабановіч да вучняў. Дзеці борзда пахавалі кнігі і дошкі. «Малітву!» Школа хорам праспявала малітву прад абедам. Шумам рынуліся дзеці на вуліцу і запоўнілі яе сваімі звонкімі галасамі. «Ну, як вам падабаецца моя школа?» «А нічога, добра, вы, відаць, многа працуеце». «Працаваць-то прыходзіцца, толькі мне ўсё здаецца, што ў маёй працы чагось не стае і што я раблю не так, як трэба.
Настаўнікі ўвайшлі ў пакойчык. Плюньце вы на гэта, прамовіў Саханюк. Навучылі чытаць, пісаць і задачы развязваць і шабаш. Вы думаеце, медалёў заслужыце? Або свет гэтым паверніце? Інспектор знойдзе, да чаго прычапіцца. Ну, самым лепшым выпадку падзяку напіша, а дырэкцыя вам 10 рублёў вышле. Але сваё здароўе дажэй. А як вы сваю школу пакінулі? А дзе яна дзенецца, у лес не пабяжыць? Адказаў, смеючыся, Саханюк. Відаць, брат, ты не так сюды прыехаў, падумаў Лабановіч. Мусіць, у вас нейкая важная справа, калі так. Можа, часамі сваты прыехалі да каго? Мяняючы тон размоў, жартліва запытаў яго Лабановіч. А што ж, сватайце, гуляць будзем. Дык бачыце, я кепскі сват, каб часамі з-за дзяўчыны не пасварыліся. Каб з-за дзяўчыны ды яшчэ сварыцца? Ага, ці мала гэтага дабра на свеце, хопіць на наш век. Паміж іншым, вамі цікавіцца адна паненка. Паненка якая? Такая, што ўсё аддай мала? Ну, хто ж такая? Кажа, хацела пазнаёміцца з цельшынскім настаўнікам. Можа, завітанская чараўніца? Яна, калега, яна! Як гэта вы адгадалі? А ў мяне бабка знахарка, я ў яе лекцыі па знахарству бяру. Ай, а ўсё ж такі цікава, чаму вы дагадаліся, што гэта яна? А вельмі проста. Все кавалеры, 7 пар вінных і 7 пар нявінных, і вы ў тым ліку закахаліся ў панну Людмілу. У яе ж галава закружылася ад радасці і дух заняўся. Але яе засмучае адно. Чаму не ўсе кавалеры нясуць падатак яе хараству? Я, калі хочаце, той гарбач у казцы «Царэўна чырвоная краска», які не пакланіўся царэўне. І не буду ёй кланяцца. О, вось вы які, сказаў Саханюк і засмяяўся. А што ж вы думалі? І не пазнаёміцеся з ёю? Ва ўсякім разе сам да яе не пайду. Чаму? Проста не пайду і ўсё. Саханюк гаварыў, часамі смяяўся, але Лабановічу здавалася, што чагось самага галоўнага, якога калега не кажа, бо не можа быць, каб ён прыехаў сюды толькі дзеля таго, каб паведаміць, што дачка каморніка хоча пазнаёміцца з цельшынскім настаўнікам. Выбачайце, я зараз вярнуся. Лабановіч выбег у кухню. На табе, бабка, 50-ку, прынясі гарэлкі. Вы яго, панічок, частавацімеце? Шэптам спыталася бабка. А што? Не варта, панічыку. Это ж ён, панічок, прыехаў гарцы збіраць. Якія гарцы? Сыпку з нашага вопчаства на школу. Каму сыпку? Сабе, панічыку. Бабка, гаворачы гэта, аж сіпала ад абурэння. Лабановіч пазіраў на яе і дзівіўся. Вся гэта справа для яго была незразумелаю, хоць у значнай меры пралівала святло на прыезд Саханюка. Ну, бабка, прынясі гарэлкі, вып'ем, тады, можа, да сэнсу прыйдзем. Бабка сярдзіта накінула на сябе світку, моцна стукнула дзвярамі і накіравалася да Лявона Секача. Лабановіч вярнуўся да госця. Яшчэ нічога не разумеючы, ён зірнуў на Саханюка. Ведаеце, што кажа моя бабка? Быццам вы прыехалі збіраць нейкую сыпку. А? Ну, то што вы на гэта скажаце? Саханюк апусціў вочы, як бы пачуўшы нейкую нялоўкасць, а потым ускінуў іх на калегу. Так. Мне належыць сыпка ад вашага сяла, прамовіў ён. Вы не жартуеце, здзівіўся Лабановіч. Не, кажу зусім сур'ёзна.
Лабанович так і паехаў ад смеху. Саханюк пазіраў на калегу, таксама усміхаючыся. «Што вы знаходзіце тут смешнага?» – спытаў ён. «Ну як жа не смяяцца? Вы прыехалі да мяне адбіраць мой хлеб. Я буду вучыць, а вы толькі будете гарцы браць. Чакайце!» – загарачыўся Саханюк. «На валасным сходзе была зроблена пастанова, каб на хатовіцкую школу давалі сыпку. Ад вашага села мне належыць 12 пудоў 30 фунтаў жыта. Ну, я маю поўнае права ўзяць сваё». «Выбачайце, а калі была зроблена такая пастанова? Напэўна, тады, калі Тельшына не мела свае школы. А раз гэта школа цяпер ёсць, то было б па меншай меры смешна браць сыпку ад свае школы і даваць у чужую. І наогул, гэта справа такая простая і відавочная, што і дзіця зразумее ўсю недарэчнасць вашага дамагання». Саханюк ніколечкі не пакрыўдзіўся. «Я грунтуюся на цыркулярах дырэкцыі народных вучылішчаў, які зазначае, што раз была пастанова валаснога сходу даваць сыпку, дык ваша вёска не мае права яе адабраць. Вось чаму я і прыехаў забраць эту сыпку». «Але вы яе не атрымаеце». «Вазьму». Не возьмеце». Колькі хвілін Лабанович узіраўся ў Саханюка, Саханюк таксама глядзеў на калегу, у яго жаўтаватых вачах блукаў нявінны смех. «Ведаеце што?» – прамовіў Лабанович. «Мне не шкада гэтыя сыпкі, бог з ёю. Аднак калі пайшло ўжо на рызыку, магу вас не толькі запэўніць, але і перазапэўніць, што вы адгэтуль не возьмеце ні аднюсенькага зярнятка». «Ну, пабачым», – сказаў Саханюк. «Нічога вы не пабачыце». У самы разгар спрэчкі рыпнулі дзверы з кухні, старожка прасунула галаву. «Вось, панічыку, вам грошы нідзе не дастала, была і ў Лявона, і ў Губаровых няма. Ну, то давай будзем абедаць». Саханюк адмовіўся абедаць. Ён прыехаў сюды з Дубейкам і ўмовіўся з ім па дарозе заехаць на пачастунак. Куды? Саханюк не сказаў. Цяпер жа ён мусіць ехаць, бо Дубейка ў старасты яго, напэўна, ўжо чакае. Саханюк развітаўся з калегам, заклікаючы яго да сябе ў госці. «Дзякую», – сказаў Лабанович, «але, калега, майце на ўвазе, што сыпкі вы не атрымаеце». «Буду судзіцца», – не адступаўся Саханюк. «Вось прыеду і земскаму жалабу падам на вашага старасту». Пад вечар таго ж самага дня стараста сабраў гарцы і прывёз іх Лабановичу. «Што, панічок, звар'яцеў ён ці што? Як то мы аддамо яму сыпку, калі ў нас ёсць свой настаўнік?» У старасты быў важны начальніцкі выгляд і пачуццё выпаўненага абавязку перад школай і настаўнікам. «Хоць бы ён пасаромеўся», – абурліва гаварыла бабка. «Як гэта можна забраць сыпку з чужое школы?» Бабка была зацікаўлена ў гэтай сыпцы, бо і ёй належала некаторая частка гарцаў. Панна Ядвіся была ў незвычайна вясёлым настроі. Яна і малая Габрынька пойдуць заўтра на раз'езд, сядуць на машыну і паедуць у госці. У Гарадзеншчыне ў іх былі сваякі, і татка дазволіў паехаць туды тыдні на 2 пагасцяваць. Габрынька кружылася каля мачыхі, жартавала, смяялася такім вясёлым дзіцячым смехам, што нават пераважна
Смутная і заклапочаная пані Падлоўчая не магла захаваць свой звычайны настрой і таксама смяялася. Адстань, адстань, ты ўжо не дзіця. Пані Падлоўчай, здавалася, было крыху нелоўка, што панна Габрынька так дурэе пры чужым чалавеку. А гэты чужы чалавек быў Лабановіч, але Габрынька не зварачала на гэта ўвагі. Яна выдумала каротенькі вершык і раз-пораз дэкламавала яго сваёй мачысе. «Мама так аслічна, слепа, дыхавічна». «Ох, распуста!» — ківала галавою пані Падлоўчая, зварачаючыся да настаўніка. «Я буду пісьменніцай, хачу напісаць аповесць, як на Палессі жылі дзве прыгожыя краскі панны, і што з гэтага выйшла?» — смяялася Габрынька. «А што ж з гэтага выйшла?» — пацікавіўся Лабановіч. «Выйшла тое, чаго ніхто не спадзяваўся. Гэтыя дзве красуні пакахалі аднаго маладога паніча і кінуліся яму на шыю, а ён небарака з гора пайшоў і ўтапіўся ў целяшовым дубе». «Габрынька, устыдься!» — прамовіла пані Падлоўчая. А Габрынька ўсё хадзіла ад смеху. Таксама смяялася і панна Ядвіся, крыху засаромеўшыся такой непасрэднасці, прастаты і смеласці жартаў свае сястры. «У вас, як бачна, ёсць здольнасці пісьменніцы», — смяяўся і Лабановіч. «Але чаго ж ён, гэты ваш паніч, тапіцца пайшоў?» Габрынька хітра зірнула на сястру, Ядвіся відавочна зацікавілася яе жартам і, смеючыся, адказала за сястру: «Мусіць, той паніч спалохаўся свайго шчасця». Немаведама чаго сёстры пераглядаліся, перасмейваліся. Проста ім было весела. Іх цешыла і радавала гэта паездка, змена ўражанняў, новыя месцы, новыя знаёмствы. Лабановіч пачуў нейкае засмучэнне. Скуль яно? Ён не ведаў і сам. Ці не з таго, што панна Ядвіся так радуецца? Як відаць, яе нішто не прымацоўвала тут, ніхто не цікавіў. Яна з лёгкім сэрцам гатова была змяняць гэту глуш Палесся на кожнае новае месца, бо сэрца яе было вольнае, а можа, шукала другога сэрца, каб забіцца яму ў адзін тон, а можа, гэта сэрца было ўжо там? І пачуванне адзіноты закралася ў душу настаўніка. Ён тут чужы і лішні, і смешнымі цяпер здаліся тыя думкі, якія яшчэ так нядаўна цешылі яго маладое сэрца. Пані Падлоўчая выйшла. У пакоі засталіся адны дзяўчаты. Каля печы пад канапаю ляжаў стары негрусь і зрэдку павільваў хвастом, калі міма яго праходзіла панна Ядвіся. «Я ні разу не бачыў вас у такім добрым гуморы», — сказаў да яе Лабановіч. «Вы сёння такая вясёлая, як ніколі. А вы хацелі, каб я плакала?» — спытала яна. «Не, я гэтага зусім не хацеў бы. Але, як я заўважаю, у вас тут няма нічога такога, аб чым вы маглі б пашкадаваць? І калі б вам напаткалася такое здарэнне, што вы маглі б ніколі сюды не варочацца, вы і ніколечкі аб гэтым не пашкадавалі б?» «О, не», — прамовіла панна Ядвіся. На хвілінку яна як бы аб чымсьці задумалася. Твар яе стаў сур'ёзны, але ў момант вока выраз яе перамяніўся, уваччу забліскалі іскаркі смяшлівасці і хітрасці. «О, не, вы памыляецеся», — сказала яна. «У мяне тут ёсць нехта такі, каго мне вельмі цяжка пакінуць, і аб кім вельмі непакоіцца маё сэрца». Лабановіч замёр у салодкім разам трывожным чаканні,
Панна Ядвіся акінула яго бачлівым поглядам. Яна раптоўна ўсхапілася і накіравалася да Негруся. «Негрусь, милый мой Негрусь», — сказала яна і лашчыла сабаку, притуліўшы да яго сваю шчаку. «Мы разлучымся з табой на цэлыя 2 тыдні». «Тым прыемней будзе часіна спаткання пасля разлукі», — сказаў Лабановіч і ўстаў. «Ну, зычу вам усяго найлепшага, шчасліва заехаць, весела гуляць і лёгка перанесці разлуку з тым, аб кім так непакоіцца ваша сэрца». Гаворачы гэта, Лабановіч чуў нейкую крыўду, і як не сіліўся захаваць яе, эта крыўда вызначалася на яго твары. «Куды ж вы?» – спытала Ядвіся. «У мяне, бачыце, ёсць адна работа. Вам жа трэба збірацца ў дарогу, не буду вам замінаць, бывайце здаровы». Ядвіся нічога не сказала. Яна толькі вінавата і як бы пужліва заглядала яму ў вочы. Можа, яна каялася ў сваім апошнім, правда, грубаватым жарце, але прызнацца ў гэтым чамусьці не хацела. «А можа, вы заўтра пройдзецеся з намі на раз'езд?» – спытала Лабановіча Габрынька. «Нашто турбаваць пана настаўніка?» – прамовіла Ядвіся. «Татка заўсёды пасылае з намі лесніка Грыгора». «Што гэта? Новая абраза? Ці панна Ядвіся проста не хоча яго кампаніі? А можа, яна не хоча мець сведку свайго спаткання з Сухаваравым?» Вясёлы настрой пакінуў Ядвісю, і яна засталася маўкліваю, замкнёнаю. «Зразумела», – сказаў Лабановіч. «Панне Ядвісе будзе шмат прыемней пайсці ў кампаніі Грыгора і Негруся, які, напэўна, сам назавецца ў праважатыя». Пачуўшы сваё імя Негрусь, у здавальненні колькі разоў вільнуў хвастом. Лабановіч развітаўся і выйшаў. На душы ў яго было цяжка і смутна. Ясна, што Ядвіся насміхаецца з яго. А калі зварачала на яго ўвагу, то толькі з тае прычыны, што тут глуш, жывога чалавека няма, а ён, як неразумнае дзіця, не бачыць нічога. Ён сам наводзіў на сябе прыемны туман самазманства, ён сам закалыхваў сябе ружовымі думкамі і салодкім летуценнем. Ну што ж, трэба глыбей увайсці ў сябе, і там шукаць крыніц радасці і здаровага пачуцця, і трэба наогул узяць сябе ў рукі. Пара яму выкінуць усё гэта з галавы і сэрца, пакуль вобраз дзяўчыны яшчэ не засеў там настолькі глыбока, што з ім будзе трудна змагацца. Няхай не падумае, што яму без яе свет зачынен. Колькі разоў прайшоўся Лабановіч па сваім пакоіку. Не, думаў ён, гэтак далей жыць нельга. Апрача школы і чыста асабістых інтарэсаў ёсць яшчэ і другія, чыста грамадзянскія абавязкі. Трэба бліжэй стаць да народа, прыгледзецца, як ён жыве і чым ён жыве. Трэба пашырыць рамкі свае работы. Трэба вынесці гэту работу за межы чыста школьных пытанняў. Лабановіч накіраваўся ў школу, падышоў да кніжнай шафы. На адной паліцы стаяла колькі дзесяткаў тоненькіх кніжачак спецыяльна для народа. Выданні гэтыя былі шчупленькія і наогул пустыя. Тут пераважна былі кніжачкі, выданыя рознымі камітэтамі і гурткамі цвярозасці, або сінодскія выданні. Разгледзеўшы гэту кніжніцу, Лабановіч нічога не знайшоў ёй цікавага, асабліва для тутэйшага насельніцтва. І вырашыў выбраць больш цікавую, на яго погляд,
тэму для гутаркі з палешукамі. Аб чым жа гутарыць, Трэба звярнуць увагу на сялянскі побыт, паказаць сялянам, як жывуць другія людзі, і як яны дайшлі да лепшага стану жыцця. Лабановіч усё больш і больш захопліваўся сваёю тэмаю. У галаве складаўся план прамовы, і вынікалі ў яго ўяўленні ўсё новыя і новыя факты. Ён зачыніў шафу, пайшоў у свой пакоік і сеў за стол, каб зрабіць накід плана прамовы. На гэты час увайшла бабка. «Ой, а вы, панічок, усё пішаце?» «Пішу, бабка». «А ці чулі вы, панічыку, што Курульчука перамяшчаюць ад нас?» «Перамяшчаюць?» – спытаў Лабановіч. «Чаму ж яго перамяшчаюць?» Лабановіч задумаўся. Яму стала чаго шкада. Нейкая адзінота ахапіла яго, і гэты цесны краявід, здавалася, яшчэ звузіўся і стаў больш цесным. «Не лады ў іх з дарожным майстрам», – растлумачыла старожка прычыну выезду Курульчука. Прайшоў нейкі час. Малады настаўнік шмат перажыў, перадумаў. Цэлыя вечары праседжваў ён у сялянскіх хатах, прыглядаючыся да жыцця палешукоў. Яго тут прымалі і спатыкалі прыветна, з ахвотаю падтрымлівалі гутарку аб розных справах. Але гэтыя гутаркі не выходзілі за межы тых пытанняў, якія закранаў сам настаўнік, бо палешукі людзі паважныя, сталыя, асцярожныя, не адразу і не кожнаму расчыняюць сваю душу, бо ўжо, мусіць, сама прырода палесся палажыла на іх сваю адзнаку. Бясконцыя балоты вучылі іх мудраму разважанню. Мора лясоў выхоўвала ў іх засцярогу, бо так лёгка тут напаткаць небяспеку, на звера натрапіць, згубіць дарогу, або папасціся ў рукі сярдзітым леснікам графа Патоцкага. І толькі выпадкова ўдавалася пачуць якое-небудзь няўмысля ўроненае сакавітае слова, прыказку або цікавае параўнанне. Старыя, аздобленыя сівізною, маршчынамі і пачэснымі лысінамі дзяды, жывыя летапісы цельшынскай гісторыі на працягу многіх дзесяткаў гадоў да душы падабаліся Лабановічу. Это былі тыя слупы, тыя падмуркі, на якіх трымаліся традыцыі сялянскай старажытнасці. Это былі самавукі-аграномы, тлумачальнікі розных прыгод жыцця. Яны ведалі, у які дзень, у якую нават часіну трэба выязджаць з сахою на поле, пры якіх умовах трэба сеяць тую ці іншую збажыну. Ім досыць пабачыць першы вырай журавоў, каб сказаць, які будзе авёс. У залежнасці ад вышыні лёту знаходзіўся і рост аўса. Высока ляціць вырай, высокі вырасце і авёс. Кожны такі дзед меў свой асаблівы выразны твар. Ось хоць бы гэты дзед Мікіта, сівы як голуб, остры погляд, калючыя вочы, гатовыя пранізаць. Старасць прыгнула яго крэпкі стан і кінула на твары на высокі лоб цэлую сетку маршчын. Але што за дока быў дзед Мікіта ў маладыя гады. І не было ў сяле роўнага яму. Такія штукі выкідваў дзед Мікіта, якіх цяпер ніхто не патрапіць, бо хіба цяпер такі народ? Ды што маладыя гады, хай! Нават і зараз, нягледзячы на свае 80 год, дзед Мікіта за пояс маладога заткне. Ось толькі няхай падгуляе, няхай ачнецца ў ім яго маладая бунтоўная кроў, не выцерпіць, прасуне рукі ў камяні жарнавікі і пойдзе з гэтымі камянямі, як з лёгкімі кацёлкамі,
у прысядкі па хаце. І цяпер яшчэ баяцца дзеда Мікіты, бо ён знахар-чараўнік, хоць знахарствам не займаецца. Але калі што ў гневе дзеда, тады пазнае ён сілу дзедавых чараў. Мікіта чалавек нелюдзімы, удзень яго бадай што і не спаткаеш на людзях, і жыве ён адзін, як воўк, даўно пахаваўшы сваю старую і адбіўшыся ад дзяцей. Дзед Мікіта і іншыя роданачальнікі Цельшына добрахоть уступілі свае правы больш маладым і здаровым, самі ж ужо стаялі збоку ад грамадскіх спраў. Першае. Яны ўжо ўнеслі свае падаткі грамадскаму будаўніцтву. Другое. Як не ціха, як не маларухома было вясковае жыццё, але старыя прадстаўнікі яго, дзяды-палешукі, знаходзілі ў ім цяпер многа чаго такога, што не адпавядала іх поглядам. І толькі ўжо ў незвычайна важных выпадках прымалі і яны ўдзел. Вось тады, калі вынікала якая заблытаная справа агульнавясковага характару, злазіў з печы зусім стары ўжо дзед Мікодым, выходзіў на вуліцу і голасна зазначаў: «Вы не думайце таго, праўда не скварка, з кашаю не з'ясі. Выйдзе наверх яна родная, бо ўжо сама зямля прысягала небу не пускаць дагэтуль цёмнай, заблытанай праявы». Звычайна ж дзяды сядзелі больш дома або на дварэ корпаліся. Царкву яны бадай што ніколі не хадзілі, ды і царквы ў Цельшыне апрача каплічкі на могілках не было. А дома маліцца Богу не выпадала, больш награшыш, чым намолішся. Апрача таго, маліцца іх не вучылі, і наогул ніхто ў Цельшыне не ўмеў маліцца як трэба. Кожны маліўся так, як зносіў яго розум. Адзін раз у год на Благавешчанне прыязджаў сюды бацюшка Змалевіч, тады ўжо ўсе цельшынцы і неслі свае грахі яшчэ больш грэшнаму айцу Мадэсту, які быў вельмі заўзяты п'яніца і лаяльнік. Напэўна, за гэта і пакараў святы Ілья Малевіцкую царкву, пабіўшы перуном яе вежу. А можа, і другі грэх айца Мадэста мог пацягнуць за сабою такую кару, бо ён сушыў жыта за царскімі дзвярамі, а ў святую нядзельку перад набажэнствам зазвычай хадзіў на балота трасці бучы з рыбаю сваіх парафіян. Раз, ходзячы па балоце, уваліўся ён дзесьць у апарыну па самы пояс. Царкоўны стараста, які таксама хадзіў разам з бацькам на раздабыткі, стаяў і спакойна пазіраў, як айцец Мадэст церабіўся ў гразі і не мог вывалачы з балота ног. «Чаго пазіраеш, падла пранцаватая? Цягні мяне!» Тады толькі паварушыўся стараста і вызваліў з балота айца Мадэста. У гэту нядзельку Мадэст, отец Мадэст, зрабіў забастоўку і не пайшоў служыць абедню. «Што, бацюшка, можа, час званіць на абедню?» — спытаў яго дома стараста. «Ані дзлэнк!» — крыкнуў айцец Мадэст. «Як Бог да мяне, так і я да Бога!» І ўсё ж такі, нягледзячы на ўсё гэта, цельшынцы адчувалі нейкую патрэбу так ці іначай мець сувязь з небам і царкоўнасцю. Хоць гэта сувязь была больш фармальная і павярхоўная. Лабановіч доўга не мог забыць аднаго здарэння, калі рэлігійныя патрэбы вызначыліся асабліва самабытна. Настаўнік яшчэ спаў салодкім сном. Была раніца, толькі што разднела, у кухні
Поруч з пакоікам настаўніка, дзе ён спаў, стаяў глухі шум ад галасоў цельшынскага жыхарства. Гэты шум часамі гусцеў, павялічваўся, але голас бабкі спыняў яго, бо бабка не хацела трывожыць паніча. Лабановіч прачнуўся, стаў прыслухоўвацца, дзверы з двара то адчыняліся, то зачыняліся, у кухні тупалі, штоўхаліся, грукалі збаны, глякі, бутэлькі, а ўвесь гэты шум пакрываўся і заглушаўся шумам вады. Вада лілася з вёдзер у цэбар. Настаўнік адзеўся. Адчыніўшы дзверы, ён убачыў поўную кухню паляшукоў і паляшучак, дзяўчат, маладых і старых кабет, все яны праціскаліся да цэбра і бралі адтуль ваду. Старожка кіравала ўсёю гэтаю справаю і падлівала ў цэбар ваду. Убачыўшы настаўніка, усё гэтае зборышча спаткала яго вельмі прыветнымі усмешкамі. Што гэта, бабка, тут робіш? Ваду, панічок, свянцоную даю. Ох, праўда, прамовіў настаўнік, сёння ж вадохрышчы. Хіба бацюшка свянціў? Не, панічыку. А памятаеце, прыязджаў бацюшка Хатовіцкі служыць малебен у школе. Вось засталася ад малебна вада. Я пераліла яе ў бутэлечку, а цяпер, бачце, мы разбавілі яе, і людзі бяруць свянцоную ваду. Ой, дык гэта ж трэба да царквы паехаць, ды на Іардань пайсці і адтуль вады набраць. Ой, далёка, панічыку, ездзіць, прамовіў стараста. Всё роўна, махнуў рукою Сцяпан Рылка, той самы, што калісь вазіў настаўніка да воласці. На працягу гадзіны часу всё сяло набрала сабе свянцонай вады. Бабка ў гэты дзень адчувала сябе найважнейшаю асобаю в сяле. Колькі разоў заклікаў Лабановіч цельшынцаў да школы. Ва ўсе хаты разносілі вучні весткі аб тым, што вось у такі вечар настаўнік запрашае жыхароў у школу, дзе ён будзе гаварыць і чытаць. На першы вечар народу наваліла, ой, поўная школа, нават месцаў не хапала. Як-ніяк гэта ўсё ж такі было цікава для паляшукоў. Паляшукі галоўным чынам сталыя людзі, важна селі на лаўках, а дзяўчаты і маладыя хлопцы збіліся каля дзвярэй, пашчыпваючы адны другіх і перасмейваючыся. Калі ўсе сабраліся і пазаймалі месцы, прыйшоў настаўнік. У кароткіх словах ён выясніў слухачам, дзеля якой мэты сабраў іх сюды, і в аснову свае прамовы палажыў тую думку, што чалавек павінен імкнуцца, каб жыццё было добрае і карыснае, якім чынам можа паляпшацца яно, як трэба ісці чалавеку, каб гэта паляпшэнне было сапраўдным і значным. Ён стараўся зацікавіць слухачоў, прыводзіў жывыя прыклады з іх жыцця, праўдзівыя, простыя, зразумелыя. Ён добра падгатаваўся да прамовы, гаварыў гладка, часамі з натхненнем, але яго вельмі здзівіла, што дзяўчаты зусім не слухалі і больш цікавіліся сваімі кавалерамі, чым яго прамоваю. Старыя паляшукі хоць і слухалі, але то той, то другі, шырока расчынялі сківіцы і пазяхалі. А ў канцы прамовы Максім Цялушка зазначыў: «Всё гэта праўда, панічок, але куды ўжо нам вучыцца? Ай, няхай хіба яны вучыцца, а мы ўжо так дажывём». Пры слове «яны» Максім паказаў рукою на вучняў. Зрабіўшы яшчэ адну ці дзве такія спробы і заўважыўшы, што з кожным разам
лік слухачоў памяншаецца, Лабановіч махнуў рукою. Але што было рабіць і чым яму заняцца? У будныя дні зранку да вечара ён быў у школе, але прыходзілі доўгія зімнія вечары, куды было падзець гэты вольны час. Ён садзіўся за чытанне, зубрыў на ўсякі выпадак розныя падручнікі, пісаў лісты да сяброў, таксама закінутых у глухія куткі Беларусі, нават паспрабаваў весці дзённік, куды запісваў свае думкі, настроі і перажыванні. Спярша гэты дзённік яго моцна захапіў, і Лабановіч сядзеў над ім цэлымі гадзінамі. Разумеецца, у дзённіку самае важнае месца адводзілася адной дзяўчыне. Боясь, каб дзённік не папаў каму-небудзь у рукі і не расчыніў таямніцы яго душы, прымушала шукаць адмысловыя спосабы і формы запісаў, ужываць розныя алегорыі. Але праз тыдзень пісанне было закінута, бо самому аўтару яно здалося вельмі наіўным і смешным. А што ж гэта за дзяўчына, якая так моцна парушыла спакой маладога настаўніка? Што думала яна? А яна загасцілася ў гарадзеншчыне і, як відаць, не вельмі спяшалася дадому. Такая няўвага з боку Ядвісі крыўдзіла і абражала яго. Лабановічу хацелася, каб яна хутчэй вярнулася сюды. Не стае прычыны, што ён зараз жа збярэцца і пабяжыць да яе. Не, зусім не. Ён проста хоча паказаць ёй поўную няўважнасць да яе асобы. Ён нават колькі разоў пройдзецца ў дзень каля яе вокон, але і галавы не паверне ў яе бок і знаку не падаць, што яна цікавіць яго, што яму без яе цяжка і сумна. Ён толькі нацешыцца сваёю помстаю, але нічога не скажа аб гэтым. У святочныя дні было яшчэ горай, бо яшчэ больш было вольнага часу. Лабановіча цягнула ў людзі, але ён цвёрда пастанавіў нікуды не хадзіць. Ды куды, сказаўшы праўду, пойдзеш? Курульчука няма, на Прыпяць перабраўся. Лабановічу вельмі шкада было Курульчукоў. Аб Марыне асталіся адны толькі чыстыя і прыемныя ўспаміны. Часамі малады настаўнік наракаў сам на сябе, чаму бліжэй не пазнаёміўся з ёю. Такая была мілая і слаўная дзяўчына, і, напэўна, было ў яе найлепшае сэрца. Што ж замінала яму бліжэй стаць да Марыны? Эх, сказаў ён сам сабе, так лепей. Да пана Падлоўчага, ай, халера, таксама не хацелася цяпер заходзіць, но хоць і ён, праўда, заклікае. І Лабановіч раней ні разу не адмовіўся сесці з ім за стол, каб добра выпіць і закусіць знамянітымі літоўскімі калдунамі. Падвыпіўшы, Падлоўчы быў у гуморы. Ён успамінаў тады свае маладыя кавалерскія гады, свой жывы і гарачы нораў, свой спрыт да паненак. Я не ведаю, што цяпер за кавалеры, казаў зневажальна пан Баранкевіч. Ні рыба, ні мяса. Я, бывала, на галаве хадзіў. Прыйдзеш, ну, падыдзеш да паненкі. І так, і гэтак. Бывала, морду табе дасць. Ну і нічога. Хіба гэта абраза для кавалера, калі часамі заробіш ад паненкі па мордзе? Не, трэба табе, пані прафесару, з паннаю Людмілаю пазнаёміцца, а то сядзіш ты тут, як пень на дарозе. Калі-небудзь мы паедзем з панам да завітанак. Трэба ж крыху разварушыцца ды павучыцца, як каля паненак хадзіць. Куды ж ужо мне патыкацца да завітанскай красуні, сказаў Лабановіч, калі яе ўжо вельмі завозна. То што?
Ой, бывало, толькі і сунешся туды, дзе кавалеры кішаць. Вось тут та і ўся цікавасць, каб іх паціскаць, насы ім усім нацягнуць і да сябе паненку прывабіць. Падлоўчы не прамінуў здарэння навесці апавяданне на гэтакую тэму, дзе яму самому прыходзілася выступаць у якасці шчаслівага кавалера, які браў верх над усімі іншымі. Пані Падлоўчая, давольная і шчаслівая, слухала гэтыя выдатнасці свайго грознага мужа і, нібыта не верачы, казала: «Ну, ты ўжо скажаш». «А мне што?» – зазначаў Баранкевіч. Ён быў глыбока пераконаны ў праўдзе ўсяго расказанага і ў правільнасці свайго кірунку ў гэтых справах. «Я не любіў каля паненак кісялём сядзець». Потым Падлоўчы падыходзіў да музычнае скрыначкі, заводзіў тыя кружкі, якія яму асабліва падабаліся, і падпяваў басам у такт мелодыі, памахваючы рукою. Другія кружкі заводзіліся спецыяльна для таго, каб аддацца смутным успамінам далёкага мінулага. Пан Падлоўчы тады сядзеў нахмураны, цяжка соп носам і думаў. Пасядзеўшы крыху такім чынам, ён падымаўся з месца і ішоў свой пакой на супачынак. Лабановіч звычайна сядзеў яшчэ колькі хвілін і слухаў паню Падлоўчую. Яна парывалася сказаць вельмі многа, яна хацела расчыніць сваю душу, выліць з яе ўсю тугу, увесь смутак свой, але словы ўпыняліся, не адпавядалі думкам, што імкнуліся знайсці найболей дакладную форму і не знаходзілі. Колькі разоў падкрэслівала пані Падлоўчая, што яна вельмі паважае пана Лабановіча і лічыць яго як бы за роднага. Няскладна і перарывіста зазначала яна непаслушэнства і свавольства Чэся, зварачаючы ўвагу на тое, што ёй, як мачыся, вельмі трудна з ім справіцца, але яна цярпліва нясе свой крыж і незаслужана терпіць за хлопца. Гаварыла пані Падлоўчая ціха, задыхаючыся і кідаючы баязлівыя погляды ў той бок, куды пайшоў Баранкевіч. У нескладных, балючых і палахлівых словах было многа недаказу. У іх чуўся страх і сорам гэтага спавядання перад чужым чалавекам. Адчувалася мітусенне яе душы, неадпаведнасць таго становішча, якое яна займае в сям'і пана Падлоўчага з тым, на якое давала ёй права паходжання і выхавання. Лабановічу прыкра было слухаць такія скаргі, бо яны як бы ставілі яго ў ролю суддзі і прымушалі так ці іначай умяшацца ў чужое жыццё, а гэтага яму не хацелася. З другога боку, таксама і шкада было паню Падлоўчую. Відочна, ёй было тут цяжка. Але разам з гэтым і нейкае варожае пачуццё супраць пані Падлоўчай падымалася ў Лабановіча. Для яго было незразумела, як яна так пакорна, без усякага змагання пагадзілася са сваёю доляю і не мае сілы скінуць сябе гэты крыж жыцця. А скажыце, калі ласка, не ўтрымаўся раз Лабановіч, што звязвае вас з сям'ёю пана Падлоўчага? Вы тут чалавек вольны. Цяжка вам? Вы чуеце несправядлівасць? Што ж вас можа ўтрымаць ад таго, каб кінуць гэта жыццё і стаць вольным чалавекам? На твары пані Падлоўчай адбіўся жах. Эта думка, відаць, не раз, ды ні разу, можа, і не прыходзіла ў яе галаву. Нерухома і маўклівая сядзела яна за сталом
сціснуўшы рукамі галаву. Потым пані ўсміхалася нейкаю кіслаю усмешкаю. Ну, як бы хочучы сказаць, што ўсё гэта глупства і што аб гэтым не варта было і гаворку пачынаць. А жыць на свеце наогул цяжка, і наогул трэба пагадзіцца са сваёю доляй. Лабановіч сказаў тады ёй нешта такое, што так ці іначай магло палепшыць настрой, развітаўся і пайшоў з дому Баранкевіча. Яшчэ адно здарэнне прыпомнілася цяпер настаўніку. Неяк на гэтых днях па часе размовы з паняй Падлоўчай зайшла яна вечарам да яго. Пані была моцна ўсхваляваная і заплаканая. «Выбачайце, калі ласка, што я зайшла да вас», — прамовіла яна, «але я вас вельмі паважаю і лічу вас за роднага. Божа мой, што мне рабіць? Што рабіць мне? Няма сілы больш цярпець». Лабановіч дагадаўся, што Падлоўчы Баранкевіч падняў у доме буру, але не распытваўся аб гэтым, і сама пані Падлоўчая чамусь не гаварыла, не вінаваціла свайго мужа, а толькі казала, што ёй цяжка наогул. «Што ж можна вам параіць?» — запытаў Лабановіч. «Калі маеце куды паехаць, то што ж? Паедзьце. Я б на вашым месцы не пагадзіўся б з такім жыццём. Якое ж гэта жыццё? Вы ведаеце натуру пану Падлоўчага? Я чуў. Ну што ж паробіш, калі ў чалавека такая натура? Ох, мой паночку, як трудна яму наравіць. Ну, няхай я нягодная, але ж ён і першую жонку ў магілу вагнаў. І мяне угоніць». Пані Падлоўчая плакала. «І ўсё я вінавата. Чэсь кепска трымае сябе я ў адказе. То робіш не так, то ходзіш не гэтак. Што б не выйшла, ўсё я вінавата». Лабановіч не ведаў, што сказаць, якую даць параду. Пані Падлоўчая выплакалася, вылажала з душы ўвесь свой смутак і гора і крыху заспакоілася. Усміхаючыся скрозь слёзы, прасіла яна Лабановіча нічога нікому не казаць. Яна яшчэ раз сказала, што толькі з ім пагаманіла аб гэтым, бо лічыць яго вельмі добрым, зусім родным чалавекам, развіталася і выйшла, просячы прабачэння. Лабановіч пачуўся лягчэй, бо яму вельмі цяжка было слухаць гэту споведь, тым болей, што ён тут не мог даць ніякае дапамогі. Апрача таго, яму наогул было прыкра слухаць все гэтыя згрызоты ці ўмешвацца ў чужое жыццё. І вось жа будзе цярпець і нікуды не паедзе, думаў Лабановіч пра паню Падлоўчую. А што напраўду прымацоўвае яе тут? Лабановіч задумаўся. І была ж у людзей маладосць, былі ў іх светлыя надзеі на жыццё. Па сваім гусце будавалі яны шчасце, перажывалі пачатак нейкай прыгожай казкі. І чым скончылася гэта казка? І ці не складае часамі і ён, Лабановіч, цяпер сваю казку? І зноў успомнілася панна Ядвіся. Яму стала цяпер ясным і зразумелым, чаму яна так і рвалася адгэтуль хоць на колькі тыдняў, абы хоць забыць і адысціся ад гэтага бруду жыцця, ад атруты дамашніх праяў. У гэты вечар Лабановіч быў у нейкім асаблівым настроі. З чаго складаўся гэты настрой, ён і сам не мог сабе вытлумачыць. Нейкае нездаваленне, неяснае адчуванне бессэнснасці такога жыцця, якім жыве ён, пачуццё адзіноты пачынала закрадацца ў душу.
Настаўнік чуў, што яму чагось не стае, чуў, што яму трэба нешта зрабіць, чымся заняцца. Чым? Ён думаў, разважаў, але добрага адказу на гэта пытанне, які мог бы задаволіць яго, не знаходзіў. Не, трэба куды-небудзь пайсці, проста зняцца з месца і ісці. Але куды пайсці? Зайсці да каго? Настаўнік перабраў у памяці сваіх тутэйшых знаёмых, ўсё роўна куды не накіравацца. Ён узяў табачніцу, падлажыў тытуну, каб закурыць у часе вандравання, і стаў збірацца, не ведаючы, куды пойдзе. Добра было б даведацца, да якой бліжшай школы. Але бліжэй, як за 15 вёрст, нідзе не было тут школы. Ён ужо адзеўся і сабраўся, як мае быць. «Вам ліст, панічок, прынеслі ад старасты», – прамовіла бабка, вайшоўшы ў пакойчык. Зірнуўшы на канверт, на добра знаёмы характар рукі свайго блізкага сябра, Лабановіч распрануўся і пачаў чытаць. Бабка стаяла, падпёршы рукою шчаку, і назірала за выразам твару настаўніка. Паміж іншым, сябар пісаў, як яго падпаілі і хацелі ажаніць з адною дзяўчынаю, сваячкаю нейкага дыякана, як яму прыходзілася выратоўваць незалежнасць свае асобы, для чаго ён збег самым нечаканым чынам і ў самую рашучую хвіліну. Вясёлая усмешка асвятляла твар Лабановіча, гледзячы на яго, смяялася і бабка. «Ад каго ж, панічыку, такі ліст?» – запытала цікавая бабка. «А, гэта бабка піша адна паненка. Піша, што калі прыеду да яе ў сваты, то пойдзе за мяне адразу», – адказаў ён. «А што ж, панічыку, думаць? Абы дзяўчына была добрая», – крыху пакрыўдзішыся, заўважыла бабка. Канцы ліста сябар зрабіў прыпіску. Ён паведамляў аб смерці сябра, што разам з імі скончыў семінарыю. Эта вестка моцна ўразіла Лабановіча. Няўжо гэта праўда? Андрэй Лабуська, той самы Лабуська, чыё прозвішча так блізка стаяла да яго прозвішча ў спісе, няўжо ён памёр? Ці можа гэта быць? І вобраз маладога хлопца, сакаўнога, поўнага жыцця, сілы ўстаў, як жывы перад Лабановічам. Успомніўся яму цяпер адзін пусты нязначны выпадак, калі ён жартліва, праракаючы лёс сваіх сяброў, сказаў вясною мінулага года: «Ты, Лабуська, нядоўга пажывеш на свеце». Гэта гаварылася дзеля смеху, бо вельмі трудна вязалася думка аб смерці Лабуські з самім Лабуськам. Так многа было ў ім здароўя і жыцця. Лабановіч апусціў галаву і сядзеў нерухліва. Нядаўні смутна няясны настрой цяпер забыўся. Зусім іншыя думкі выклікала ў ім гэта вестка аб смерці Андрэя. Няпэўнасць і нязначнасць людскога лёсу, і гэта смерць всёмагутная і неадхільна, як злая здань, пачынала трывожыць яго і зноў ахапіла ўсю істоту. Лабановіч уставіўся в адзін пункт і колькі хвілін пазіраў, не міргаючы вачамі. Патрывожанае ўяўленне вельмі жыва намалявала яму вобраз мёртвага Андрэя. Нерухлівы, скрозь сіняватую плеўку вечка вытыркаюцца пагаслыя вочы, губы цесна зацяты, і смерць адбіла на іх пячаць сваю. Мярцвячая бледнасць і жаўцізна разліты на твары. Гэта чалавек. Гэта тая неспакойная форма, у якой так часта змяняецца змест. Нейкі гаспадар,
пакінуў яе. Яна перш называлася чалавек. Андрэй Лабуська, а цяпер труп. Дзе ж гэтыя парыванні і імкненні? Дзе яны? І куды дзеўся сам гаспадар? Што ёсць там па другі бок? Лабановіч жахнуўся. Ён як бы пачуў, што нехта неадхільны, грозны і няўмольны замахнуўся над ім цяжкаю булавою і вось-вось апусціць яе на галаву. А ён такі мізэрны, такі нікчэмны, што нават голасу пратэсту, нават голас просьбы не можа сарвацца. Бабка пазірала на настаўніка. Яе таксама ахапіў нейкі страх. Такая відочная змена зрабілася раптоўна з панічом, і выгляд у яго нейкі дзіўны. Яна павольненька адступіла на крок бліжэй да дзвярэй, не зводзячы з яго вачэй. Крыху пастаяўшы, яна паківала сама сабе галавой і ціхенька выйшла з пакойчыка. Стоячы за дзвярамі ў кухні, яна колькі хвілін прыслухоўвалася. Але настаўнік трымаўся ціха, бабка крыху заспакоілася. Лабановіч устаў і прайшоўся па пакоіку. Думка аб неадхільнасці смерці моцна ўзрушыла яго і засела ў мазгах. Калі б я сказаў каму: «Асцерагайцеся мяне, я нашу сабе смерць», напэўна, на мяне паглядзелі б, як на вар'ята, і ва ўсякім разе спужаліся б, падумаў Лабановіч. І тым не меней гэта так? Але чаму ж людзі аб гэтым не думаюць? А можа, і думаюць, і, напэўна, многа думаюць, толькі думкі гэтыя трымаюць пры сабе, бо што казаць пра іх таму, хто і сам мае такую ж долю. Ранейшыя думкі аб смерці зноў прыйшлі цяпер яму ў галаву. Часамі ідзеш у дарозе. Дарога трудная, ногі баляць, а дадому яшчэ далёка. І думае падарожны: будзе ж такі момант, калі я ступлю на парог свайго дома, і скончыцца мая дарога. Таксама будзе, разважаў Лабановіч, такі момант, калі я ступлю апошні крок майго жыцця. Апошні момант, а там смерць, там канец. А далей што? Далей цёмная і жудасная ноч нябыту. А калі гэта так, то ці варта наогул жыць? Жыць, каб памерці? Паставіўшы такое пытанне, Лабановіч задумаўся. Ён ніяк не мог пагадзіцца з думкаю аб смерці. У гэты момант яна была для яго найбольшым ворагам на свеце, і як бы засланіла сабою ўсё, здушыла яго, замкнула ў нейкі цёмны і цесны круг. Ніхто не хоча паміраць, ніхто. Тут яму ўспомнілася панна Ядвіся. Колькі разоў чуў ён ад яе, што яна вельмі хацела б памерці. Лабановіч ніколі не даваў ёй у гэтым веры, бо цвёрда быў пераконаны ў тым, што кожнаму хочацца жыць, як бы яму цяжка не жылося на свеце. Нават глыбокая старасць не хоча ісці ад жыцця. І сказанні народа пацвярджаюць гэта. Як вядома са святого пісання, Матусал жыў больш за ўсіх на свеце. У часе сканання з'явіўся яму Бог і спытаў: «Вось ты меў доўгі век. Скажы ж мне, як здоўжылася табе жыццё?»
Мне здаецца, што я ўвайшоў у дзверы аднаго дома, прайшоў праз яго і выйшаў другія. Так уяўляецца даўжыня майго жыцця. Ну, а ці хацеў бы ты яшчэ жыць? Хацеў бы, божачка. Падумаўшы, Матусал запытаў: Божа, а ці трэба ўміраць другі раз? Трэба, адказаў Бог. У такім разе я не хачу жыць болей. Людская мудрасць такім чынам зазначае, што страх смерці мацней жыцця, мацней самое смерці. А самагубцы? Жыццё дае многа прыкладаў, калі людзі самі накладаюць на сябе рукі. Як зразумець гэта? Калі чалавек любіць жыццё, дык што змушае яго на самагубства? Кажуць, у чалавека слабая натура, яму бракуе сілы змагацца з нягодамі жыцця. Калі сапраўды натура яго слабая, скуль жа сіла перамагчы страх смерці і падняць на сябе руку? Нейкая недарэчнасць, адно супярэчыць другому. Лабановіч зацікавіўся гэтым пытаннем, яму хацелася як бы стаць на месцы гэтых самагубцаў і паглядзець іх вачамі на справу жыцця і смерці. Цікава тут яшчэ адна акалічнасць. Кожны самагубца мае нахіленне да таго ці іншага спосабу самагубства. Адны страляюцца, другія вешаюцца, трэція топяцца, кідаюцца пад машыну, труцяцца, рэжуцца брітваю, а ўсе наогул імкнуцца выбраць найболей лёгкі спосаб расквітання з жыццём. Яшчэ некаторыя з іх маюць звычай пакідаць перад гэтым запіскі, каротенькія, а то і доўгія. Лабановіч нядаўна чытаў у газеце запіску аднаго самагубцы. Ён пісаў: каб не так страшна было ўміраць, трошкі выпіў. Нечакана для самога сябе, Лабановіч чамусь доўга затрымаў свае думкі над самагубцамі і самагубствам, непрыметна пачаў уваходзіць у ролю самагубцы. А што такое смерць? Момант, і больш нічога няма. Тады і думаць аб смерці не прыйдзецца, і нічога чалавеку не трэба будзе, разважаў ён. Нічога не помнячы і не даючы сабе яснага адказу ў тым, што ён робіць, нічога не ведаючы, што ён будзе рабіць, Лабановіч адчыніў шуфлядку ў стале. У самым канцы шуфлядкі, завалены паперамі і кнігамі, ляжаў рэвальвер. Простенькі на 6 патронаў рэвальверчык. Часамі хадзіў Лабановіч у лес, каб пастраляць у цэль з гэтага рэвальверчыка. Цяпер гэты рэвальвер у яго вачах меў зусім другі выгляд і значэнне. Узяўшы яго ў рукі, настаўнік аглядзеў рульку, адкуль выглядала куля. Вось толькі прыставіць да віска, паціснуць дужку, узвёўшы гэту брамку, і болю не пачуеш. Не, боль, напэўна, будзе, але ўсё гэта зробіцца так борзда, што мозг не паспее вызначыць выніку падзеі. Нейкія злачынныя думкі навялі як бы туман на маладога хлопца і прычаравалі яго да свайго страшнага круга. Ён зноў узяў рэвальвер і, цікава, нейкую ўладу меў цяпер гэты рэвальвер над настаўнікам. Яго прыцягала і гэта кулька, што выглядала з рулі, як галоўка нейкага гада. Ужо колькі разоў пазіраў ён на яе, але раптоўна нейкі промень асвятлення бліснуў у галаве, ён адкінуў ад сябе рэвальвер. Халодны пот
выступіў на лбе. Цяпер толькі заўважыў Лабановіч, што рукі яго трэсліся, як бы па яго душы прабег нейкі віхор, усё засцілалася нейкім туманам. Ён пачуў вялікую палёгку, нібы пасля цяжкай хваробы, а ўсё тое, што пранеслася так нядаўна перад ім, здавалася нейкім сном. «Панічыку!» пазвала бабка, толькі што вайшоўшы на парог пакойчыка. «Мусіць, вы, панічок, нядобрае пісьмо атрымалі?» Настаўнік моцна здзівіўся. «Чаму ты, бабка, так пытаеш?» «Відаць было, панічыку, па вас», прамовіла яна, кінуўшы яго бачлівым поглядам. «І ведаеце, панічыку», таемна прамовіла бабка, «я ізноў вам шаптала, далібог шаптала. Вы любіце шуткаваць з мяне і з маіх шэптаў, а я ўсё ж шаптала вам, бо мне стала вас шкада». «А проці чаго ты мне шаптала?» запытаў зацікаўлены настаўнік. Бабка глядзела на яго колькі хвілін. «Каб адхіліліся ад вас нядобрыя мыслі», прамовіла бабка, гледзячы настаўніку ў вочы. Яна як бы хацела штось адгадаць у іх. Лабановіч пачуўся так, як бы яго злавілі ў чымсьці непрыемным. Непрыемна было і тое, што бабка ў гэты момант мела над ім перавагу. «Цікава», — падумаў настаўнік. Цяпер нябожчык Андрэй як бы адышоўся ад яго, а разам з ім адышліся і думкі аб смерці. На свеце, мусіць быць, усё робіцца шмат прасцей, як гэта нам здаецца. Заключыў ён свае думкі аб смерці. Златаіскрыя вобразы, як усмех вясны, момантамі ўставалі ў памяці Лабановіча, хвалявалі яго, асыпалі праменнямі радасці і разгортвалі прад ім малюнкі не так даўно мінулага дзяцінства. Яны прыходзілі самі, аб чымсьці гаманілі і кудысь клікалі, пакідалі ў душы лёгкі след засмучэння. Аб чым? Аб нейкай страце, аб тым, што не вернеш, і што складае скарб, дарагі скарб памяці. Ён бачыў дубы на беразе Нёмана, крэпкія, пышныя дубы з развіслымі вярхамі. На журалістых камлях гэтых дубоў адбіла свае пячаці несупынная плынь часоў. Яму усміхалася светла-сіняе неба, і яркім блісканнем асвятляла далёкія прыгожыя вобразы, пахучы луг, роўныя пакаты ўзгоркаў мутна-сіняй далі, старую хвою з буславым гняздом. Бліскучы дзень, таемнае грукатанне надземных абшараў, гоман воклік грозна-павабных хмар, што шырокаю сцяною засланялі неба і выбухвалі купчастымі клубкамі бела-ружовых воблакаў. Не, іх не зловіш, не замацуеш словамі, але імі жыве, гарыць душа. Лабановіч адчуваў нейкую радасць. Яму было лёгка і прыемна, ён чуў, як моцна звязаны ён з жыццём, яму па душы было гэта адзіноцтва, гэты лес і дарога, па якой ён цяпер ішоў. Куды ён ішоў? А нікуды. Яму проста люба было пабыць у лесе, паглядзець на слаўныя адзінокія хвоі, на старасвецкія дубы па краях палянкі. Ён многа разоў хадзіў тут. І цяпер дзівіўся сам сабе, як гэта не зварачаў ён раней увагі на тыя малюнкі, якія бачыў прад сабою цяпер. Вакол было ціха і глуха. Усюды ляжаў снег, але ў паветры патыхала чымся новым,
і чулася скорая вясна. Лабановіч сеў на роўна спілаваны пень, сядзеў і штось думаў. Але хіба гэта былі думкі? Не, перад ім праходзілі вобразы за вобразамі, цэлы іх шнур плыў і плыў яго ўяўленні. Так праседзеў ён некаторы час, пакуль не пачуў глухі тупат конскіх ног і лёгкае шорганне і пасвістванне вузкіх, кованых жалезам палазоў. Ён падняў галаву. Бойкі конік, што дружнаю рыссю зараз жа выскачыў з-пад навіслых ялін на прасторную палянку, борзда імчаў лёгкія прыгожыя сані, у якіх звычайна ездзіць заможная шляхта або сярэдняй рукі панкі. На высокім сядзенні па-запраўску, трымаючы туга нацягнутыя раменныя лейцы, сядзела маладая паненка. На ёй было лёгкае футра, зімняя шапачка, надетая крыху на бок, вельмі ішла да яе твару. Здаровы холад зімы авеяў і разрумяніў ёй шчокі. Ад стройнай фігуркі так і патыхала здароўем і жыццём. Яна кінула зацікаўлены погляд на незнаёмага хлапца, відаць, яе здзівіла гэта спатканне, а можа, нават і крыху спалохала, чаго сядзіць зімою на дарозе гэты чалавек. Яна шпарчэй пагнала каня. У колькі хвілін вазок знік з вачэй Лабановіча, зноў скочыўшы ў лес пад шалаш калматых ялін і хвой. Але ён паспеў разгледзець і запамятаваць твар гэтае паненкі, тонкія бровы, бойкія сіняватыя вочы, пухлыя прыгожа абрысаваныя губы. Дзяўчына была досыць прыгожая, як здалося Лабановічу. Напэўна, гэта і ёсць тая краля, за якою так падаюць усе хатовіцкія кавалеры, падумаў Лабановіч. Ну, не такая ўжо яна цікавая, як можна было б спадзявацца. Тым не меней ён устаў і рушыў той бок, куды паехала дзяўчына. Праўда, ён пайшоў не дзеля таго, што ў гэты бок паехала завітанская красуня. Ён проста падаўся дадому. Але, сказаць праўду, у яго такі была думка, а можа, ён спаткаецца з ёю. Всё ж было б цікава паглядзець на яе яшчэ раз, разгледзець лепей. Ды ўжо калі на тое пайшло, трэба зрабіць так, каб і на мезяны палец не даць падумаць ей, што ён шукае спаткання або зацікавіўся ёю. Не, няхай на гэта яна выбачае. Ён проста зробіць так, каб гэта выйшла зусім выпадкова. Мінуўшы сельцо, Лабановіч надумаўся зайсці да старога Абрама, выпіць бутэльку піва і крыху адпачыць. У Абрама была чыстая каморка, куды часамі заходзілі больш важныя госці, чым простыя цельшынцы, якія звычайна таўкліся ў агульным памяшканні карчме, і яшчэ па старому звычаю, калі Абрам трымаў шынок. Увайшоўшы ў гэту каморку, Лабановіч раптоўна спыніўся. За столікам сядзела тая самая дзяўчына, якая нядаўна праехала, і аб якой ён всё ж такі думаў. Яна разглядала карталюшкі, якія падаў ёй стары шынкар, і падрахоўвала лічбіны. Лабановіч ніяк не спадзяваўся спаткаць яе тут, і прыйшоў такое замяшанне, што не ведаў, як яму быць, далей ісці ці вярнуцца назад. Панна Людміла, бо гэта была яна, зараз жа падмеціла яго нясмеласць і замяшанне, і гэта ёй, як відаць, спадабалася. Яна ўскінула на яго свае сінія вочы, лёгкая ўсмешка бліснула на яе твары, і гэта ўсмешка як бы казала: «А я і ведала, што ты да мяне прыйдзеш». Панна Людміла была крыху знароўлена кавалерамі. Ва ўсе яны ў тутэйшай акрузе лічылі сваім абавязкам аддаць ёй падатак свае кавалерскае ўвагі. Адзін толькі Лабановіч ухіляўся ад гэтага і ўпарта не хацеў пазнаёміцца з ёю.
Напэўна, думае, што я шукаю спаткання, падумаў настаўнік і яшчэ больш замяшаўся. Выбачайце, прамовіў ён, крута павярнуўся і выйшаў вон з каморкі. Як дрэнна і па-дурному выйшла ўсё гэта, разважаў сам з сабою Лабановіч. Выходзіць так, як бы я збаяўся яе і збег. Фактычна, гэта так і ёсць. Яна, напэўна, смяецца з мяне. І другім яшчэ раскажа. Ён моцна быў нездаволены сабою, бо трымаўся як які-небудзь школьнік у прысутнасці дзяўчыны, што хоць і не знаёма з ім, але добра ведае яго, як ведае і ён яе. А панна Людміла, застаўшыся адна, шчыра пашкадавала аб тым, што гэты дзівак так неспадзявана знік адгэтуль, як неспадзявана і з'явіўся тут. І цікава было паглядзець на гэтага дзікуна і пустэльніка, які яшчэ аж дасюль не быў за вітанках. З другога боку, ёй чулася і нейкае зняважанне яе дзявочай асобы, бо ніякі кавалер не зрабіў бы таго, што зрабіў гэты пустэльнік, як у сваіх думках называла панна Людміла цельшынскага настаўніка. Выйшаўшы на вуліцу, Лабановіч пачуў незвычайны крык і лаянку. Супраць стараставай хаты стаяла грамада палешукоў. Усярэдзіне яе метушыліся два палешукі, пабраўшыся за грудкі. І па меры таго, як пасуваліся байцы, расступалася і грамада палешукоў, даючы ім месца. Зацікаўлены Лабановіч прыбавіў кроку і накіраваўся да грамады. Першы кінуўся яму тут у вочы Лявон Шкурат. Ён быў бледны, без шапкі, адна шчака яго была акрываўлена, але ён моцна трымаў свайго праціўніка, Кандрата Куксу, стрыечнага брата старасты. Тут жа у якасці наглядальніка стаяў і сам стараста. Як вам не брыдка, мужчыны, звярнуўся Лабановіч да грамады. Дапусціць, каб людзі крывавілі адзін другога, разніміце іх. Некаторыя з палешукоў, якія стаялі бліжэй, прыветна усміхнуліся настаўніку, некаторыя падалі яму руку, другія былі захоплены бойкаю і не звярнулі на настаўніка ніякай увагі, а Шкурат і Кукса куксілі адзін аднаго і не знайся. Стараста, як і ўсе іншыя, таксама трымаў строгі нейтралітэт. Стараста! Ну, які ж вы начальнік? Напаў Лабановіч на Рамана. Як жа вы дапушчаеце, каб людзі на вашых вачах калечылі адзін другога? Стараста правёў рукавом па носе, састроіў сваю звычайную кіслую міну і важна прамовіў. Не трэба, панічок, мяшацца. Няхай сабе яны патузаюцца, самі разыдуцца. Умяшайся, горш будзе. Господі, ну што вы за людзі такія? Лабановіч, праціснуўшыся скрозь грамаду, апынуўся побач з байцамі. Што вы робіце, дурні? Крыкнуў ён раз'яраным байцам і стаў паміж імі. Ён маю юшку украў, чорт каравы, ды яшчэ біцца са мною будзе, крычаў Лявон Шкурат. Ты мяне злодзеем называеш, дзяркач ты смярдзючы? Адыдзіся, паніч! Кандрат Кукса замахнуўся, Лабановіч сам пачуў нейкую злосць і таўхануў яго ў грамаду, а сам схапіў Лявона і борздзенька адвёў яго ў другі бок. Палешукі ўзварухнуліся, прытрымалі Кандрата. Завошта вы біліся, Лявон? Спытаў настаўнік. Юшку маю забраў. Якая гэта твая юшка? Калі хочаш ведаць, дык гэта казённая юшка. Ты яе са школы ўзяў. Як школа будавалася, казаў усё яшчэ сярдзіты Кукса. А каб яна ж згарэла была гэтая праклятая юшка, сказаў Лабановіч, ну падумайце, паварушыце мазгамі. Ці варта гэта юшка, каб за яе так калаціцца? Ну, колькі яна каштуе?
Рубель я заплаціў за яе, адказаў Лявон. Украў ты яе, а не рубель заплаціў. Ну, на табе рубель, супакойся і ідзі дадому. Ляж на печы, ляжы, покі не астыне твая кроў. Настаўнік дастаў кашалёк, выняў срэбраны рубель і аддаў яго Лявону. Лявон узяў рубель і пашыбаваў сваю хату. Бярэ рубель! З зайздрасцю прамовіў Кукса. А каб цябе, гад, за жывот узяло! Лабановіч таксама пайшоў да сябе ў школу, думаючы, што ён зрабіў вельмі добра і нават ганарыўся сваім учынкам. Вечарам таго ж самага дня, калі ўжо было цёмна, з вуліцы зноў пачуўся крык і лямант, бабы плакалі і галасілі, як па нябожчыку. Лявона забілі, панічыку, сказала бабка, ускочыўшы ў пакой. Хто забіў? Кукса! Взяў аскабалак і каравуліў Лявона. Як толькі той паказаўся, цопнуў па галаве, нават не пікнуў. Лабановіч выскачыў на вуліцу. Там былі людзі, сярод вуліцы на брудным снезе ляжаў нерухомы Лявон. Над ім галасілі бабы. Не трэба было панічыку мяшацца, аўтарытэтна зазначыў стараста. У нас гэта не першыня. Паб'юцца і разыдуцца. Набярэцца паганая кроў. Трэба ж яе выпусціць, і тады ўсё ціха і лагодна. Лявон, праўда, быў толькі аглушан. Паляшуцкі чэрап быў яшчэ досыць крэпкі, каб Лявон не мог ачухацца і падняцца на ногі. Выходзіла так, што стараста казаў праўду. Гэтага здання, напэўна, трымалася і ўсё цельшынскае насельніцтва. Які чорт падбіў яго прыткнуць і свае 3 грошы. Каб не гэты паганы рубель, нічога такога і не выйшла б. Добра яшчэ, што ўсё гэта так скончылася, а мог Лявон і не падняцца. І так яго на руках у хату занеслі. Лабановіч хадзіў па пакоіку і разважаў над гэтым здарэннем. Яму было крыўдна тое, што сам ён мужык, а не ведаў мужыцкіх звычаяў і зрабіў па прыказцы. Уткні мяне, Божа, куды мяне не трэба. І наогул трэба зазначыць, што ён не ўмее трымаць сябе з людзьмі. Узяць хоць бы яго сустрэчу з паннай Людмілай. Яму сорамна стала перад самім сабою. Ён нават пачаў сам сябе лаяць, кпіць і насміхацца з сябе. Дурань ты, брат, дрэнь, думаеш, што ты разумны, а ўся цана табе шчарбаты грош, кавалер. Фу! З гэтымі думкамі ён прыпыніўся каля люстэрачка. На яго пазіраў другі Лабановіч, надзьмуты і зняважаны. Ух, рыла, прамовіў Лабановіч свайму адбітку і адышоўся. Прыпыніўшыся другі раз каля люстэрка, ён ужо глянуў крыху ласкавей на сябе і спагадна прамовіў: «Нічога, брат, не наракай на мяне, як-небудзь будзем жыць на свеце». Яму тут прыпомніўся адзін чалавек, якога ён ведаў, калі быў яшчэ малы. Гэты чалавек меў звычай размаўляць з самім сабою. Ён гаварыў: «Эх, Паўлючок, кінь ты ўжо гэтыя згрызоты, ці ты адзін такі на свеце?» Думкі яго пайшлі ў другім кірунку, і непрыметна настаўнік зноў пагадзіўся сам з сабою. Да яго зноў вярнуўся добры настрой, і, стоячы каля люстэрачка, ён сам сабе строіў міны, сам сабе падсмейваўся. Каб хто пабачыў збоку, то, напэўна, падумаў бы, што настаўнік крануўся з розуму.
У гэты момант дзверы з кухні адчыніліся, і ў пакой вайшла бабка. Што, бабка, добрага скажаш? А нічога, панічыку. А жыў лявон. Ну, дзякаваць Богу, а то ён мяне вельмі напалохаў, думаў, што не ўстане. Панічыку, ці так яшчэ біліся? Бывала, даўней, як завядзецца бойка, всё сяло калоціцца. Пабяруць калы і пачнуць матлашыць адзін аднаго. Проста страхоцце. А гэта, панічыку, глупства. З чаго ж гэта бойка паўставала? Панапіваюцца, панічыку, і б'юцца. Ну, вядома, мужыкі, зімою работы мала, а брыдне так сядзець, і пачнуць біцца. Проста калы аб галовы ламаліся. Бабка змоўкла і другім голасам сказала: «Прыехалі нашы паненкі, толькі што з раз'езда прыйшлі». Відаць было, што дзеля гэтае навіны бабка і прыйшла сюды. А я заўтра, бабка, раненька ў воласць пайду. А можа б вам стараста падводу даў? Не, бабка, пайду памалу, цяпер масленіца, часу ёсць, можа, і падначую там. А што ж, панічыку, прайдзіцеся, толькі ножак вашых шкада. Пайсці ў Хатовічы Лабановіч надумаўся раптоўна. Яму трэба было так ці іначай адгукнуцца на бабчыну навіну, і ён проста адказаў, што пойдзе ў воласць, бо сказаць праўду, вестка аб тым, што вярнуліся суседкі, яго такі ўсхвалявала. Настаўніку было і прыемна, што Ядвіся тут, блізка каля яго, але ён не хацеў паказаць гэтага. З другога ж боку, яму таксама трэба паказаць Ядвісі і нават бабцы, ды і самому сабе, калі ўжо на тое пайшло, што панна Ядвіся яго ўжо не так цікавіць. Апрача гэтага, ён яшчэ не забыў тую крыўду, якую прычыніла яму панна Ядвіся, калі выказвала свой жаль з прычыны разлукі з Негрусем. Але трэба сказаць, што гэта крыўда цяпер жыла толькі ў памяці, а не ў сэрцы яго. Хіба можна так доўга трымаць крыўду на Ядвісю? Якая гэта крыўда, каб хто запытаўся? Хіба Ядвіся сказала гэта сумыслу, каб абразіць яго? Але ж трэба і характар паказаць, і выявіць станоўкасць і цвёрдасць сваю. Не, гэта ён добра прыдумаў, што б там не было, а ў Хатовічы ён пойдзе. На гэтай думцы Лабановіч затрымаўся канчаткова. Вось толькі пытанне, як рана ён пойдзе ў дарогу. Ці не лепш пайсці крыху пазней і гэтым даць магчымасць Ядвісе пераканацца, што ён ужо напэўна ведае аб яе прыездзе і тым не меней ідзе ад яе. І нават пастараецца пайсці тады, калі яна будзе стаяць каля акна, або выйдзе на двор, а ён пройдзе з такім выглядам, нібы гэта стаіць не яна, а якая-небудзь паразка, да якой яму вельмі мала справы. А калі прыйдзецца і спаткацца з ёю, то што ж? Ён скажа дзень добры, нават і пагаворыць з ёю аб самых звычайных драбніцах, так, толькі так. Яму стала нават чагось весела. Назаўтра, як толькі разднела, Лабановіч быў ужо на нагах. Ён колькі разоў паглядаў на дом пана Падлоўчага, але там было ўсё яшчэ ціха. Настаўнік хадзіў нецярпліва па сваім пакоіку, курыў адну папяросу за другою, прыслухоўваючыся да гукаў, што ішлі са двара пана Падлоўчага. Ён ужо, як мае быць, нарыхтаваўся ў дарогу, сабраў курэцкія прылады, паставіў куток свой кій і, выбраўшы зручны момант, выйшаў з дому. Цельшынская школа стаяла на рагу дзвюх вуліц. Адна вуліца, прасторная, роўная, шырокая, ішла на чыгунку, другая, невялічкая, бегла ў поле і зараз жа канчалася, перайшоўшы ў дарогу.
На перасеку гэтых вуліц каля саменькай школы стаяў высачэзны крыж. Ён заўсёды прыцягаў да сябе ўвагу настаўніка і рабіў на яго моцнае ўражанне. Гэты высокі пануры крыж і гэта закінутая сярод палескіх трушчобін школа стаялі як сіроты і, здавалася, цесна туліліся адно да другога, як бы ў іх была адна доля. Лабановіч выйшаў на прасторную вуліцу. Па правую руку да вуліцы падыходзіў частакол двара пана Падлоўчага. Куточку дворыка каля самай вуліцы стаяла студня. Ступіўшы колькі крокаў па вуліцы, Лабановіч згледзеў так добра знаёмую постаць Ядвісі. З вядзерцам у руцэ яна скоранька ішла да студні. Нейкая дрыготка прабегла па яго жылах, а сэрца ў грудзях застукала мацней. Як пахарашэла яна за гэтыя 3 тыдні. Ён чуў, што яго моцна цягнула да яе. Але ён стараўся быць спакойным і не выказваць ёй таго, што адчуваў у гэту хвіліну. Радасць, праўдзівая радасць адбівалася на твары Ядвісі. Эта радасць свяцілася, у яе цёмных вачах яна снавалася на яе губках, такіх мілых, такіх прыветных. Чорт бы вас пабраў, дзяўчаты, баламуціце вы нашага брата і годзе. Але Лабановіч узяў сябе ў рукі. Нават і ценю радасці не паказаў ён, што ўбачыў дзяўчыну. Параўняўшыся з ёю, а Ядвіся стаяла і чакала яго, ён досыць прыветна сказаў: «Дзень добры». Панна Ядвіся адказала яшчэ прыветней на яго прывітанне. «Ну, як жа вам гасцілася?» – запытаў Лабановіч, але запытаў так, як пытаюць тады, калі трэба сказаць што-небудзь, без усякага пачуцця і цікавасці да таго, аб чым пытаўся. «О, як было весела!» – адказала Ядвіся. Яна хацела яшчэ штось сказаць, але ўтрымалась. «А як вы тут жылі?» «Жыў вельмі добра, чытаў, пісаў, вучыў, сам вучыўся, хадзіў гуляць і пачуваўся як не трэба лепей. А куды ж вы сабраліся?» «Надумаўся да воласці даведацца». «І нічога тут не шкада вам пакідаць?» – спытала Ядвіся, і вочы яе засмяяліся хітраю усмешкаю. Сэнс гэтага пытання быў ясны для іх абаіх. Лабановіч на момант апусціў вочы, потым паглядзеў на Ядвісю. «Вас мне шкада пакідаць», – адказаў ён не то праўдзіва, не то з насмешкаю, разумей, як хочаш. Яму нават зусім не хацелася цяпер ісці ў Хатовічы, але варочацца назад ужо не было як. «Ну, бывайце здаровы», – пакланіўся ён і пайшоў. «А вы скора думаеце вярнуцца?» – спытала Ядвіся. «І сам добра не ведаю. Пабачу там», – адказаў Лабановіч, ужо адышоўшыся на колькі крокаў. Ён яшчэ раз пакланіўся і зачасціў так шпарка, як бы хацеў паказаць гэтым, што яму няма калі размаўляць з ёю. Увесь час размовы з Ядвісяй Лабановіч чуў, што робіць нейкую гвалтоўнасць над сабою, што гаворыць зусім не тое, што думае і што пачувае сапраўды. «Чаму я, як злодзей, таюся ад яе і ад людзей?» – думаў, ідучы вуліцаю, настаўнік. «Чаму не сказаць ёй, што я так шчыра і так моцна полюбіў яе? І праўда, чаго я так віляю? Нашто замятаю свае сляды, збіваю яе з тропу? Нашто гэта лганё? Няўжо так робяць і іншыя? Проста няма ў мяне смеласці. Я баюся тае абразы, якая будзе для мяне тады, калі яе сэрца не адгукнецца майму сэрцу. А ўсё ж такі гэта каханне. Ёсць нейкая хвароба, боль і пакута. Яно
захапляе ўсяго, не дае спакою, параджае нейкія няясныя парыванні і вялікі смутак. У лесе было ціха і спакойна. Гэты спакой паволі сходзіў і на падарожнага. Ён ішоў, мінаў засыпаныя снегам грэблі і балоты і ўсё думаў аб Ядвісе. Як жывы, вобраз яе стаяў у яго ваччу. Панна Ядвіся прымеціла, што настаўнік за гэты час як бы асунуўся і пахудзеў. У яго вачах яна расчытала нейкія новыя для яе думкі і нейкую затоеную тугу. І сама яна задумалася, і цень засмучэння пралёг на яе маладым і свежым твары. Аб Андрэю так многа думала яна ўсе гэтыя дні, да яго так моцна рвалася яе думка. Вось і вы, міласці просім, спаткаў айцец Кірыл Лабановіча. Айцец Кірыл, як заўважыў настаўнік, неяк асунуўся. Толькі вочы яго былі яшчэ больш жывыя, больш неспакойныя. Што ж гэта вы, вучителька, так закапаліся ў вашай глушы? Пытала яго вясёлая румяная матушка. Ну, як жа вам жывецца? Дякую, матушка, жыву памаленьку ды паціхеньку. Ну, кажыце, ў каго вы там закахаліся? Чаму вы думаеце, што закахаўся? Ну, як жа гэта можа быць, каб малады хлопец быў не закаханы? Ой, вы ўсё хітруеце, пастрашыла матушка пальцам. Там, дзесь у цельшыне, знайшлі вы сабе мілую. Не гаварыце мне, па вачах бачу. Правда, матушка, вы не памыліліся. А што, падхапіла матушка? Хіба ж, ну, хто? Хто ж ваша мілая? Ну, скажыце. Старасціха Алена, прамовіў Лабановіч. Айцец Кірыл і сама матушка громко засмяяліся. А я думаю, ці не дачка пана Падлоўчага? Што ж вы вочы апусцілі? Ну, матушка, калі буду жаніцца, дык вас за сваццю возьму, сказаў Лабанович. Возьмите, возьмите, такую высватаю вам жонку, што цэлае жыццё дзякаваць будете. Вы не знаёмы з дачкою каморніка? Это з паннай Людмілаю? Не, не знаёмы. Яна цяпер тут, у пісара. Вечарам у пісара бліны будуць. Вось вы падкаціцеся да яе. Яна дзяўчына сімпатычная. Хоць нашаму настаўніку сэрца пераешце. Матушка, панна Людміла мае столькі кавалераў, што ў мяне і адвагі няма рабіць да яе залёты. Ах, вучителька, нічога вы не разумееце. Яна так зацікаўлена вамі, што будзе вельмі рада, калі звернеце на яе ўвагу. Што ж, дай Божа нашаму гароху у гаршчок панскі папасці, усміхнуўся Лабанович. Вас сяляне хваляць, сказаў айцец Кірыл. Вы патрапілі заняць належнае становішча. А за што ім хваліць мяне або ганіць? Спытаў Лабанович. У іх свая справа, у мяне свая. Нашы інтарэсы не стыкаюцца, і нам няма за што пасварыцца нават. Вы скромны чалавек, і гэта робіць вам чэсць, адказаў айцец Кірыл. Не, трэба сказаць праўду. Цельшыну шанцуе на добрых настаўнікаў. Толькі што глуш там, як і наогул гэта палессе. Жаніцца трэба, сказала матушка. Тады і глуш не такая страшная будзе. Ну, што жаніцца, махнуў рукой айцец Кірыл. Жаніцца кожны патрапіць. Але што з гэтае жаніцьбы? Тым часам маладая служанка айца Кірыла, чырванашчокая паляшучка, прынесла самавар, селі піць чай.
Матушка ўвесь час гаварыла, перадавала вясковыя навіны, розныя плёткі, да якіх яна мела вялікую ахвоту. Паміж іншым распачала апавяданне аб змаганні за панну Людмілу паміж Саханюком і Дубейкам. Але апавяданне не было даведзена да канца, бо якраз на гэты момант прыйшоў і сам Саханюк. На гэты раз Саханюк быў выфранчаны незвычайна. Чыста пабрыты, манішка, гальштук, манкеты, всё на ім ззяла і зіхацела. «Майму супату і калегу ніжэйшае шанаванне», звярнуўся да Саханюка Лабановіч. «Ось маладзец цельшынскі вучитель», пахваліла матушка Лабановіча, адразу робіць выклік нашаму настаўніку. «Вы не так мяне зразумелі», заўважыў Лабановіч. «Калега мой супарад зусім другога парадку. Мы змагаемся з ім за гарцы». Айцец Кірыл зацікавіўся гэтым змаганнем, і Лабановіч расказаў, якое было ў іх змаганне. Айцец Кірыл смяяўся, і сам Саханюк. Наш настаўнік — гаспадар. «Мае кабанка, кароўку», заўважыла матушка. «Толькі гаспадыні не стае», дадаў Лабановіч. «Так і быць, калега, жаніцеся. Зраблю ўжо вам такі падарунак к вяселлю, аддам сваю сыпку. І добра зробіце», засмяяўся Саханюк. «Я чалавек практычны, адкідаць тое, што ідзе на патрэбу чалавеку, лічу неразумным. Калі жыць, дык жыць са смакам, а скідаць у блід, дзеля таго, каб пагадзіць двух буянаў мужикоў, не бачу сэнсу». Саханюк кіўнуў бок Лабановіча і засмяяўся. Гісторыя з юшкаю была ўжо тут вядома. Лабановіч не знайшоўся, што сказаць, ён крыху засаромеўся. «Так», пацвердзіў айцец Кірыл, «наш настаўнік умее жыць, але спогад і спачуванне яго былі на баку цельшынскага настаўніка». «Вось што, калега», звярнуўся Саханюк да Лабановіча, «вас прасілі на вечар да пісара. Мне выпаў такі гонар паведаміць вам аб тым. Нават і запіску вам перадалі». «Хто ж гэта звярнуў на мяне такую ўвагу?» пытаў Лабановіч, беручы запіску. «А каморнічанка там будзе?» запыталася матушка. «Не ведаю», не зразу адказаў Саханюк. «Ідзіце, вучителька», падганяла матушка, «там паненкі будуць і, напэўна, панна Людміла». «Не хочацца мне туды ісці», прамовіў Лабановіч. «Не люблю вялікай кампаніі быць». «Больш любіце быць у кампаніі аднае?» пажартавала матушка. Пісарава гасціная ярка асвятлялася дзвюма лямпамі. Пераступіўшы парог і акінуўшы поглядам гасцей, Лабановіч прыпыніўся ў нейкім замяшанні. Да каго наўперад падысці і з кім павітацца? Проста не ведаў хлопец, куды дзецца. Так многа было тут гасцей. Трэба было пачаць з гаспадара. Але гаспадар сядзеў за столікам, трымаў цэлую жменю карт і пільна ў іх углядаўся. Насупраць блішчаў урадніцкі каўнер, збоку сядзеў фельдшар Гарошка. Ён падганяў пісара: «Хадзі, хадзі, кум, пад туза!» Пад туза яму, але пісар не спяшаўся. Ён доўга ўглядаўся ў свае козыры і, здавалася, вось-вось чихне. Сядзелец па прозвішчу Кляп выказваў усе адзнакі нецярплівасці ад такой маруднасці пісара. «Не пары гарачкі, бо астанешся без аднае, а будзеш гарачку пароть без дзвюх. Астанешся». Максім, сын фельдшара Гарошкі, лятаў як матыль ад аднае паненкі да другой. Як відаць, у гэтай дзейнасці ён быў дужа напрактыкаваны,
Лабановіч немала быў здзіўлены, убачыўшы тут пана Падлоўчага, бо ён крыху пагарджаў пісарскаю кампаніяй. Дубейка, заціснуўшы шыю у накрахмалены цесны каўнерык, вельмі павабны, вельмі прыгожа, як яму здавалася самому, ківаў сваёю птушынаю галавою то да аднае, то да другое паненкі. У глыбіні пакоя на мяккім крэсле сядзела панна Людміла. Поруч з ёю прымасціўся Сухавараў. Цяпер Лабановіч дагадаўся, што пан Падлоўчы мусіў уступіць Сухавараву і паехаць з ім, каб пазнаёміць яго з паннаю Людмілаю, якою таксама зацікавіўся і Сухавараў. «А, паночку!» – прамовіў пан Падлоўч. «Ці бачыш, які ён шпаркі? Я заходзіў да пана, каб разам з панам Сухаваравым паехаць, а ён ужо тут!» Пан Падлоўчы весела павітаўся са сваім суседам, узяў яго пад руку і павёў да панны Людмілы. «Проша быць знаёмымі. Пан Лабановіч, прафесар вялікіх букваў». Панна Людміла усміхнулася сваёю прыветнай усмешкаю і жартліва прамовіла: «Мы бадай што і знаёмым», і падала сваю мяккую ручку. «Дык наш прафесар шмат дасціпнейшы, як гэта я думаў», – прамовіў пан Падлоўчы. «У ціхай букце чэрці водзяцца», – дадаў і Сухавараў і распусціў свае мокрыя губы у крыху абразлівую усмешку. Сухавараў быў адзеты ў парадны мундзір з бліскучымі гузікамі і звысоку пазіраў на ўсіх тутэйшых кавалераў. Павітаўшыся з усімі, Лабановіч сеў адзін у больш спакойным месцы і стаў прыглядацца да гасцей. Старэйшая пісаранка, як гаспадыня, часта адлучалася. Кавалеры з далікатнасці ўдзялялі ёй шмат увагі, што прыдавала ёй гонару і здавальнення. «Ну, як жывяце, а?» – спытаў Лабановіча Дубейка. «У нас, бачыце, не тое, што ў вас, публікі многа, паненкі. Як вам падабаецца наша Людміла? А чаму яна ваша, а не наша?» – спытаў Лабановіч. «Ну што ж, дзяўчына як дзяўчына. Вы паглядзіце, як каля яе гэты жалязняк увіваецца. Вам зайздросна? Чаму ж вы не увіваецеся?» «Маё ад мяне не ўцячэ», – горда зазначыў Дубейка. Яму нядаўна абяцаў земскі начальнік пісарскую пасаду. Падышоў Максім Гарошка. «Што вы так рэдка ў нас бываеце?» – спытаў і ён Лабановіча. Максім быў вяртлявы, нізкага росту дзяцюк з тонкімі чорнымі дугамі брывамі і жывымі вачамі. Ён быў досыць прыгожы хлопец і сярод паненак лічыўся цікавым кавалерам, хоць і невыгадным жаніхом. Максім любіў весці размовы на грамадскія тэмы. Ён не меў службы. Чаму? А проста таму, што ніякая пасада яго не здавальняла, і ніякая прафесія не адпавядала яго поглядам на жыццё. Ён проста быў трохі шалапай і распуснік. У яго быў востры язык і нахіленне да высмейвання людзей. То той, то другі з гасцей падыходзіў да цельшынскага настаўніка і што-небудзь казаў яму. Саханюк сыпаў жарты паненкам, да панны Людмілы ён не падыходзіў, хоць спотайку сачыў за ёю вельмі уважна. Панна Людміла ўжо колькі разоў памыкалася падысці да Лабановіча, бо страціла надзею на тое, што ён калі-небудзь падыдзе да яе сам. Ёй проста было цікава пабачыць, што ён за чалавек. Ну і бервяно нейкае, сама сабе зазначыла панна Людміла. Тым не меней яна папрасіла прабачэння ў свайго кавалера і з мілай усмешкаю падскочыла да Лабановіча. «Можна каля вас прысесці?»
спытала яна. Проша, проша, прамовіў Лабановіч, падставіў ёй крэсла. Вы як бы за штось гневаецеся на мяне, праўда? О не, барані Божа, прамовіў шчаслівы настаўнік, хіба на вас можна гневацца? Ды за што? Ну скажыце мне праўду. Чаму вы ніколі да нас не зайшлі? Я жыву ўсё ж далёка ад вас. З вамі да сённяшняга дня быў незнаёмы, і так не было здарэння. А яшчэ якія былі прычыны? Дапытвалася панна Людміла. Другіх прычын я вам не скажу, а яны былі, і пра гэта прамаўчу. Ну скажыце, ох, які вы нядобры. Што зрабіць? І нядобрыя людзі жывуць на свеце. Не, вы добры. Я чула, што вы добры. Мала што хто гаворыць, ды яшчэ ці гаворыць, дык вы мне не верыце. Я і сам сабе не веру. Вось гэта міла. Як жа гэта вы сабе не верыце, пытала панна Людміла. А вось бывае так, што думаеш адно, робіш другое, хочаш жыць так, а жывеш іначай. А чаму гэта так выходзіць? А таму і выходзіць, што чалавек па сутнасці сваёй часта змяняецца. На яго мае ўплыў надвор'е, людзі, асабліва ваш брат. А які ўплыў мае на вас наш брат? Лабановіч падумаў і адказаў: і добры, і кепскі. Ха-ха-ха-ха! Засмяялася панна Людміла. Няўжо на вас мае ўплыў, як вы кажаце, наш брат? Не верыцца нешта. Вы выбачаеце, дапраўды нейкім святы? Я ведаю, з ноткай лёгкага засмучэння сказаў Лабановіч, што паненкам святыя не падабаюцца. Хоць, праўда, святым я з'яўляюся з вашага пункту погляду. Не, вы не крыўдзіцеся, прашу вас. Я толькі хацела сказаць, што вы, зусім не такі, як іншыя, не такі ў лепшым сэнсе. Вельмі вам дзякую, але, зняўшы галаву, па валасах не плачуць. І крыўды ніякай тут няма. Людзі часта ўсё жыццё б'юцца і думаюць аб тым, каб святым стаць. А мне гэта лёгка далося. О, маладзец, прафесар вялікіх букваў, жартаваў пан Падлоўчы, падышоўшы да іх. Адзін завалодаў паннаю Людмілаю. Гэта я завалодала прафесарам, проста гвалтам узяла яго, не пытаючыся, ці рад ён гэтаму, ці не рад, адказала панна Людміла. Выбачайце, усміхнуўся Лабановіч і глянуў ёй у вочы так, нібы ён ведае шмат болей таго, як думае панна Людміла. А ці так гэта? Дзяўчына на момант замяшалася, потым ускінула на яго свае бойкія вочы і сказала: ой, хітры ж вы, хітры. А як вы думаеце, святасць і хітрасць не шкодзяць адно другому? О, не, вам яны не шкодзяць. Это іншае пытанне, але ці можна быць святым, астаючыся і хітрым? У пытаннях святасці я нічога не разумею, адказала панна Людміла, але пакінем аб гэтым. Скажыце, чаму вы тады так борздзенька ўцяклі? Памятаеце, у Абрама? Я ніяк не думаў спаткаць вас там, і мне стала нелоўка. Скажу вам праўду. Я не хацеў, каб вы падумалі, што я зайшоў туды дзеля таго, каб пабачыць вас. А хіба вам так непрыемна было пабачыць мяне? Вот вы і злавілі мяне. Цяпер выкручвайся, як хочаш, сказаў, смеючыся, Лабановіч. Вы мне кажыце праўду. Чуеце? Чыстую праўду, наступала панна Людміла. Я просто не хацеў падманваць вас. Што это значыць? Я нічога не разумею, крыху нахмурыўшыся, сказала панна Людміла.
у чым вы маглі мяне падманваць? Усяго ведаць не можна, бо часта веданне разбівае наша шчасце. Цяпер я ўжо зусім не разумею вас. А вы больш размаўляйце з разумнымі людзьмі, параіў ёй Лабановіч. А чым жа я вінаваты, што вакол мяне дурні? Лабановіч засмяяўся. Кепскага ж выздання аб вашых кавалерах. І я на гэты раз вам вельмі рады, што не ў іх ліку. Аб чым гэта галубкі варкуюць? Запытаўся сухавараў, падыходзячы да іх. Яму было крыху не па сабе, што панна Людміла аддавала перавагу Лабановічу, а не яму. Проша сядаць, паказала панна Людміла яму месца каля сябе. Сухавараў сеў, залажыў нагу на нагу, пакруціў свой чорны вусік. Але пагаварыць яму так і не ўдалося. Гаспадыня запрашала гасцей за стол. Госці ўздыхнулі лягчэй, неспрытна топчушыся і аказваючы знакі ўвагі адзін другому, рушылі ў другі пакой. Праз увесь доўгі стол цягнуўся цэлы рад бутэлек гарэлкі. Лабановіч сядзеў побач з Максімам Гарошкам і Дубейкам. Яго суседзі былі добрыя выпівакі і кампанейцы па частцы закусвання. Кожная новая чарка дадавала больш руху, ажыўлення, развязнасці. Шум, смех, жарты поўнілі пакой. Пілі за здароўе Пісарава, Пісаравых дачок. Сухавараў падняў чарку за каханне, Дубейка за панну Людмілу. Госці ўставалі, стукаліся чаркамі, разлівалі гарэлку. Ураднік запрапанаваў заспяваць «Божа, царя храні». Госці мусілі падняцца. Рад быў хто ці не рад гэтаму. Максім Гарошка незвычайна ўпадабаў свайго суседа Лабановіча і, развязаўшы язык, плявузгаў рознае бруднае глупства. Да кожнае бабы падкаціцца можна, гаварыў Максім Лабановічу. Я іх натуру ўжо добра ведаю. З выгляду, здаецца, ані весь брыкаецца, абражаецца, а скончыць тым, што прыгорнецца да цябе. Ну, ведаеце, па некалькіх патаскухах нельга судзіць аб усіх, сказаў Лабановіч. На што браць патаскух? Максім зірнуў на суседа. Няхай гэта будзе між намі. Мне матушка наша жалілася на свайго бацьку Кірылу. Такі ён, кажа, хваравіты, слабенькі, нічога не можа, проста шкада яго. Ну, я пашкадаваў нашага бацьку, прамовіў Максім і захіхікаў. Няўжо гэта праўда? Спытаў Лабановіч і паглядзеў на Максіма. Вы думалі, я юзах прыгожы? Вы, прафесарка, як бачу, яшчэ не адукованы у гэтым сэнсе чалавек, сказаў Максім і засмяяўся. А хіба для гэтага трэба спецыяльныя курсы скончыць? Спытаў Лабановіч. Не. Для гэтага трэба мужчынам быць, адказаў Максім. А не проста разбэсціцца. Прычым тут разбэшчванне? Прырода, брат, вымагае гэтага. Калі за прыродаю пайсці, то можна апраўдаць розныя глупства, асабліва калі пры гэтым пачнеш яшчэ патураць сабе. Вось вы нідзе не служыце, бацька ваш ужо стары, яму трэба ўтрымліваць вас, а вы скажаце, і прырода вымагае таго, каб ён клапаціўся пра мяне. Разумеецца, хіба я прасіў яго, каб ён пусціў мяне на свет? А пусціў? Няхай корміць, няхай патурбуецца. Слухай, прафесор, давай вып'ем на «ты». Максім наліў чаркі, выпілі.
Ведаеш, брат, што, пачаў Максім, я табе такую маладзіцу расстараюся, што з ёю пазнаеш ты радасці раю. Лабановіч быў ужо досыць п'яны. Яму было лёгка і весела, перад вачамі снаваўся нейкі прыемны туман і ўсё афарбоўваў ружовы колер. І гэты самы Максім, і Дубейка, Сухавараў, і наогул усе, праўду кажучы, добрыя людзі. Максім яшчэ зусім малады, ён хлапчук, а што ён за бабамі ганяецца? Ды хто ж гэтага не робіць? Ды Максім і іншыя маюць смеласць адкрыта сказаць аб гэтым. А ён, Лабановіч, ён шмат горшы ад іх, бо свае брудныя мыслі аб кабетах трымае пры сабе. А ці мала часу забіралі ад яго гэтыя думкі? Ён помніць спатканне з незнаёмаю жанчынаю, што ішла да яго, а ён прагнаў яе. Хіба ён добра зрабіў? Колькі разоў ён каяўся ў гэтым, і мыслі аб ёй распалялі яго. А каму ён аб гэтым казаў? О, нікому. А чаму? Ясна чаму. Яму, бруднаму, такой жа меры, як і ўсе мужчыны, а можа і больш таго, хацелася паказацца чыстым, невінным, лепшым ад іншых. А ён проста манюка, хітрэц, фарсей, ашуканец, прыкіда, ай, фальшываманетчык, бо выдае сябе не за тое, што ён ёсць. Ён пустэльнік, ён святы. Мутнымі вачамі ён акінуў гасцей, уваччу ўсё калыхалася і траілася. І невядома, адкуль перад ім з'явіўся вобраз панны Ядвісі. Ядвіська, мілая, слаўная, казаў ён у сваіх думках. Ён схіліў галаву і штось думаў, потым раптоўна павярнуўся да Максіма. Максім грэк, вып'ем, брат. Вып'ем, прафесор, за здароўе тае маладзіцы, з якою можна пазнаць радасці раю. Брава, прафесор! Лабановіч ужо зусім ап'янеў. Праўда, цвярозых тут і не было, апрача паненак. Яны былі толькі вясёлыя, і Саханюка, які гарэлкі не піў. Тым не меней Максім і Лабановіч выдзяляліся сярод гэтае кампаніі. Яны громка гаманілі, разводзілі рукамі, цалаваліся. Саханюк непрыметна падышоў да калегі. Слухайце, калега, зойдзем на мінутку да мяне. Чаго? Не пойду. Яшчэ піць хачу. Хачу пахаваць сельшынскага педагога, бо ён фальшывы. На одну минуточку, калега, выйдем. Саханюк, милый мой Саханючок, ты мой старейший брат. Я покараюся тебе, але... Стой! Ты, брат, хитер, Саханючок, я ведаю. Ты хочешь от меня под пьяную руку подписку взять, что я отдаю тебе гарцы? Гарцы ж ты мне и так отдаси, як подарунок к веселью. А, правда, правда, брат, схамянуўся Лабанович. Жаніся, брат, отдам тебе гарцы, бо ты человек, а не ловы пень, як думаў я раней. Саханюк под руку привёў Лабановича ў сваю кватэру. Куды ты мяне привёў і на што привёў?
Я хачу да паненак пайсці. Максим Грек, свіны ты чалавек, дзе ты? Праспіцеся, калега, ну іх. Будуць пальцамі паказваць, і трубіць на цэлы павет, рады на язык падняць нашага брата. Эх, Саханюк, Саханюк, ты гарцы мае бярэш, ты і честь нашу настаўніцкую бароніш? Ты крануў маё сэрца. Жывіш, Саханюк, на многія леты. Жаніся, брат, пладзіся, напаўняй пінскія балоты і валодай імі. Гаварыў Лабановіч з канапы, ледзьве варочаючы языком. Першую палескую вясну сустракаў тут Лабановіч. Здавалася, што засмучэнне тая паласа тугі, што ўсю зіму не сходзілі з твару гэтага глухога кутка палесся, цяпер прайшлі, бо штось новае і радаснае пачынала вызначацца і ў агульным выглядзе пустэляў балот, і гэтага панурага лесу, і асобных хвой і дубоў, што высока падымалі ўгару свае кучаравыя галовы або адзінока стаялі па краях лесу. Вясна была ранняя, як і звычайна на палессі. У лясах на ўгрэвах снег злазіў борзда, і вызваленая з-пад снегу зямля радасна выглядала на свет жаўтавата-шэрымі плямкамі, ужо выбіваўся і леташні бруснічнік, свежы і сакавіты, сухія галінкі верасу, а вось і ягадніку. Побач чыгункі, дзе так прыемна купаліся залатыя косы сонейка, у зацішку зялёных хвой чырванаватага маладога бярэзніку ўжо цягнулася доўгая жоўтая паласа адтаўшай зямлі. Яна шырэла з кожным днём, з кожнай гадзінай. А каля масткоў на чыгунцы стаяў вясёлы гоман звонкіх кропель, сцякаючых у ажыўшыя рачулкі ручайкі. Засыпаныя снегам шпалы, старыя трухлявыя пні даўно загубленых дрэў, гнілыя галіны, всё выглядала з-пад снегу, і ўсё, здавалася, радавалася, што не апошні раз бачыла сонца. А лес, асветлены і абагрэты сонцам, пазіраў зусім такі весела, і было штось незвычайна прыемнае у гэтых першых светла-бліскучых іскрынках абуджэння жыцця, у гэтым зямлістым паху прэлых леташніх лісцяў, дзе-нідзе шарэўшых на зямлі. І зусім іншыя струны душы закраналіся гэтым кволым патыханнем вясны. І іншыя парыванні разам з абуджэннем прыроды калыхалі душу ціхаю, няяснаю песняю, ці даўно чутаю казкаю, поўнаю хараства і чараў, і куды сцягнулі і клікалі. Куды? Можа, да таго невядомага, заўсёды павабнага, нерасчытанага і неадгаданага, закрытага заслонаю ружовых хмараў, што ніколі не зліваецца з тваімі жаданнямі? А можа, гэты смутак аб чымсьці такім, міма чаго прайшоў ты няўважна і страціў навекі? Ці гэта адбітак вечнага нездавалення чалавека, якое выдзяляе яго з круга жывёлін і вядзе па дарозе шукання і ўтварэння лепшых стасункаў жыцця і яго хараства? Ці гэта імкненне рассунуць граніцы свайго кругагляду, каб пазнаць непазнанае, уведаць нязведанае? Але вечныя загадкі жыцця і вечныя нашы імкненні іх адгадаць, бо форма жыцця абмежаваны, само ж жыццё не мае граніц. Пасля пісарскага балу Лабановіч некаторы час адчуваў сябе дрэнна. Яму было прыкра, што ён там напіўся, гаварыў розныя глупствы і нават піў за здароўе нейкай маладзіцы.
Назаўтра раненька ён вырваўся з хатовіч і бадай што ўцёк дадому. І вось цяпер на другі дзень пасля п'янства ён хадзіў па чыгунцы крыху заспакоены і ацэньваў свае паводзіны як чалавека і як настаўніка. Яму ўспаміналіся першыя дні прыезду сюды, яго намеры і планы. І цяпер усё гэта так не сходзілася адно з другім і не давала ніякага маральнага задавалення. Ён чуў нейкі неспакой душы. Яму хацелася кінуць тут усё і ісці. Куды? У свет, на новыя мясціны, і ўжо там пачынаць жыць як-небудзь іначай. Лабановіч акінуў вачамі ваколіцы Цельшына. Цесна, цёмна і пуста. Толькі ветракі, растапырыўшы ўгары два крылы ў бок сяла, мелі такі выгляд, як бы іх уразіла нейкая навіна, і яны ў здзіўленні, сказаўшы «О!», застылі ў такім стане. Дом пана падлоўчага і высокая вяндлярня таксама выдзеліліся крыху весялей з купы гэтых саламяных стрэх сялянскіх хат. Няўжо ж яму прыйдзецца жыць тут яшчэ другую зіму? Бо на лета, калі скончацца заняткі ў школе, настаўнік думаў куды-небудзь паехаць. Дом пана падлоўчага глянуў на Лабановіча яшчэ раз і яшчэ, скараючыся нейкаму пачуццю і голасу, ён звярнуў з чыгункі і накіраваўся дадому, паглядаючы то на высокі крыж каля школы, то на дах пана падлоўчага. Падыходзячы бліжэй да іх, настаўнік пайшоў павольней, як злодзей, кідаючы позірк на вокны. Ступіўшы яшчэ колькі крокаў, ён спыніўся. У акне з-за вазонаў кланялася тая галоўка, якую яму так прыемна было бачыць. Настаўнік прасвятлеўся і рашуча адкінуў клямку на дзверцах веснічак свае суседкі. З таго часу, як вы закахаліся ў панну Людмілу, ужо не хочаце да нас зайсці, сказала панна Ядвіся, не то шуткуючы, не то сур'ёзна. Лабановіч глянуў ёй у вочы, у гэтыя круглыя, цёмныя і такія слаўныя выразныя вочы, на яе чорныя тонкія бровы, якіх ён не бачыў ні ў аднае дзяўчыны, ні ў кога на свеце. Здаецца, ніколі не адводзіў бы ад яе сваіх вачэй. Ён падумаў: ніхто цябе не бачыць, ніхто не ведае, якая ты слаўная і мілая, і дадаў: дурні мы. А, сказаў Лабановіч у парыванні нейкай радасці, а ўнутрах яго ўсё дрыжала. Ці толькі свету, што ў панны Людмілы? А вы мне вось што скажыце. Калі ўжо вы перастанеце харашэць? Можна было ўжо і спыніцца? Все думкі аб помсце панне Ядвісі, все тыя калючыя словы, якія ён думаў не так даўно кінуць ёй, всё цяпер знікла, нібы гэтыя вочы і бровы адвялі іх і пахавалі навекі. Ядвіся сказала: а калі вы перастанеце быць такім панурым і злосным? З таго самага часу, як вы аб гэтым запыталіся. Не люблю я панураў, сказала Ядвіся. Всё здаецца, што яны накінуцца і біць пачнуць. Што зрабіць? Часамі чалавеку так цяжка бывае. Так наваліцца на яго гора, што нехаця ляжа чорны цень на твары. А якое у вас было гора? Спытала Ядвіся. Не пытайцеся, ніякага ў мяне не было гора. Хіба вы наведзяце яго на мяне? Але гэтага я вельмі не хацеў бы. Я? Што я для вас значу? Усё, адказаў настаўнік.
Правда? Спытала Ядвіся. Гатоў пабажыцца, аб заклад пабіцца, пачаў сыпаць Лабановіч словамі, узяўшы жартлівы том, каб жартамі прыкрыць тое, што ішло ад самага сэрца. Панна Ядвіся як сарна скоклала да печкі, дзе стаяў пусты кошык. Схапіўшы кош, яна падбегла з ім да Лабановіча і прамовіла: «Сыпце ў кош сваё красамоўства». Яны смяяліся шчаслівыя, як дзеці. Ядвіся раптоўна стала сур'ёзная. «Скажыце», — прамовіла яна, — «каб я вас аб чымсьці папрасіла, ці зрабілі б гэта для мяне? Всё, што можна зрабіць, зраблю. Зробіце? Зраблю». Панна Ядвіся апусціла вочы, потым паволі ўзняла іх на настаўніка. «У гарадзеншчыне ў мяне ёсць адна дзяўчына. Ну, вам всё роўна, хто яна. Ёй трэба выйсці замуж, разумееце? Ёй проста трэба павянчацца, каб у дакументах мець іншае прозвішча. На што? Это таксама вам не цікава, дык ці не згадзіліся б вы павянчацца з ёю?» Ядвіся гаварыла самым сур'ёзным чынам. Лабановіч і верыў, і не верыў. Калі гэта ўсё праўда, то значыць для Ядвісі ён зусім непатрэбны чалавек. Яму стала так горка і непрыемна. Ён апусціў вочы, памаўчаўшы, прамовіў з прыметнаю ноткаю нездавалення: «Аб жаніцьбе, якая б яна ні была, я думаю столькі, колькі думаеце і вы аб леташнім снезе». У гэты час у пакой вайшла Габрынька, і размова наконт жаніцьбы на тым і скончылася. «Ну, кажыце, як вам гасцілася?» — звярнуўся да яе настаўнік. Габрынька з жартам і ажыўлена апавядала, як ім было там добра, і як не хацелася ехаць сюды. Ядвіся маўчала. Лабановіч слухаў Габрыньку і стараўся не пазіраць на Ядвісю, а яна ўвесь час не зводзіла з яго вачэй, а потым ціхенька выйшла, нічога не сказаўшы. Яна доўга не прыходзіла і вярнулася тады, калі Лабановіч ужо выйшаў і накіраваўся да сябе на кватэру. Настрой у яго быў самы паганы, ён проста не мог знайсці сабе прыпынку, не ведаў, за што ўзяцца. Прайшоўшыся колькі разоў па пакоіку, ён узяў паперу і перо і сеў пісаць ліст свайму семінарскаму сябру Янку Тукалу. «Мілы Янка, дзе ты, мілы белабрысы, дзе ты, адгукніся? Як без цябе тут гарую я? Ну, прыйдзі, падзівіся». З гэтай песні пачаў ён, змяняючы яе тэкст. «Абрыдла, брат, мне тут. Всё прыгледзелася і прыелася. Чынаецца вясна, разам з ёю ва мне абуджаецца нейкі дух бадзяння. От бы забраў пад паху свае манаткі, пайшоў бы, куды вочы глядзяць. Скончыцца работа ў школе, паеду дадому. На другі год думаю перабрацца куды-небудзь далей у глыб палесся». Я пачынаю аналізаваць самога сябе і вынікамі застаюся незадаволены. Тая звычайная работа, якую мы павінны весці ў школе, мне здаецца малавартоўнай. І калі толькі ёю абмежаваць сваю дзейнасць, то гэта значыць рабіць вельмі мала, бо будзеш заўсёды чуць нейкі недахват. І тады трэба будзе на ўсё махнуць рукою, а каб было весела, прыйдзецца звярнуцца да карт, гарэлкі і праз колькі гадоў зрабіцца поўным вахлаком. Што звычайна на кожным кроку і робіцца. Я чую, што ў мяне няма грунту пад нагамі, бо я не намеціў сабе пэўнага плана работы. Я, брат, тая муха, што папала пад шкляны каўпак. І свет вакол відаць, і месца ёсць выбіцца з гэтага каўпака, але няма здольнасці папасці ў выйсце. І не адзін такі я. Шумім, круцімся, а толку няма.
Можа, каму выпадковай пашчаслівіцца знайсці дарогу з гэтага каўпака. Але пераважная большасць пападае ў сыроватку і трапечацца ў ёй, покі не захлынецца. Яшчэ нічога, калі ўсяго гэтага не заўважаеш і думаеш, што так і трэба. Але вельмі цяжка пачуваць, што цябе пачынае зацягваць балота. І ты ведаеш, што ў гэтым балоце твая грамадзянская смерць. І калі б мяне спытаў, хто што мне найболей кінулася ў вочы і зрабіла мацнейшае ўражанне за першы год настаўніцтва, я вызначыў бы гэта так: павольнае ўміранне душы і зацягванне цябе балотам. Не, брат Янка, нельга доўга заставацца на адным месцы, бо яно цябе заесць і ашальмуе. Няхай жыве вандроўніцтва, як я табе і казаў. Ва мне з незвычайнаю сілаю абудзіўся дух бадзяння. Я не знаходжу сабе спакойнага месца, мяне кудысь цягне і парывае. Часамі проста хочацца зашчаміць сабе галаву і плакаць. Маркотна жыць на гэтым свеце, панове. Цяпер толькі зразумеў я, якую праўду казаў Гоголь. Напісаўшы гэты ліст, Лабановіч прылёг на канапу і задумаўся. А ўсё гэта я лгу? Не тыя прычыны майго нездавалення і смутку. І перад ім ізноў усплыў вобраз Ядвісі, і зноў аб ёй, толькі аб ёй пачаў думаць. «Бабка, дома паніч?» – пытала панна Ядвіся старую Мар'ю. «Не, паненачка, кудысь выйшаў нядаўна». Ядвіся падышла да дзвярэй, прыслухалася, як бы не верачы бабцы і баючыся быць злоўленай. Потым ціхенька адчыніла іх, ускочыла ў пакойчык, азіраючы яго цікавым поглядам. Яна падышла да пісьмовага стала і палажыла туды маленькі букетик першых вясенніх красак. Потым узяла асадку, адарвала вузенькую палоску паперы, крыху падумала. На яе губах заблукала ўсмешка, і яна напісала «Мілы», паставіла 3 кропкі і дадала другое слова «Турань». Паперачку з напісанымі словамі залажыла ў разгорнутую кнігу, яшчэ раз азірнулася і выскачыла ў кухню. «Глядзіш, бабка, не кажы панічыш, ну што я тут была? Барані Божа, бабка, не кажы!» Сказала і бягом кінулася на двор. Скора дзесь з двара пачуўся яе голас. Яна спявала нейкую песню. Бабка ціха усміхнулася сама сабе і прамовіла ў голас: «Вясёлая, хорошая паненка». І аб чымсьці задумалася. Праз хвіліну бабка сама выйшла ў пакойчык, ёй хацелася дазнацца, якую штуку выкінула там паненка. Красачак прынесла. Ага, няхай падумае пра мяне. Бабка взяла в руки букетик, поглядела на яго, поднесла да носа і палажыла зноў на стол. Яна чагось уздыхнула і выйшла. Гэта было на захадзе сонца. Калі ўжо добра сцямнела, прыйшоў Лабановіч. Ён запаліў лямпу, пры яе святле заўважыў кветачкі. Хто ж гэта палажыў іх сюды? Спытаў ён сябе самога і стаў разглядаць букетик. Вечар быў цёплы і ціхі. Лабановіч падышоў да акна, расчыніў фортку. Вокны пакояў пана Падлоўчага былі цёмныя. Там, значыць, нікога не было. Можа, яшчэ рана? З двара далятаў сюды шум сельскае вуліцы. Дзесь у канцы вуліцы пілікала скрыпка, там жа чуўся радасны смех дзяўчат, іх крыкі, піск.
Відаць, за імі ганяліся хлопцы, лавілі і дурэлі з імі. Потым дзяўчаты хорам спявалі вяснянкі. Звонкія маладыя галасы будзілі спакой гэтага ціхага вечара. І водгуле іх замірала дзесь у соннай цішы балот. На ясным небе загараліся зоркі, дрыгацелі, свяціліся рознакаляровымі агеньчыкамі, пераліваліся, як бы там трапяталі крыльцамі нейкія дыяментныя матылі. І было штось незвычайна важнае і велічнае у гэтым далёкім харастве недасяжных зор і ў гэтай маўклівасці цёмнага бяздомнага неба і перад велізарнасцю і тайнасцю яго заціхаў дробны клопат зямлі. Колькім людскім пакаленнем свяцілі гэтыя зоркі, разважаў настаўнік. Людскія пакаленні даўно сышлі з твару зямлі, і вецер даўно параздзімаў іх магілы і разнёс па свеце прах касцей іх, а яны, спакойныя зорачкі, кожную ясную ночку будуць свяціць сваім немяцежным бляскам, неўспагадныя на ўсе метусенні і трывогі усхваляванай душы чалавека. А мы перабудзем свой век, колькі нам прызначана, гэты страшэнна кароткі міг малюпасенечкае звенца у бясконцым ланцугу жыцця, і ніякага следу не захаваюць па нас бязлітасныя часы. І ці варта так прырастаць да гэтага жыцця, да гэтага нязначнага моманту у ходзе часу? Нейкая туга ахапіла настаўніка. Аб чым? Мабыць, аб тым, што такая мізэрная і нязначная людская доля, людское жыццё. Ён апусціў галаву над сталом і сядзеў нерухліва. Лёгкі раптоўны шолах каля шыбы акна абудзіў яго. Ён узняў галаву, і ў гэты момант на стол упала некалькі такіх жа самых красачак, што былі ў букеце. Відаць, некаторыя з іх не папалі ў фортку, а толькі лёгенька крануліся шыбак і засталіся за акном. Разважанні аб нязначнасці людскога жыцця былі таксама раптоўна распуджаны чыёюсь рукою, што кінула гэтыя краскі. Лабановіч борздзенька кінуўся да форткі, але там было ўсё ціха. І толькі шумлівая і многагалосая вуліца правіла маладыя гімны гэтаму жыццю. Няўжо гэта ядвіся? — спытаў сам сябе настаўнік. Бабка! — гукнуў ён. А што, панічыку? Ты не спіш яшчэ? Дзверы скрыпнулі, прыйшла бабка. Ці ты, бабка, не ведаеш, хто гэта прынёс сюды красак? Бабка перш прыкінулася, што нічога не ведае, а каб пераканаць у гэтым настаўніка, взяла краскі і стала разглядаць іх. Але як не хітрыла бабка? Настаўнік прачытаў на яе твары, што яна прыкідваецца. Ой, бабка, грэх табе старенькай хлусіць і падманваць. Не любіш ты мяне і не шкадуеш. Я ўжо па той прычыне не паверу табе, што ты знахарка. Ты павінна ведаць. Ой, панічыку, ну хто ж вам можа прынесці красачак, як не паненка? Якая паненка і чаму паненка, не якая-небудзь маладзіца? Хто ж іх, панічыку, ведае? Хто да вас лепей горніцца? Ці паненкі, ці маладзіцы? Всё яшчэ хітрыла бабка. Але ёй самой неўтрыванне было, каб не сказаць, і яна пачала смяяцца. Паненка, панічыку, сама сюды забягала і палажыла іх вам.
Толькі яна панічыку прасіла, каб я вам не казала. Зловлю яе калі-небудзь. Злавіце, панічок, злавіце, прамовіла бабка, гатовая нават памагаць свайму панічу злавіць паненку. Чаму ты, бабка, не ідзеш на вуліцу песні спяваць? Бабка паглядзела на настаўніка, ці ён праўду кажа, ці жартуе. Няма, панічыку. Адспявала я ўжо сваё. А ці шкада табе свае маладосці? А што яе, панічыку, шкадаваць? Ці шкадуй, ці не шкадуй, не вернецца назад. А ці хацела б ты вярнуць яе? Панічок, ніколі я пра гэта і не думаю. Нікому яна не варочаецца. Дык трэба, бабка, карыстацца ёю і ўзяць ад яе ўсё, чым яна міла і люба. Так, панічок, што цяпер страціш, таго потым не знойдзеш. Гэта размова зусім не цікавіла бабку. Яна колькі разоў пазяхнула, а ўрэшце сказала: «Ой, ужо ж, панічок, і позна, ай, заставайцеся здаровы». Бабка даволі пасунулася ў кухню на сваю печ, адкуль хутка пачуліся нейкія мармытанні. Не то яна сама з сабою размаўляла, не то малілася Богу. В сяле яшчэ доўга спявалі песні, ды дзесь з двара даносіўся брэх патрывожанага сабакі. А позняны месячык загарэўся залатым пажарам за тым панурым лесам, што стаяў збоку чыгункі і павольна ўзнімаўся над заспакоенаю зямлёю. Ноч цішэла і глушэла, і цяжэй налягала на зямлю. Настаўнік яшчэ доўга сядзеў каля акна, і розныя думкі падымаліся ў яго галаве. Спаць не хацелася, і ён доўга варочаўся, пакуль сон замкнуў вочы. На століку каля ложка ляжаў букецік завяўшых красак. Вясна ўступала ў сілу. Снегу ўжо зусім не было ў палях, а жылі балоты. Жаласна застагналі кнігаўкі, цяжка лятаючы над вадою. Высока ў небе звінелі жаваранкі. Абсохшая зямля пачынала іскрыцца зялёным аксамітам кволай пахучай траўкі. То той, то другі з вучняў пакідаў школу. Вось што, дзеці, сказаў раз вучням настаўнік. Сёння па абедзе прыходзьце з рыдлёўкамі. Будзем капаць ямкі, а заўтра ўсе пойдзем у лес, прынясём маладых дрэўцаў і абсадзім нашу школу. Дзеці адзін перад другім спяшаліся запэўніць настаўніка, што яны прынясуць рыдлёўкі, і з вясёлым дзіцячым гоманам, як пчолкі з вулля, высыпалі са школы на вуліцу, напаўняючыя звонкімі шчаслівымі галасамі. Пасля абеду дзеці весела беглі з рыдлёўкамі ў школу і таксама заяўлялі аб гэтым настаўніку, забягаючы да яго на кватэру. Нават маленечкі Паўлюк Рылка, самы меншы ў школе, горда нёс рыдлёўку, згінаючыся ад яе цяжару. Настаўнік прыйшоў у школу і павёў дзяцей на двор. Разам з вучнямі размеркавалі месцы для ямак. Потым настаўнік назначыў работу вучняў, падзяліўшы іх на гурткі, і сам выкапаў першую ямку, каб паказаць дзецям, як трэба рабіць. Што гэта вы робіце? Панна Ядвіся непрыметна падышла да Лабановіча. Гэты так добра знаёмы яму голас прывёў яго ў нейкае трапятанне. Сэрца застукала мацней. Хачу па сабе вам памяць пакінуць. А хіба ж вы
паміраць збіраецеся, засмеялася Ядвіся. Я памёр ужо, прамовіў Ламановіч. Дык гэта вас хаваць тут будуць, жартавала яна. Можа, пабегчы пасклікаць баб, каб паплакалі па вас? А вы хіба не заплачаце па мне? Дык вы ж ужо ўсё роўна чуць не будзеце? Ах, выбачайце, апамятаўся Лабатовіч. Вельмі дзякуй вам за букетик і за тыя красачкі, што праз фортку ўляцелі. Панна Ядвіся прыкінулася вельмі здзіўленаю, як бы нічога не разумела. Які букетик? А той самы, што учора вы на стол палажылі. Ваша бабка ілгарка, і самі вы ілгар, запратэставала Ядвіся. Больш ніколі да я не пайду, і ў вашу кухню не ступіць мая нага, і ў маю фортку не паляціць ні адна краска. Панна Ядвіся павярнулася і кінулася бягом у свой двор, потым яна спынілася і пайшла зноў да Лабановіча. Слухайце, вы бралі кнігу, што ў вас на стале разгорнутая ляжала? Не, не браў. Вы не хлусіце? Я, здаецца, нікому яшчэ ў форткі не кідаў красак, каб мне лгаць. Панна Ядвіся чагось засмяялася, ніколечкі не пакрыўдзіўшыся. Хочаце? Пойдзем сёння гуляць? Пойдзем, падхапіў настаўнік. Вы, можа, не паверыце, у мяне, чэснае слова, была гэтая самая думка, толькі я не адважваўся сказаць вам. Дык вы заходзьце да нас, абавязкова і з вялікай прыемнасцю. Яна зноў памчалася ў свой двор, дзеці шумелі, гаманілі, спрачаліся, хвалілі свае і ганілі чужыя ямкі. Лабановіч стаяў шчаслівы, аб чымсьці думаў, і ледзь прыметная вясёлая усмешка блукала ў яго вачах і на губах. Чаму гэта пытала яна пра кнігу, падумаў Лабановіч. Ці не палажыла яна чаго туды? А гэтым часам панна Ядвіся кралася з другога ходу, каб тайком выняць з кнігі тую паперку, дзе яна напісала «Мілы дурань», чаго Лабановіч не агледзеў. Прымкнуўшы дзверы кухні з двара, Лабановіч борздзенька пабег да сябе на кватэру праз другі ход, што вёў у школу. Ціхенька ступаючы, падышоў ён да дзвярэй і толькі дакрануўся да іх рукою, як у той жа час панна Ядвіся кулём кінулася ў кухню, каб выскачыць на двор, але дзверы не адчыняліся. Азірнулася. На парозе стаяў настаўнік. Ах, попалась пташка! Стой! Не уйдешь из сети! Не расстанемся с тобой ни за что на свете! Дэкламаваў Лабановіч, не зводзячы з яе вачэй, любуючыся ёю, шчасліва ўсміхаючыся. А яна і сапраўды выглядала, як злоўленая птушка. Неспадзеўкі, пужлівасць, нейкая вінаватая усмешка разам адбіваліся на яе твары. Акруглыя цёмныя вочы пазіралі то на дзверы, то на настаўніка. Адна рука яе была сашчэмлена, напэўна, там была тая паперачка з 2 словамі. «Нашто вы замкнулі тут дзверы?» – спытала яна. «А каб тыя самыя ножкі, што прыйшлі сюды праз школу, не выйшлі праз кухню». Лабановіч падышоў да яе зусім блізка. Яна неспакойна заварушылася. «Пусціце мяне! Вы моя госця і нявольніца!» Ніякаму на свеце паляўнічаму не здаралася злавіць такую слаўную сарначку, як мне сёння. Дайце ж хоць наглядзецца мне на яе. І ён стаў пазіраць на яе. «Ну, другі раз вы не зловіце мяне. А навошта мне лавіць, калі я вас ужо злавіў?» Яна раптам кінулася яму пад рукі, каб уцячы, але ён крэпка схапіў яе пад пахі і не пускаў. «Што вы робіце?» – прамовіла яна. «Не смейце дакранацца да мяне!»
Вы ж самі кінуліся мне на рукі, сказаў настаўнік і пачуў, як забунтавалася ў ім кроў. Лабановіч выпусціў яе і толькі трымаў за руку. Яна зноў стала вырывацца, цёмна-русыя валасы раскінуліся па плячах пышнымі хвалямі. Не, мілая палонніца, нічога не будзе, не пушчу. З распушчанымі валасамі, з залітымі агнём шчочкамі яна была незвычайна прыгожая, і настаўнік не мог адвесці ад яе вачэй. Не, слухайце, прамовіла яна, ніяк я не спадзявалася, што вы будзеце мяне мучыць. А вы мяне не мучыце? Спытаў ён і глянуў ёй у вочы. Выкуп дайце. Тады я пушчу вас, я не маю чым плаціць, сказала яна, адной рукой старалася паправіць свае валасы. Настаўнік сумыслу раскідаў іх. Ах, адстаньце вы! Не адстану. Каб вы ведалі, якая вы прыгожая. З распушчанымі валасамі вы заўсёды і хадзілі б так. У маёй мамы таксама былі раскошныя валасы, але доля яе была нешчаслівая, прамовіла яна. Лабановічу стала незвычайна шкада яе. Ён выпусціў яе руку, глянуў вочы. Бедная вы, мілая, хорошая, славная Ядвісечка. Все вы такія гарады, тыраны, з нейкаю ненавісцю прамовіла яна. Лабановіч хацеў адказаць, што яна памыляецца, але не паспеў. Яна раптоўна абхапіла рукамі яго шчокі і ў момант, прыблізіўшы яго галаву, пацалавала, а потом з сілай адштурхнула яго і кінулася за дзверы, а ён, як бы апалены маланкаю, стаяў на месцы колькі моманту, потым, як дзікі звер, кінуўся даганяць. Ядвіся стаяла на парозе, трымаючыся за клямку, яна была зусім спакойная. Калі асмеліцеся пацалаваць мяне, то клянуся памяццю мацеры, я кінуся пад машыну. І цёмныя круглыя вочы бліснулі іскрамі гневу. Мілая, родная Ядвісечка, не буду. А пагуляць мы пойдзем? Турань, прамовіла яна. Потым скінула на яго свае добрыя чыстыя вочы, усміхнулася і знікла за дзвярамі, трымаючы ў руцэ вузенькую паперачку. Лабановіч вярнуўся ў пакой. Яго рукі і ногі дрыжалі, ён прысеў каля стала на край канапы і сядзеў, не думаючы ні аб чым. Пасля устаў, хістаючыся, пайшоў у кухню, выпіў вады, унутры ўсё кіпела ад нейкага шчасця і радасці. Што за дзяўчына, што за натура! Колькі разоў паўтарыў малады шчаслівы настаўнік. Яна любіць мяне. Ці ж можна не любіць яе, гэтую лепшую, прыгажэйшую казку па лесе? Ядвісечка, мілая, любая. Два старэйшыя вучні, якія рыхтаваліся да экзамену, прыйшлі і сказалі настаўніку, што ўсе ямкі пакопаны. Збярыцеся ў школу. Я вам скажу колькі слоў і пушчу дадому. Вясёлы дружны шум уварваўся ў школу, звонкія шчаслівыя дзяціныя галасы напоўнілі ўвесь дом. Настаўнік увайшоў, пахваліў дзяцей за работу і сказаў ім: «Заўтра ўжо кніг не прыносьце. Вазьміце колькі рыдлёвак, ён назначыў большых вучняў, і збярыцеся тут. Пойдзем у лес, накапаем дрэўцаў і пасадзім іх у ямкі, што вы сёння прыгатавалі. А цяпер ідзіце дадому». Настаўнік не хадзіў нікуды ўвесь вечар. Гэта здарэнне, гэты агнявы пацалунак панны Ядвісі напоўніў яго шчасцем. Яму здавалася, што гэтага шчасця стане надоўга. Ён перажываў кожны момант свайго шчасця, над некаторымі затрымліваўся доўга
Чаму яна сказала, што кінецца пад машыну, калі ён пасмее пацалаваць яе, і нават паклялася памяццю мацеры? Чаму яна яму кінула дурань, а потым як бы пакаялася ў гэтым і падарыла яму такую добрую усмешку, як бы ёю перапрашала за гэта зневажанне. Ён хадзіў па пакоіку і ўсё думаў аб ёй. Але чым болей думалася, тым больш хацелася яму зноў пабачыць сваю мілую Ядвіську, пачуць яе голас, зазірнуць ёй у вочы, каб прачытаць, што робіцца ў яе душы. Ён часта паглядаў у вокны, каб убачыць яе. Яе імя гучала ў яго вушах незвычайнаю музыкаю і мела нейкае асаблівае значэнне. Назаўтра Лабановіч прачнуўся пазней, бо заснуў толькі тады, як пачало развідняцца, прачнуўся з думкай аб сваім шчасці, аб Ядвісе. Ён устаў, калі ўжо ў школе чуліся дзіцячыя галасы. Успомніў, што сёння субота перад вербніцаю, што ў гэты дзень ён скончыць сваю работу ў школе, бо пасля Вялікадня прыйдуць яго толькі 3 вучні, якім трэба падгатавацца да экзамену. З вясёлым шумам ішлі дзеці ў лес са сваімі настаўнікам, збіўшыся вакол яго цеснаю грамадкаю. Дзень быў ясны, цёплы, нават на Цельшынскай вуліцы падсохла. Сяляне з сохамі, з каробкамі і мяшкамі з аўсом выязджалі на поле, жалобна крычалі кнігаўкі, снуючыся над балотамі, над вадою, як бы шукалі вельмі дарагую страту і ніяк не знаходзілі. У зацішку на лужынах тужліва кумкалі зялёныя жабы, а далей у балотах між лесу пераклікаліся бугаі, бухаючы, як у пустыя кадушкі. Гэта буханне на далёкай адлегласці будзіла лясы, прыдаючы агульнаму настрою палесся асаблівыя тоны. Сталыя і важныя буслы з незвычайнаю сур'ёзнасцю хадзілі па краях балота, або ляталі да гнёздаў на старых хвоях і папраўлялі свае апушчаныя за зіму палацы. Там і сям, на ўскраінах лясоў, распускаліся маладыя лісточкі бярэзінак, жоўтыя пухаўныя каткі звісалі на вербалозінах, купаючыся на сонцы і склікаючы пчолак і чмелікаў. Зялёныя кветачкі павыбіваліся ўжо на свет скрозь сухія, выцвіўшыя лісці, і прынадныя пахі разлівала ў паветры маладая чаромха. Адны толькі паважныя дубы, узбагачаныя вопытам жыцця за свой доўгі век, не вельмі спяшаліся расчыняць свае покаўкі і выпускаць адтуль свежую зелень маладых лісточкаў. Бо дуб — мудрае дрэва, і не паддаецца ён на зман няпэўнай пачатку вясны. Настаўнік спыніўся з вучнямі на сухім месцы ў лесе і вёў з імі размову аб тым, што бачылі перад сабою, і аб значэнні тае справы, дзеля якой яны прыйшлі. Дзеці рассыпаліся па лесе і агаласілі яго сваім крыкам і шчэбетам. Лабановіч доўга шукаў маладую грушку. Ён хацеў знайсці прыгожанькую грушку і пасадзіць яе на памяць аб сваёй каханай. Знайшоўшы маладое крэпенькае і стройнае дрэва, ён доўга і асцярожна капаўся каля яго, пакуль акуратненька не было яно выкапана разам з зямлёю. Сам нёс яго дамоў, пасадзіў у куточку на школьным двары, дзе найболей свяціла сонца, і 2 разы паліў вадою ў гэты дзень. Пасля агарадзіў гэтую грушку высокімі коллямі, каб не патаптала і не паламала яе жывёла. На кожнае дрэва вызначыў ён вучняў, даручыўшы ім догляд за выхаванцамі.
Ну, а цяпер, дзеткі, ідзіце абедаць. Па абедзе збярыцеся і прынясіце свае кнігі, бо пасля Вялікадня парассыпаецеся вы па лясах і палях. А хто захоча хадзіць у школу і па Вялікадні, той потым і атрымае кнігу. Прыняўшы па абедзве кнігі ад вучняў і пусціўшы іх на святы, Лабановіч пачуў, як бы яму стала чагосьці, шкада. Хоць, праўду сказаць, крыху дакучыла за зіму гэта работа па 8 і па 10 гадзін у дзень. Ён выйшаў на двор, абышоў пасаджаныя дрэвы, над некаторымі затрымліваўся даўжэй. Ён часта паглядаў на двор пана Падлоўчага. Вельмі хацелася пабачыць Ядвісю і паказаць ёй гэту слаўную грушку, якую ён пасадзіў на памяць аб ёй. Але Ядвіся доўга не паказвалася на двары. Ён падкаравульваў яе з гадзіну і, калі заўважыў, аклікнуў, папрасіў яе падысці. Яна радасная і вясёлая падбегла. «Я хачу паказаць вам грушку. А вы не будете лавіць мяне?» З мілаю хітраю усмешкаю спытала яна. Ён памог ёй пералезці цераз плот і павёў да грушы. «Гэту грушку я пасадзіў на памяць аб вас». Яна доўга разглядала яе. Потым засмяялася і сказала: «Я вырву яе і выкіну. Чаму? Бо яна такая ж калючая і дзікая, як я». «Пойдзем гуляць сёння?» – спытаў ён. «А вы памятаеце, што я вам учора на гэта сказала? Зрабіце вы тое самае, што зрабілі учора. І тады скажыце мне хоць 10 разоў тое, што сказалі 1 раз». Яна паглядзела на яго строга і прамовіла: «Больш ніколі. Чуеце? Ніколі». Вербніца і благавешчанне ў гэтым годзе прыпалі на 1 дзень. На свята павінен быў прыехаць з Малевіч айцец Мадэст з дзякам Цішкевічам, бо ў гэты дзень цельшынцы па старому звычаю зносілі свае грахі папу, пасля чаго ўжо рабіліся як бы святыя. Праўда, у Цельшыне было многа такіх палешукоў, як, напрыклад, дзед Мікіта, да якіх святасць не падыходзіла ніякім чынам. І замест таго, каб здаць старыя грахі, яны не толькі не здавалі іх, а набіраліся яшчэ новых. Звычайна айцец Мадэст прыязджаў напярэдадні пад вечар, так і сёння. Прыехаў ён досыць рана, калі яшчэ сонца не паспела схавацца за дубам, што стаяў збоку раз'езда. Шчакаўшы з паўгадзіны з каплічкі, што стаяла ў зараслі панурых і цёмных могілак, панёсся глухі звон, як бы гэта званілі ў які-небудзь шчарбаты чыгун. Тым не меней гэты звон, такі рэзкі, такі незвычайны для Цельшына, рабіў моцнае ўражанне, і кожны, хто чуў яго тут так ці іначай, аказваўся на гэты звон. «А што гэта?» – пытаўся хто-небудзь з цельшынцаў. «Звоняць ці што?» «А, мабуць, звоняць». І пасля гэтага вяліся тыя ці іншыя разважанні. «Ужо, мабуць, піп прыехаў, штось забомкалі. Спавядацеся мем? А, мабуть, що так». Але палешукі не вельмі кідаліся да царквы, бо яны народ дбалы і дасціпны. Таму паляванне усміхалася панадна, у другога было асочана месца, дзе яшчэ шчупакі не скончылі не раставаць. І цельшынскі звон, як відаць, добра ведаў звычаі сваіх парафіян, бо не спяшаўся канчаць скліканне. Толькі праз гадзіну, калі ўжо на цвінтарыку збіралася досыць многа палешукоў і паляшучак, а з дворыха Міхалкі Кругая паказваўся
айцец Мадэст, які ішоў роўна, і дзяк Цішкевічу, якім было ўсё-такі меней благадаці, з прычыны чаго ён крыху заграбаў нагамі. Ужо тады звон пачынаў залівацца ямчэй, прыхатваючы для гэтага сваіх меншых тонкагалосых братоў. Каплічка адмыкалася, каля дзвярэй звычайна стаяла колькі маладзіц з дзецьмі на руках. Яны не смелі самі ўвайсці ў капліцу, бо былі яшчэ нячыстыя. Маладзіцы мелі розныя тэрміны. Каму трэба было ўводзіцца каля сёмухі, каму каля Пятра, каму на каляды, а хто яшчэ і зусім не вытрымаў свой тэрмін. Але ў Цельшыне гэта не мела значэння. Айцец Мадэст стаўляў цэлы шэраг маладзіц у капліцы па абодва бакі дзвярэй, браў свой трэбнік і чытаў малітвы, а дзяк Цішкевіч спяваў крыху, пагойдваючыся на нагах. Але гэта не шкодзіла яму назіраць і за благочыніем у капліцы, бо маладзіцы былі здарэнні часамі штурхаліся або выпіраліся наперад. «Еліцы во Хрысце!» — спяваў Цішкевіч, і тут ён заўважаў, што якая-небудзь маладзіца парушала парадак. Тады ён прыпыняў спяванне і навучальна казаў маладзіцы: «Не прыся ты, а стой спакойна», і спяваў далей: «Крэсціся я». А тут ізноў рабілася што-небудзь не так, як трэба ў царкве. «Ці чуеце вы, ці не, што я вам кажу?» — пытаў маладзец Цішкевіч і ссоўваў бровы. Направіўшы парадак, ён прадоўжваў спяваць: «Во Хрыста облекосцеся». Пабачыўшы новы непарадак, Цішкевіч рашуча спыняў спевы і ўжо сярдзіта казаў: «Тфу, ну што ж гэта за праціўная баба! Ці ты ёй кажы, ці не кажы, хоць кол на галаве чашы». І, не спускаючы з маладзіц свайго грознага погляду яшчэ колькі хвілін, Цішкевіч канчаў песню «Аллилуйя». Айцец Мадэст нічым тут не выказваў свайго «я» і даваў Цішкевічу поўную магчымасць навучаць паству, бо яны жылі вельмі згодна. І гэта была не навіна і не першыня, калі яны дома у Малевічах ішлі поруч, падтрымліваючы адзін другога, бо вельмі часта хварэлі на няўстойку ног. Ідучы дружнаю параю, часамі прыпыняліся на вуліцы і рабілі кароткую параду, куды зайсці. Яны падымалі галовы, пакладаючыся ўжо тут на свае вочы. І калі перад вачамі стаяла школа, яны і накіроўваліся туды. Узышоўшы на ганак школы, зноў прыпыняліся, і тут часамі бывала між імі невялікая спрэчка. Бо, як праўдзівыя хрысціяне, яны ўступалі першае месца адзін другому. А з тае прычыны, што перад Богам усе роўныя, яны ўваходзілі разам адначасна. Айцец Мадэст садзіўся першы на крэсла і казаў Цішкевічу: «Садзіся, дзядча, школа царкоўная і крэслы царкоўныя». Тут ён вымаў з-за пазухі расы бутэльку, сам цягнуў і дзяку даваў пацягнуць. Настаўніца не ведала, як трымаць сябе з гасцямі, але госці былі непатрабоўныя, частаваліся сваёю гарэлкаю і закусвалі сваімі языкамі. Яны трохі спачывалі, спявалі «Хрыстос уваскрос» і спакойна выходзілі. Увёўшы маладзіцы, крыху панасіўшы іх дзяцей, айцец Мадэст прыступаў да споведзі. Палешукі, збыўшы гэты клопат, зараз жа выходзілі з капліцы і ішлі дамоў.
Назаўтра зранку таксама ішла споведь, а потым ужо служылася абедніца, набажэнства, спецыяльна створаныя для палешукоў, бо звычайна іх доўга ў царкве не затрымлівалі. Невялічкая каплічка, якая магла ўмясціць якую-небудзь шостую частку цельшынцаў, была напалавіну пустая, і толькі тады, калі пачыналася прычашчэнне, у ёй рабілася цесна, бо кожнаму хацелася хутчэй узяць прычасце, і тут ужо без канфліктаў ніколі не абыходзілася. «Што ты мне на ногі ўзлез?» — злосна глядзеў Трахім Буч на Рыгора Качана. «Прэцца бы тая свіння!» — всё яшчэ ў злосці казаў Буч. Качан пазіраў на Буча, як бы разважаючы, што адказаць яму на гэта. Ён успамінаў, што яны ідуць да прычасця і што не павінны мець гневу ў сваім сэрцы, і з дакорам ківаючы галавою казаў, а ў голасе яго чулася скруха: «Саладушнік ты, шчоп ты захлынуўся! Ідзеш да святога прычасця, лаешся, як сабака, як бы ты не ў царкве, а ў карчме ў Абрама». Напамін аб хрысціянскай пакорлівасці, зроблены Качаном, меў значэнне і сілу, бо Буч нічога не адказваў і глядзеў перад сабою, а там каля бацюшкі з чашкаю таксама мітусіўся народ. «Чо ты пхаешся?» — аглядаецца на суседа Паляшук. «А ты сам куды пражэсся?» — адказвае сусед па мянушцы Швайка. Не займае першае месца, а другі сусед злосны, становіцца за ім, бо сварыцца ўжо няма калі, і Швайка стаіць з разяўленым ротам. Айцец Мадест лыжачкаю бярэ з чашы. «Прычашчаецца раб Божы, імя!» «Габрусь!» — адказвае Швайка. Гневаны ім сусед дадае: «Ды яшчэ Швайка!» Швайка зачыняе рот, адварочваецца да суседа: «Ды яшчэ чорт таўстаносы!» Потым ён зноў разяўляе рот, павярнуўшыся да чашы. Айцу Мадесту таксама не церпіцца, хоць і ў справы сваіх парафіян ён не мяшаецца. Але калі заўважае што, то выкідае ўсё гэта на вока. Дзед Мікіта толькі што вярнуўся з рыбы. Відаць, ён спяшаўся, каб не апазніцца на прычасце, бо моцна засопся яшчэ ў капліцы, зрабіў колькі шпаркіх крокаў, якімі ён ішоў з балота. Ён адапхнуў колькі кабет і стаў наперадзе. І вось калі дайшла да яго чарга, айцец Мадест, зірнуўшы на ногі дзеда Мікіты, заўважыў, што яны па самы пояс былі мокрыя, а лапці плюхцелі. «Ты чаму ж гэта мокры прыйшоў сюды?» — спытаў яго айцец Мадест. «Замачыўся, то і мокры», — адказаў дзед Мікіта, крыху адвярнуўшы ад бацюшкі лысую маршчыністую галаву. «Дзе ж гэта ты замачыўся?» «На балоце, дзе ж?» «А чаму ж ты на абедніцы не быў?» Дзед Мікіта маўчыць. «Я табе прычасця не дам», — накінуўся на яго бацюшка. «Не мог ты паўгадзіны ў царкве пабыць, памаліцца? Дык ты скарэй на балота да чарцей пабег, а цяпер аблюманы і абрынданы прычашчацца прыпёр. Не буду прычашчаць», — прамовіў айцец Мадест і павярнуўся з чашаю ў бок. «Ого!» — сказаў дзед Мікіта. «Не будзе прычашчаць. Та і не трэба. Настрашыш ты мяне». Дзед Мікіта, ні на кого не пазіраючы, ідзе вон з капліцы. Айцец Мадест колькі хвілін стаіць з чашаю, глядзіць услед дзеду. Ён яшчэ думае, што дзед вернецца і папросіцца ў яго. Але дзед Мікіта, той самы дзед, што з жарнавікамі танцаваў, падыходзіць ужо да дзвярэй. «Эй! Як тебе там, верніся, чуеш?» — гукае айцец Мадест. Дзед спыняецца, паварочвае галаву да бацюшкі і кажа: «Не хачу». «Верніся ты!» — крычыць айцец Мадест. «Табе ўжо і слова нельга сказаць».
Мікіта адпускаецца і, хлюпаючы лапцямі, зноў ідзе да амбона. Айцец Мадэст прычашчае яго. Дзед бярэ кусочак прасфары, кладзе ў рот і хоча ісці. «Ці злавіў жа хоць рыбы?» – пытае айцец Мадэст. Дзед зусім адпускаецца, глытае прасфару і адказвае ўжо лагодна. «Дзе там у чорта? Няма!» Працягвае ён апошняе слова, махае рукою і выходзіць. Святая служба канчаецца, Цішкевіч бубніць апошнія малітвы, айцец Мадэст кідае рызы. Малітвы скончаны, кніга загорнута. Айцец Мадэст падыходзіць да Цішкевіча, яны перакідваюцца колькімі словамі і выходзяць. На цвінтарыку духавенства прыпыняецца, знаёміцца з цельшынскім настаўнікам. А вашы вучні добра чытаюць. Учора даў газету вашаму вучню, рылку, такі маленькі. А як разбірае праваслова, гаворыць айцец Мадэст. Цішкевіч панура слухае, потым падымае вочы на бацюшку. Бацька, ці ты яго хвалі, ці не хвалі, а на чай нас усё роўна не пакліча. Цёмны тут у вас народ, гаворыць на развітанне айцец Мадэст, і паволі з Цішкевічам ідзе да Міхалкі Кугая. На чацвёрты дзень Вялікадня вярнуўся Лабановіч у сваю школу. Яшчэ вечарам таго ж самага дня, калі цельшынцы здавалі свае грахі айцу Мадэсту, надумаўся ён паехаць дадому, каб крыху праветрыцца і хоць на кароткі час адысціся ад круга тутэйшых уражанняў і сваіх настрояў. Але на першыя ж дні свят яго моцна пацягнула сюды, бо быць блізка ад Ядвісі і бачыць яе хоць зрэдку стала яго патрэбаю. Едучы назад, ён не спаў 2 ночы, а па дарозе, апрача таго, яму прыходзілася віншаваць таго-сяго са святым Вялікаднем і, разумеецца, крыху падвіншавацца. Утомлены бяссоннымі начамі і выпіўкаю, ён пачуў ужо сябе вельмі добра, улёгшыся на сваёй пасцелі, і зараз жа заснуў крэпкім сном. Даведаўшыся, што прыехаў сусед, пан падлоўчы праз паўгадзіны, прымасціўшыся пад акном, дзе спаў настаўнік, барабаніў кулаком у раму і клікаў: «Прафесар вялікіх букваў! О, прафесар, чуеш? Уставай піць гарэлку!» Лабановіч спаў крэпка і нічога не чуў. Падлоўчы быў падвыпіўшы і не адступаўся. Яго кулак часцей шмат мацней пачаў барабаніць па сярэдняй раме, шыбы зазвінелі, а з некаторых пасыпаўся кіт. Падлоўчы Баранкевіч, звярнуўшы на гэта ўвагу, засмяяўся і прамовіў сам сабе: «Чорт яго бяры, прафесара, павыбіваю яму вокны!» Лабановіч на гэты раз пачуў грук і скрозь сон дагадаўся, што яго будзіць падлоўчы, але расчыніць вочы і падняць галаву проста не меў сілы. Калі ж грук пачаўся з новай сілаю, ён громка прамовіў: «А? Уставай, прафесар!» — гукаў з двара Баранкевіч. Лабановіч узняўся, адчыніў фортку і стаў прасіцца: «Пане суседзе, не спаў 3 начы, не магу!» «Што за не магу? Зараз жа адзявайся, бо, далібог жа, прыйду і павалаку так, як ты цяпер ёсць. А будзеш упірацца, то паклічу Рыгора Язэпа і, далібог, прывалачом вось так, як цяпер ляжыш. А ў мяне і паненкі ёсць, а?» Лабановіч убачыў, што ад падлоўчага не адчэпішся, і стаў адзявацца. Памыўшыся халоднаю вадою, ён крыху асвяжыўся і прыйшоў да памяці. Ён пералез
праз добра знаёмы яму пералаз, ступіў на ганак пана падлоўчага. Негрусь па свайму сабачаму звычаю забрахаў разы 3, павільваючы хвастом, як бы хочучы сказаць: гэта я так сабе брашу, без злосці. А што? Збаяўся, прыйшоў такі, спаткаў прафесара падлоўчы ў сваім пакоі. Даўжэразны стол, якога раней настаўнік не бачыў пана падлоўчага, стаяў каля сцяны, прыпёрты да яшчэльна адным сваім краем. Гэты стол, як ёсць, быў завален пірагамі, бабкамі, мясам розных гатункаў і рознага прыгатавання. Штук 6 шкляных банак з крэпкім хрэнам выглядалі з розных месцаў стала, 3 буслы гарэлкі высока падымалі галовы над стусамі закусак. Шынкі, як падушкі, абтыканыя зелянінаю, ляжалі важна зялёнымі ўзгоркамі. На дзябёлым крэсле старасветскай работы сядзеў чыгуначны майстар Грыгарэц, шырачэзнаю спінаю дубовага складу чалавек, ніколі ў жыцці не ведаўшы страху перад гарэлкаю. Ён быў тоўсты, крэпкі і меў выгляд навояна, які толькі што навілі кросны у 12 губіц. Рыжая і ўжо з лысінаю галава яго на сілу пакручвалася направа і налева на кароткім, але незвычайна тоўстым карку. Маленькія вочкі яго ўжо замасліліся, але ён не касаваўся перад чаркамі і ліў іх, як у бочку. Тут жа была і панна Людміла со сваім братам Анатолем. Анатоль, паздароўкаўшыся з настаўнікам, зараз жа пайшоў шукаць прыпынку для свае галавы, у якой цяпер малаціла нейкая малатарня. Людміла толькі правяла яго балесным поглядам. Яна была адзета ў лёгкую шаўковую блузку колеру льнянога цвету і выглядала вельмі прыгожаю і цікаваю. Ядвіся таксама была адзета з густам. На ёй была чырвоная атласная кофтачка, якая вельмі ішла да яе смуглага твару, а пышныя цёмна-каштанавыя валасы былі перахвачаны чырвонаю ж, як жар, стужачкаю. Габрынька стаяла каля музычнай скрыначкі, з якой нядаўна грымела музыка. Тут, пане мой, паненкі адны сядзяць, а ён, гэта ж падумаць, спаць заваліўся, адчытваў Лабановіча вясёлы падлоўчы. Падышоўшы да Людмілы, Лабановіч спыніўся і сказаў ёй: чаму вы, панна Людміла, не перахрысціліся, убачыўшы мяне? Ядвіся зірнула на Лабановіча, потым на Людмілу. Людміла, асвятліўшы свой твар усмешкаю, пазірала на яго, штось прыпамінаючы, а потым весела засмяялася. Аднак жа вы злапомны. Зусім не, адказаў настаўнік. Я толькі хацеў вам напомніць, што, угледзеўшы святога, трэба перахрысціцца. Ну, годзе табе тут любошчы разводзіць. Падышоў падлоўчы, узяў настаўніка пад руку. Вып'ем. Ой, паночку, за што вы на мяне ўгневаліся? З раю ў пекла цягнуцца, а? Скардзіўся Лабановіч, гледзячы на паненак. І ў пекле паненкі ёсць, ды яшчэ такія, якіх і ў раі не знойдзеш, прамовіў падлоўчы, пакланіўшыся паненкам, папрасіў прабачэння, што забірае ад іх кавалера. Але нічога, заспакоіў ён іх, пан прафесор шмат цікавейшы будзе, вярнуўшыся ад стала. Падлоўчы Баранкевіч наліў чаркі. Грыгарэц вельмі спрытна кульнуў сваю чарку. Здавалася, што ён яе не піў, а так толькі ўскінуў галаву, каб паглядзець, як высока столь у пакоі падлоўчага. Закусваючы, ён штурхануў локцем Лабановіча і ціха прамовіў: ну, ніяк наконт маладзічак. Настаўнік нічога не паспеў сказаць, бо перад ім ужо стаяла другая чарка. Выпім.
тады будзеш закусваць. Мы тут, пане мой, мардаваліся, а ён сабе спаць палажыўся. І гаспадар прымусіў яго выпіць яшчэ чарку. Лабановіч пабег да паненак, запрашаючы іх да стала. «Пойдзем», – прасіў ён іх, – «я раскажу вам гісторыю, як на палесе такія, як вы, прыгожыя дзяўчаткі з'явіліся». Паненкі зацікавіліся і ўсталі. Ён узяў іх пад рукі і пайшоў разам да стала. Наліў па чарцы віна і вельмі ўпрашаў выпіць, называючы іх дыяментамі палесся, божымі летуценкамі. Яму было надзвычайна весела, язык развязаўся, ён забаўляў паненак, яны слухалі і смяяліся. «Ну, а гісторыю калі скажаце?» – пыталі яны. «А вось як віна вып'еце». Дзяўчаты выпілі. «Ну, слухайце». Стварыў Бог палессе і пайшоў аглядаць балоты. Доўга хадзіў Бог, і стала яму маркотна. І стварыў ён дзяўчыну незвычайнага хараства. І сам залюбаваўся ёю. Вочы ў яе былі, як у панны Ядвісі, і такія ж самыя пышныя валасы. Бровы? Тут Лабановіч глянуў на бровы панны Людмілы, а потым на бровы Ядвісі. «Всё ў яе было, як у панны Ядвісі», – сказала панна Людміла і хітра усміхнулася. «Не, не ўсё», – адказаў Лабановіч. «Бровы былі, як у Габрынькі, губы і рот, як у вас». Доўга пазіраў на яе Бог, а потым сказаў: «Не, не можна цябе пакідаць людзям. Яны будуць калаціцца з-за цябе». Паставіў яе Бог на сваю руку і дзьмухнуў. Дзяўчына рассеялася і зрабілася хмаркаю. «Ты будзеш хадзіць над палессем век векам, і ад тых людзей, на якіх упадуць твае кроплі, будуць раджацца красуні. І вы, – сказаў Лабановіч паненкам, – маеце ў сабе тыя кроплі і радзіліся дзеля таго, каб на палессі не маркоціліся маладыя хлопцы». «Ну, годзе табе казані казаць», – спыняў яго падлоўчык. Лабановіч ужо не спрачаўся і піў многа. Гарэлка ўрэшце страціла над ім сваю сілу. Ён піў ужо сам і падліваў другім. «Слухайце», – спытала Людміла, – «чаму вы ніколі да нас не зойдзеце?» «Добра, што вы запыталіся цяпер», – адказаў настаўнік, «бо я толькі тады кажу праўду, калі добра вып'ю. Дык слухайце, буду казаць праўду. Я затым і не хадзіў да вас, што баяўся вас, бо душа моя чуе. Тады, калі мае ногі пераступяць парог вашага дома, яна пападзе да вас у палон». «Я вельмі шкадую», – смеючыся прамовіла панна Ядвіся, «што ніколі не чула вас тады, калі вы добра вып'еце». «Эх, панна Ядвіся, як бы ў нейкім незвычайным засмучэнні прамовіў настаўнік. «Калі я гавару з вамі, то тады я не толькі добра выпіўшы, але і п'яны. І, стала быць, яшчэ большую кажу вам праўду. Хіба ж я бочка з гарэлкаю?» – засмеялася панна Ядвіся. «Вы? Той напітак, які п'ють толькі багі». Адным словом, Лабановіч стараўся развесельваць дзяўчат. Падлоўчы хадзіў перавальваючыся, і здавалася, што яму вельмі было цяжка падымаць ногі. Але ён быў незвычайна вясёлы, павярнуўшыся да Людмілы, заспяваў: «Ксёндз Бернадын у
костелі. Ха-ха-ха-ха. Видел собі анелі. Тра-ля-ля-ля-ля. Але далей ён чамусь не спяваў, як яго не прасілі. Габрынька, скамандаў ён, зайграй нам што-небудзь. Пад звонкія меладычныя гукі музыкі сарваўся з месца Грыгарэц і пайшоў тупаць і прытупваць. Давалася, што гэта не чалавек танцуе, а нейкі добра ўкормлены вяпрук убег у пакоі ў нейкай свіной радасці, разгуляўся тут і пайшоў выбрыкваць розныя вепручыныя выкрунтасы. Пайшоў танцаваць і пан Падлоўчы са сваёю жонкаю. Все вельмі хвалілі пана Падлоўчага і паню Падлоўчую. Праўда, танцаваў ён спрытна. Потым Баранкевіч пайшоў танцы з паннаю Людмілаю. Грыгарэц пад шум танцаў куды знік. А калі агледзеліся, што ён прапаў, пан Падлоўчы сказаў: «О, злодзей! Ведаю я, куды ён пайшоў, і, як відаць, трохі яму пазайздросціў». Анатоль, праспаўшыся, зноў увайшоў у пакой. Гэта быў высокі малады хлапец, непадобны да свае сястры. Яны з настаўнікам падселі да стала і пачалі зноў піць, як бы гарэлкі ў вочы не бачылі. «Ну, Толя, ці не пара нам дамоў?» — падышла да іх Людміла. «Гуляйце, Вялікдзень раз на год бывае», — сказаў ёй Лабановіч. «Ну, хто вам больш падабаецца з хатовіцкіх маладых людзей?» — спытала яна Лабановіч. «Усе слаўныя хлопцы», — адказаў ён. «Ну, гэтым вы мала сказалі. А што мне пра іх казаць? Я больш цікаўлюся дзяўчатамі». «Ну, а хто ж вам больш падабаецца з паненак? Калі аб гэтым пытаецеся вы, то я павінен сказаць вам, вы? Не, вы скажыце праўду». «Хто цяпер гаворыць праўду? Нават і святыя, і тыя пачынаюць ілгаць. А я ведаю, хто вам не толькі падабаецца, але каго вы і кахаеце». Лабановіч паглядзеў ёй у вочы, паглядзеў доўга і сказаў: «Так, вы ведаеце. А па чым вы ведаеце, што я думаю?» «Па вашых вачах прачытаў». «У, пані», — падхапіў Падлоўчы, «наш прафесар шаптаць і варажыць умее. Ну, паваражыце мне». Панна Людміла працягнула Лабановічу руку. «Пані», — адказаў за яго Падлоўчы, «наш прафесар па каленях гадае». Людміла засаромілася, ускочыла і села на канапу. Пан Падлоўчы качаўся ад смеху, пазіраў на прафесара, а вочы яго казалі: «Вось як трэба з паненкамі гаварыць». Ад'язджаючы дамоў, Людміла доўга ціснула руку настаўніку, заглядала яму ў вочы і казала: «Памятайце, я чакаю вас у завітанкі». «На тое ж яны і завітанкі, каб у іх завітаць», — адказаў Лабановіч і моцна паціснуў ёй руку. Назаўтра атрымаў Лабановіч пакет. Інспектар паведамляў, калі, дзе назначаюцца экзамены, куды настаўнік павінен прыбыць са сваімі вучнямі. Экзамены назначаліся на панядзелак па Вялікадні, а ехаць трэба было па чыгунцы вёрст за 50. У той жа самы дзень, калі было атрымана гэта паведамленне, прыйшлі і вучні.
Тут яны ўмовіліся з настаўнікам, што паедуць у суботу вечарам, каб часамі не прапусціць цягніка. Гэтыя 3 дні, якія заставаліся да экзаменаў, пайшлі на паўтарэнне курса. Гэтымі ж днямі даведаўся Лабановіч, што Ядвіся збіраецца выехаць з Цельшына, калі не назаўсёды, то ва ўсякім разе на доўгі час. Гэта вестка моцна засмуціла настаўніка. Ён адразу пачуў, што перад ім як бы ўжо расчыняецца нейкая пустота, і гэтыя пышныя малюнкі зазелянеўшага палесся, узбуджанага вясною, поўнага спеву, шуму і жыцця, патускнелі в адзін момант і як бы адыходзілі ад яго. Всё, здавалася, яму мела цяпер такі выгляд, як бы хацела сказаць яму: «Цябе гора, але мы ў гэтым не вінаваты». І пачынала жыць сваім клопатам, сваімі інтарэсамі, зусім для яго чужымі, а ён заставаўся адзін як ёсць. Яшчэ адна акалічнасць засмучала яго. Вестку пра ад'езд пачуў ён не ад самой Ядвісі, а ад бабкі. Разам з тым была надзея, што гэта можа яшчэ і не зусім праўда. Ён вырашыў сягоння ж пастарацца пабачыць Ядвісю і пагаварыць з ёю. Цяпер толькі пачуў, як дорага яна, і якая будзе невыказная страта, калі прыйдзецца тут жыць без яе. Не, тады ён не застанецца тут. Уяўленне ўжо малявала асірацеўшы двор і пакой пана Падлоўчага, і ён незвычайна востра пачуў тыя настроі, якія агорнуць яго тады, калі ўжо не будзе мілай суседкі. Пасядзеўшы да самага вечара ў школе з вучнямі і крыху адцягваючыся заняткамі блізкімі экзаменамі, ён пусціў дадому хлопцаў і пайшоў на кватэру. Зірнуўшы на дом пана Падлоўчага, ён згледзеў Ядвісю на ганку. Яна сядзела за столікам, на якім стаяла швейная машына. Панна Ядвіся штось шыла, напэўна, гатуецца ў дарогу. Тужліва зазначыў сабе настаўнік. Лабановіч надзеў шапку і выйшаў на двор. Борзда перакінуўшыся праз знаёмы яму пералаз, ён узышоў на ганак пана Падлоўчага. Ядвіся была сур'ёзная і як бы крыху чымся заклапочаная. Тут жа сядзела і пані Падлоўчая, таксама з шыццём у руках. «Што ж у пана чуваць добрага?» – спытала пані Падлоўчая. Лабановіч паведаміў ёй аб экзаменах. «Калі ж вы паедзеце?» – запыталася Ядвіся, ўскінула на яго свае цёмныя вочы. «Умовіліся з хлопцамі ехаць у суботу вечарам». Анна Ядвіся прыпыніла сваю работу і задуменна кудысь пазірала. «Люблю я гэту станцыю», – прамовіла яна. Пані Падлоўчая выйшла, і яе паклікалі. Лабановіч сядзеў моўчкі і думаў. Вечар быў ціхі, ясны і цёплы. Цень ад хаты пана Падлоўчага паволі закрываў палісаднічак і свежыя клумбачкі з краскамі, нядаўна пасаджанымі, і пасуваўся па вуліцы. Бойкія вераб'і чылікалі на хаце і снаваліся па палісаднічку. «Што вы сёння нешта не ў гуморы?» – запыталася Ядвіся і глянула на настаўніка. «Скажыце вы мне, правда ці не? Я чуў, вы збіраецесь кудысь паехаць адгэтуль надоўга». Панна Ядвіся ніжэй нахіліла галаву. Лабановіч пачуў, што адказ для яго будзе невясёлым. Не падымаючы вачэй, яна ціха сказала: «Так, збіраюся паехаць». Яна ўздыхнула, ледзь прыметна падняла галаву і паглядзела доўга-доўга на настаўніка.
А вы б хацелі, каб я не ехала? Я ведаю, вам тут цяжка, сказаў настаўнік, і пэўна там, дзе думаеце вы жыць, вам будзе лепей. І тут уже не прыходзіцца лічыцца з тым, як бы я хацеў. Але калі вы выедзеце адгэтуль, то я тут болей не застануся. Ледь прыметная радасць прабегла па яе твары, Ядвіся борзда ускінула на яго цёмныя вочы і, смеючыся імі, зусім ужо весела прамовіла: «І вам не шкада будзе панны Людмілы?» Лабановіч маўчаў. «Скажыце, — прамовіў ён, — як даўно надумаліся вы выехаць адгэтуль?» «О, я ўжо даўно думала, яшчэ і вас тут не было». «А чаму вы са мною ніколі аб гэтым не гаварылі?» «А што мне было гаварыць?» — сказала яна. «Вы і так смяяліся многа з чаго такога, што я гаварыла. А калі вы думаеце ехаць?» — спытаўся ён. «Я і сама не ведаю. Это будзе залежаць ад таткі. Запражэ каня, скажа ехаць, тады і паеду. І можа стацца так, што я вярнуся з экзаменаў, а ластавачка ўжо вылецела ў вырай? Скажыце мне, нашто ластавачка вясною ў вырай вылятае?» «Што ж, як прыходзіцца, — прамовіла яна. Чаго гэта вы сёння так павесілі нос? Як бы ў вас за пазухаю свечка, якую вы мне павінны на скананне даваць. Я б раіла вам пайсці да панны Людмілы. Праўда, яна цікавая панна. Проціў яе грэх сказаць што-небудзь, слаўная дзяўчына. Чаму? Вы раіце мне схадзіць да яе? Чаму? Самі ведаеце чаму. Як толькі вашы ногі пераступяць парог яе дома, то душа ваша попадзе да яе ў палон». Лабановіч усміхнуўся. «Вы нават і гэтага не забылі? Хто вам казаў легенду аб палескіх прыгожых паннах?» — запытала панна Ядвіся, палажыла сваю работу на стол і глянула на настаўніка. «Гарэлка пана Падлоўчага з аднаго боку і панна Людміла з другога», — падказала Ядвіся. «Што вы мяне ўсё паннаю Людмілаю папракаеце? Я не папракаю. І не думаю, нават але панне Людміле вельмі спадабалася гэта легенда, а вам яна не спадабалася. Каб яна для мяне казалася, тады і мне спадабалася па чужое любіць, толькі сэрца пераядаць. Ну, вы мяне, панна Ядвіся, хочаце ўсярдаваць, але вам гэта не ўдасца. А покі што бывайце здаровы». Лабановіч затрымаў яе руку і з нейкаю просьбаю ў голасе сказаў ёй: «Вы не выедзеце, покі я не вярнуся?» «Калі я паеду, я і сама яшчэ не ведаю, а можа, і зусім не паеду». «А вы пад машыну не будзеце кідацца?» — спытаў ён яе, усміхаючыся. «Не буду», — прамовіла яна, азірнулася і апусціла вочы. Ён у момант нахіліўся да яе і пацалаваў крэпка-крэпка. І п'яны ад гэтага пацалунка борзда выйшаў з палісаднічка, а панна Ядвіся сядзела, нахіліўшы галаву, і аб чымсьці моцна-моцна задумалася. У нядзельку раненька на ўсходзе сонца настаўнік са сваімі вучнямі, правёўшы ноч на станцыі, садзіўся ў вагон. Прабілі 3 званкі, гучна і адрывіста азваўся паравоз, абуджаючы ранічны пакой бясконцых балот, і поезд зрушыў з месца. Шумным шыпеннем выпускаючы пару, ўсё быстрэй і быстрэй бег паравоз, і ў нейкую своеасаблівую глухую музыку злівалася
тухканне цяжкіх ног поезда. Лабановіч стаяў каля расчыненага акна. Штось прыемнае і радаснае ўлівалася яму ў душу ад гэтых новых малюнкаў і ад гэтага размашыстага бегу машыны. Борзда адыходзіла назад станцыя з высокаю вадакачкаю, закрываючыся свежаю зеленню раслін. Рассыпаючы сноп залатых стрэл, велічна выплывала сонца з-за краю зямлі над прасторамі зялёнага палескага мора. Хутка вынікалі і беглі ўсе новыя і новыя малюнкі гэтага зачараванага краю, балоты з густымі зараслямі лазы, кустоўніка і маладое сакі расцілаліся шырачэзнымі круглымі абшарамі, па краях якіх ледзь віднеліся зубатыя цёмныя палоскі лясоў. Балоты канчаліся, побач дарогі ўставалі высокія сцены бору, бор перасякаўся вясёлымі палянкамі, там-сям віднеліся на іх людскія будынкі, абарвенні гэтых будынкаў, асветленыя сонцам, здаваліся маршчынамі на разумнай галаве чалавека, які многа думае і разважае. Вясёлыя палянкі абводзіліся аправаю пышна-зялёных хвойнікаў на жоўценькім пясочку. Нейкім прыветам, ласкаю цішынёю патыхала ад гэтых сакавітых хвойнікаў, ад гэтых людскіх будынкаў. А як прынадна і прыгожа павіваліся і беглі ў хвойнік каляінкі вясковых дарожак і сцежак, па якіх так рэдка пракоціцца сялянская цялежка. А колькі самабытнага хараства у гэтых адзінокіх разложыстых дубах, раскіданых па краях лесу, і гэтых пышна-купчастых хвоях у полі. Чымся родным, мілым, даўно знаёмым веяла ад аксамітных абрусаў маладога жыта і ад кволых бледна-зялёных усходаў ранніх аўсоў. Лабановіч стаяў каля акна як прычарованы і не адводзіў вачэй ад самавітых, простых малюнкаў палесся, поўных невыразнага хараства і жыцця, стаяў да таго часу, пакуль машына не стала набліжацца да тае станцыі, дзе трэба было выходзіць. Выйшлі з вагона, пайшлі шукаць школу. Школа была не вельмі далёка ад станцыі, шукаць яе прыйшлося нядоўга. 3 вучні і 4 настаўнік зушлі на ганак школы і спыніліся. Школа была замкнёна. Лабановіч пастукаў, крыху пачакаў, але нікога там не чуваць было. Пастукалі яшчэ раз. Таксама ніхто адтуль не адклікаўся. Урэшце Лабановіч угледзеў званок. Пазваніў. Зараз дзесь усярэдзіне адчыніліся дзверы і пачуліся крокі, досыць рашучы з-за дзвярэй чыйся голас таксама строгі прамовіў: «Хто? Цельшынская школа». Дзверы зараз жа адчыніліся і паказалі фігуру гаспадара настаўніка. Трахім Петровіч Грынько, мужчына гадоў пад 35, толькі што памыўся. Валасы яго былі прычэсаны на бок, адна дугавідная пасма валасоў тырчала над ілбом і надавала Грыньку выгляд вучонага чалавека, а рэдкія доўгія вусы рабілі яго строгім настаўнікам. «Што ж гэта так рана?» – спытаў Грынько, пазнаёміўшыся і павітаўшыся з калегам. «Няхай сабе хлопцы агледзяцца і азнаёмяцца са школаю. Часу ў нас хапае», – адказаў Лабановіч. «І то праўда», – ужо больш мякка прамовіў Грынько. Як відаць, у гэтым ходзе калегі Грынько заўважыў значную долю педагагічнай стратэгіі, адразу прасякся да яго павагаю. Вучня ўвялі ў школу. «Вось, тут можаце сабе сядзець, хадзіць і спаць», – сказалі ім настаўнікі, а самі пайшлі ў пакой Грынько. Кватэра тутэйшага настаўніка
зразу кідалася ў вочы кожнаму чыстым выглядам і сваім убранствам. На сценах віселі розныя фатаграфіі, малюнкі ў прыгожых аправах, мякка абітая чырвоным плюшам мэбля, каберац каля стала, прыгожы абрус, всё казала за тое, што Грынько жыў панам. У яго была цэлая гаспадарка, 10 агарода, столькі ж сенакосу, была карова, свінні, на двары хадзіла рознае птаства пад пільным і дбалым наглядам гаспадыні. Лабановіч у параўнанні з Грыньком быў горкі пралетар, і ён нават са зневагаю паглядзеў на свой сурдут, які ён купіў у Курульчука за 2,5 рублі, і ў якім ён асабліва ззаду вельмі змахваў на местачковага рабіна. Каля 8 гадзіны раніцы пачалі з'язджацца іншыя школы. То той, то другі настаўнік з кучкаю сваіх выхаванцаў зыходзіў на ганак і шумам уводзіў іх у школьную залу. Тут ён даваў розныя інструкцыі і заканчваў іх звычайна так: «Толькі не трэба труса задаваць. Глядзі смела, кажы адважна, рэж з-за пляча, храбрасць гарады бярэ». Паддаўшы такім чынам духу, настаўнік заходзіў да Трахіма Петровіча, захоўваючы яшчэ на сваім твары тую смеласць і рашучасць, якімі ён толькі што начыняў сваіх вучняў. Іншыя настаўнікі, наадварот, доўга заставаліся ў школе пры вучнях, тлумачылі ім, дзе ў якіх выпадках трэба паставіць той ці іншы знак прыпынку, і вялі нават папярэдні экзамен. Пакінутыя адны, вучні памаленьку пачыналі разварушвацца, знаёміцца паміж сабою, часта пры дапамозе кулакоў, штурханоў, высмейвання адных другімі і давання мянушак. Звычайна на экзамены збіралася 5-6 школ. Тут ужо можна было лягчэй паназіраць настаўнікаў розных тыпаў. Рознасць іх выяўлялася і з чыста надворнага выгляду. Тут можна было спаткаць прылізанага зуха са спрытам і нахіленнем да жаночага роду. Былі выяўна зняважлівыя да розных умоўнасцей грамадскай прыстойнасці, мелі доўгія валасы і, адным словам, насілі на сабе ўсе адзнакі нігілізму як пратэст супраць свайго бяспраўя і нязначнасці становішча ў грамадстве. Былі і такія, што ўсё асмейвалі, на ўсё пазіралі звысоку і, прачытаўшы Дрепера або Бокля, лічылі сябе ў высокай меры свядомымі і начытанымі, і ўжо на валаснога пісара глядзелі так, як вучоны на якога-небудзь мікроба. Людзі ж пажылыя, жанатыя, цікавіліся болей гаспадаркаю і кавалкам хлеба, чым школамі і навукамі. Гэта былі ўжо людзі пакорлівыя, які лічылі сваім абавязкам лішні раз пакланіцца начальству. Само начальство, інспектор Хрысціцкі, прыехаў гадзіну таму назад, але ў школу яшчэ не прыйшоў. Ён спыніўся ў мясцовага папа акадэміка Пражорыча, бо і сам інспектор таксама быў акадэмік. Настаўніка ён начаваў толькі тады, калі не было дзе прыпыніцца. Настаўнікі сядзелі ў кабінеце Трахіма Петровіча і аб сім тым гаманілі, пераважна аб экзаменах і аб інспектару. Адны знаходзілі яго чалавекам, з якім яшчэ жыць можна, другія ж, наадварот, даводзілі, што ён прыдзіра, з кожнага глупства робіць цэлую справу і наогул страшэнны бюракрат. В залежнасці ад таго, якое ў каго было дачыненне да інспектара, і выяўляліся гэтыя погляды. Была адна рыска агульная для ўсіх настаўнікаў. Гэта асаблівая бледнасць і зямлістасць колеру твараў, якую можна заўважыць толькі ў тых, хто змушан жыць у падвалах і астрогах. І яшчэ што іх рабіла падобнымі адных да другіх, гэта
тая семінарская закваска, якая так трудна вытыхаецца з настаўніка выхаванца семінарыі. Ідзе! Хтось з настаўнікаў заўважыў праз акно інспектара. Все крыху здрыгануліся, паправілі манішкі гальштукі, а Лабановіч нават ускінуў плечы, каб падняць свой лапсярдак, як паспелі назваць гэтае важнае адзенне для афіцыйных выступленняў. Сапраўды, да гэтай адзежыны больш падыходзіла слова лапсярдак, чым сурдут. Бо ён быў пашыты на чалавека шырынёю з аршын у плячах і на 1,5, а то і цэлых 2 галавы вышэйшага ад Лабановіча. Апрача таго, на сурдуце былі сякія-такія плямы, паходжанне якіх можна было б вытлумачыць неасцярожна упаўшымі капкамі верашчакі. Тым не меней, нават і такі лапсярдак са спушчаным далёка ўніз станам ўсё ж такі больш стасаваўся з важнасцю моманту, чым які-небудзь замухрысты пільчак вясковага настаўніка. Сярод настаўнікаў прайшоў нейкі рух, тут ужо многа чаго належала ўзяць пад увагу, не паказаць свайго страху перад інспектарам, не паздароўкацца так, каб іншым кінулася ў вочы, што ён дагаджае начальству, а дагадзіць хоць трошачкі трэба было, і разам з гэтым таксама не ўраніць і сваю годнасць. Інспектар увайшоў як цар, важны, строгі, і з такім выглядам, як бы ён трымаў у руках лейцы, каб не разбеглася, спудзіўшыся, зямля, на якой мы жывём. На твары ў яго быў незвычайны клопат, думка яго была так моцна занята нейкаю важнаю справаю, што ён нават не меў часу паглядзець на таго, каму даваў руку. Не паспеўшы яшчэ прысесць, ён зараз жа звярнуўся да Трахіма Пятровіча з чыста дзелавымі пытаннямі. Ці ёсць прылады пісьма? Ці ўсё падгатавана ў школе? Ці павешаны на сцяне карты? Адразу стала ціха і важна, бо ні ў кога не хапала смеласці парушыць работу мыслі начальства. Усе з'ехаліся? Спытаў інспектар. Ну, пойдзем. Начальство паднялося і накіравалася ў дзверы, за ім ішоў Грынько, а там ужо рухаліся як папала. Лабановіч у сваім лапсярдаку ішоў апошнім, маючы на ўвазе, каб яго вопратка не так ужо кідалася ў вочы. Працэсія была вельмі важная. Наплечнікі, бліскучыя гузікі інспектара зусім асляплялі палешукоў, боязна пазіраўшых вытарашчанымі вочкамі. Іх парасаджвалі, далі паперу, яны павінны былі напісаць першае слово «экзаменацыонная». Дзеці мардаваліся, мыляліся, некаторыя плакалі, пішучы гэтае слово, потым само начальство пачало дыктаваць, не давяраючы настаўнікам. Кажановскі настаўнік Філюк стаў водаль а сваіх вучняў, як бы вельмі спакойны за іх навуку і веды. Але там, дзе вучні павінны былі паставіць коску, ён браў сябе за кончык вуха, пазіраў кудысь у прасторы, як бы заняты нейкаю думкаю, пакручваў вуха. Калі трэба было паставіць 2 кропкі, Філюк праціраў вочы, як бы ў іх набілася пылу. Кропка і коска, чухалася вока і кончык носа. А калі ўжо трэба было паставіць клічнік, то, падняўшы ўгару палец, Філюк чухаў ім брыво. Тут быў прыдуман цэлы рад умоўных знакаў, і не адзін раз былі паверачныя дыктоўкі, каб усвоіць гэтую хітрую сігналізацыю. Канчалася дыктоўка, давалася другая работа – пераказ. За пераказам ішла пісьмовая задача, і ўсе гэтыя работы вяліся пад назіраннем самога начальства. Прамучыўшы дзяцей гадзіны 2, іх пусцілі на пераменку, пакуль папраўляліся вучнёўскія работы. Тады пачаўся вусны экзамен.
На вусны экзамен прыйшоў поп Пражорыч. Это быў незвычайна пануры чорнабароды бацька. У вочы ён рэдка каму пазіраў, не смяяўся, а калі здароўкаўся і падаваў руку настаўнікам, асабліва ў такім лапсярдаку, як у Лабановіча, то ў гэту хвіліну шчыра шкадаваў, што ў яго ёсць рукі. На першае месца сеў інспектор, ён і быў старшынёю камісіі, на другое Пражорыч. Трэці член камісіі быў той настаўнік, чые вучні экзаменаваліся. Вучні ж адчувалі сябе мала чым лепей за тых цялят, якіх загналі на разніцу. Вучнёўскія шыткі даюцца інспектару, ён па спіску выклікае вучняў. Вучань, трасучыся, падыходзіць да стала. «Што трэба напісаць у слове «телега» пасля «л», пытае вучня інспектар. «Трэба напісаць «ять», адказвае вучняў. А чаму ты напісаў «е»?» «Спужаўся», адказвае вучня. «Ну, чытай тут». Інспектар дае вучню кнігу, а сам грозна насунуўшы бровы, зварачаецца да настаўніка. «Чаму вы падчыркнулі «не смотря»? Якая ж тут памылка?» Малады настаўнік пазірае на падчыркнутую памылку, на яго твары адбіваецца рашучасць і смеласць. «Несмотря, господин инспектор, трэба пісаць злучна». «Вы самі слаба знаете граматыку», адказвае громко інспектор. «Выбачайте, господин инспектор, несмотря пишется злучно», стоит наставник на своим. «По гроту несмотря пишется разом». Які неважны інспектор, якое невялікае яго начальніцтва, але пры слове «грот» ён перастае спрачацца, хоць лёгка здавацца і не хоча. «Трахім Петрович», зварачаецца ён да Грынько, «принесите сюды грота». Трахим Петрович кажа: «Так, господин инспектор, несмотря пишется злучно, але ідзе і выносіць шафы грота». У тыя часы грот сядзеў незвычайна крэпка на сваім троне. І калі ты казаў свайму супярэчніку, што па гроту пішацца так, то ўжо ніякія довады чалавечага розуму не маглі зрушыць цябе з пазіцыі. Калі сказаў грот, то аман, тут канец, і далей ісці няма куды. Чарга прыходзіць да вучняў Філюка, інспектар разглядае дыктоўкі. «Вашы напісалі добра, але па сінтаксісу яны значна крапчэйшыя, чым па этымалогіі», зазначае інспектор. «Неналаджана сігналізацыя па этымалогіі», робіць ціхенька ўвагу Грынько на вуха Лабановічу. Філюк, як ні ў чым не бывала, адказвае інспектару: «Я наогул на граматыку зварачаю ўвагу». «Это і відаць», хваліць яго інспектар. Вучнёўскія пакуты канчаюцца, іх пускаюць, а інспектар робіць увагі то таму, то другому настаўніку, вельмі важна кланяцца ім і з папом Пражорычам ідзе абедаць. Настаўнікі застаюцца на некаторы час, абедаюць з выпіўкаю, віншуюць адзін другога са сканчэннем вучэбнага года і распаўзаюцца па сваіх трушчобах. «А вы, калега, можа, паначуеце?» — сказаў Грынько Лабанович. «Не, калега, я і так адну лішнюю ноч правёў у дарозе, трэба ехаць». Лабанович даўно ўжо маркоціўся па Цельшыне і вельмі быў рад, калі скончыліся экзамены. Ён яшчэ цэлую гадзіну чакаў на станцыі, пакуль прыйшоў поезд. Позна ўночы ён выехаў дадому. «Гэта мой апошні тут вечар», — казала сама сабе Ядвіся, «і я не ўбачу яго». Яна задумалася, прыслухоўваючыся да голасу свае думкі. Няўжо ж і не ўбачыць яго? Ніколі не ўбачыць. І нашто яна зманула яго?
Яна ж і тады ўжо ведала аб тым, што заўтра ў панядзелак паедзе. А яму сказала, што не ведаем, калі будзе выязджаць. Ядвіся зірнула на вокны кватэры настаўнікам. Там цёмна і страшна, бо пуста. Дом толькі тады жывы, калі ў ім жыве гаспадар, бо гаспадар — душа свайго дома. Як смутна і тужліва пазіраюць гэтыя шкляныя вочы пустой і мёртвай кватэры. І дарэмна гэты малады бліскучы месячык стараецца ажывіць пагаслыя вочы. Яны свецяцца, а жыцця няма. Ёй нават страшна. Яна нізавошта цяпер не падыдзе да іх, як падыходзіла калісь, калі гэтыя вокны жылі і так прыветна пазіралі на іх двор светла-зялёным святлом. О, тады ёй было весела. Яна так ціхенька падыходзіла, як начны матылёк да гэтых вокон, яшчэ цішэй падымалася на плот перад вокнамі і доўга пазірала туды. Шчаслівая усмешка прабягала па яе губках, бо ён нічога не ведае, сядзіць якраз насупраць, схіліўшы галаву над кнігай, і толькі зрэдку правядзе рукою па сваіх цёмных, зусім яшчэ маладых вусіках. Смешны ён, калі падымае свае вочы, такія добрыя і ўдумныя, і пазірае в акно. І гэтыя вочы, напэўна, шукаюць яе. Яна ж тут. Але яго вочы не бачаць яе. І смешна ёй, і радасна. Але ён гэтага не ведае. Не, ён многа не ведае чаго і ніколі ведаць не будзе. І чаму салгала яму? Ну чаму? А можа, заўтра не ехаць? Ад яе залежыць? Татка ж не гоніць яе? Ён цяпер такі добры з ёю. Пагуляй ты, кажа Ядвіська, не гарыць жа там у цябе. Яе татка добры, але чагось яна баіцца яго. Ёй страшна, калі ён прыйдзе дадому, а вочы яго пазіраюць кудысь далёка-далёка, як бы яны сышлі з яго твару, а гэтыя грозныя жорсткія вусы, як хмары ў навальніцу, апусцяцца ўніз. Нашто яна салгала яму? Ёй хочацца пабачыць яго, эх, каб ёй крылле! От бы ўзнялася цяпер і паляцела да яго, проста каб пабачыць яшчэ раз, вось так, як пазірала на яго тут, калі ён і не ведаў аб тым. Не, гэта апошні яе вечар тут. Тонкія, доўгія, цёмныя рыскі бровы Ядвісі крыху насуваюцца і хмурацца, і твар яе робіцца строгім. Так, гэта апошні тут вечар. Яна зноў пазірае на вокны, каб пайсці туды, сесці за сталом, як сядзеў калісь ён і праводзіў рукою па маладых сваіх цёмных вусіках. Там страшна, бо там пуста, там цяпер прытаіўся нехта другі, няласкавы і варожы, і, напэўна, яна спаткала б нешта там, каб пайшла цяпер туды. Ну, напэўна, пачула б голас, а можа, смех, пусты і жудасны смех. Яна ўпэўнена ў тым, што пачула б той страшны і таемны смех, і гэта забіла б на смерць радасць і шчасце, што знайшлі месца ў яе сэрцы. Яна зноў пазірае туды. Як жудасна заліваюцца смехам совы каля каплічкі. Чаго смяюцца яны пустым сваім смехам? Чаго? Ці не з яе? А гэтыя цёмныя вокны? Што ў іх? Чаму яны ўбіліся ёй у вочы? Ёй нават робіцца нейк непрыемна ад гэтага. А я пайду туды. Вазьму ды пайду. Няўжо я пайду?
Яна ціха падымаецца, азіраецца, ідзе, кухня не замкнёна, адчыняе дзверы, яна ў кухні. Ты, бабка, тут? Пытае ціха Ядвіся. Бабка варочаецца на печы. Тут, паненачка. А чаму ты, бабка, дзвярэй не замкнула? От, паненачка, прылегла, да і так не прычыніла. Я ж не сплю. Заўтра, бабка, поеду. Поедзеце, паненачка, пытае бабка, устае і садзіцца на печы і не пачакаеце, покі паніч вернецца? Пытае яна. А хіба ж твой паніч са мной поедзе? Ну як жа, паненачка, ён смуціцца будзе, што вы паехалі і не развіталіся з ім. А чаго ён будзе смуціцца? Пытае Ядвіся. Ёй прыемна чуць ад бабкі, што ён будзе смуціцца. Чаму ж не будзе, паненачка? Я ж бачыла, якімі вочкамі пазірае ён. Ну, якімі ён на мяне пазірае вочкамі, бабка? Скажы. Добрымі вочкамі, успагаднымі вочкамі, паненачка, такім позіркам, што ад сэрца ідзе, каб другому сэрцу штось сказаць. А што сказаць другому сэрцу? Я ўжо забылася, паненачка, куды ж я старая? Забылася, адказвае бабка. А каго ты, бабка, больш любіш? Мяне ці паніча? Я і вас люблю, і паніча люблю. От, паненачка, пабраліся б вы з панічом, далі Бог. Прамовіла бабка, і ў ёй адразу абудзілася жанчына свацця. Мне ж, бабка, толькі 16 год. Мне і замуж не можна яшчэ. О, паненачка, 16 год. Дык мне сёння ж і замуж ісці. А твой паніч не хоча мяне. Ой, паненачка, што вы кажаце? Чаму ж ён ні на кога іншага не хоча глядзець? Чаму ж ён ніколі не пойдзе да панны каморнічанкі? Все туды ходзяць, а ён не. Мусі быць, каля вас яму мілей. Проста гультай твой паніч і болей нічога. Не, не гультай ён. Ён вас, паненачка, пакахаў. А хіба ён табе казаў? А што ён будзе казаць мне? Ён вам пра гэта казаў? Не, бабка, ніколі не казаў ён гэтага мне. Казаў, паненачка, казаў і яшчэ скажа. Ай, нічога ты, бабка, не ведаеш. Ведаю, паненачка, ведаю. А куды вы, паненачка, ехацімеце? Далёка, бабка, у маёнтак на службу. А паніч ведае? Нічога не ведае і не будзе ведаць. Вы напішаце яму, паненачка. Нічога я не буду пісаць яму. Ядвіся падышла да дзвярэй пакойчыка Лабановіча, адчыніла і ўвайшла. Ціха, цёмна і пуста. Ядвіся прыслухалася. Між сцяною і адстаўшымі ад яе абоямі прашуршэў кусочак павелу. Чаго ён так доўга каціўся? Гэты шолах здаўся ёй невыпадковым, але ёй не страшна. Ёй проста чаго шкада. Яна чуе нейкі смутак. Вочы яе прывыклі да цемры, са змроку выступаюць няясныя абрысы стала. Вось і крэсла. На тым самым месцы, дзе ён звычайна сядзеў. Ядвіся зноў чутка прыслухоўваецца. Не, гэта ёй проста так нешта здалося. Яна ціхенька адстаўляе крэсла і садзіцца. Садзіцца так, як сядзеў і ён, і праводзіць рукою па сваёй губцы. Гэта вось ён тут сядзіць, а яе тут няма. Яна там, за акном, пазірае на яго. Яна ўся ўздрыгвае і боязна глядзіць у куток. Там нешта заварушылася ціха, без шуму. Не, гэта там, на палічках, ляжаць яго кнігі.
Яна ўстае, кладзе ў кнігу кавалак паперачкі, азірае цёмныя сцены. Яны непрыветныя і маўклівыя. Яны мёртвыя, бо душа выйшла з гэтага дома. Ёй страшна і жудасна, і разам з гэтым прыемна і смутна. Што думае аб гэтым бабка? Ўсё роўна, сягоння яе апошні вечар тут. Ядвіся яшчэ раз азіраецца. Яе забірае нейкі страх, ёй хочацца заплакаць, яна ціхенька ўваходзіць зноў у кухню. Бабка, дабранач. Дабранач, паняначка, адклікаецца бабка з печы. Бабка не спіць. Яна проста думае свае старэчыя думкі. Сухія, як і сама старасць, простыя, як і ўсё жыццё яе, нецікавыя, як і яе доля. Яна ўстае, накідае зашчапку, глядзіць проста па прывычцы в акно, пазяхае, ды зноў лезе на печ і чагось уздыхае, кладучыся ў цесны цёмны куток, адведзены ёй жыццём. Але бабка любіць свой гэты куточак. Тут ціха, тут цёмна, і толькі прусакі шалпочуцца ў шчылінах, але бабка не чуе іх, хоць і ведае аб тым, што яны тут жывуць і жывяцца ад яе жыцця. Што ж, няхай. Ядвіся зноў на двары, яна падышла да дзікай грушкі. Пазірае на яе, штось разважаючы. Яна аглядаецца, бярэцца за дрэўца, але грушка моцна бароніць сябе і коле Ядвісі руку. Это ж я такая калючая, думае Ядвіся, бо я дзікая. Яна зноў падымае руку, асцярожненька бярэ за самы вяршок і ломіць яго. Нашто яна гэта зрабіла? Яна проста хоча сказаць гэтым, што яна злая і нядобрая. Няхай ён ведае гэта. Яна ідзе на свой двор, зноў пазірае на гэтыя цёмныя вокны, і месячык адышоўся ад іх, бо яны мёртвыя. І іх не ажывіш, бо душа выйшла з гэтага дома. Ядвіся глядзіць на іх і не верыць, што была там. Это проста ёй прыснілася. Няхай бы ён ужо і не прыязджаў сюды і не даваў бы жыцця гэтым вокнам. А яны ажывуць. Яны зноў ажывуць. Але жыцця яна ўжо не ўбачыць. Бо гэта апошні яе вечар тут. Яна сама так захацела. Чаму? Яна проста спыніла сваё шчасце і сказала даволі. Але хто ж вырве з яе сэрца гэта шчасце цяпер? Ніхто. Яна будзе з ім жыць. Будзе жыць і з тым, хто сядзеў унь там і праводзіў рукою па сваіх цёмных маладых вусіках. Але сэрца ёй кажа: я хачу яшчэ болей гэтага шчасця. Я хачу выпіць яго ўсё да самага дна. Не, няхай яно будзе лепш недапітым, бо, можа, на дне яго наліта атрута, так лепей. Гаворыць Ядвіся да свайго сэрца, ды яно ніяк не згаджаецца з ёю. Яна сама хоча думаць аб іншым, аб дарозе, аб тым невядомым, што на гэтай дарозе яе напаткае, а ў думныя добрыя вочы пазіраюць на яе, як бы просяць:
каб аб іх, толькі аб іх думала яна, і сэрца ёй зноў кажа: «Нашто ты лгала яму?» Малады месячык схіліўся над ветракамі. Яго ўжо не цікавіць гэта дзяўчына і гэтыя вокны, якія імкнуўся ён ажывіць. Ён яшчэ не акрэп. Яго цягне край зямлі няясны і мілы. Ідзе ён туды адпачыць, каб набрацца новых сіл на заўтрашнюю ноч. Ён ажывіць гэтыя вокны. Нявідная рука поўначы ціха праводзіць граніцы між ноччу і днём, і ў вечнасць адходзіць гэты вечар Ядвісі. Ціхая ноч ляжала над палессем. Аднатонную песню вялі колы вагонаў, бясконцы рой залатых іскраў выпускаў паравоз, агністаю паласою вызначаючы сабе дарогу. Ціха гулі і судрыгаліся балоты побач чыгункі, дзе бегла машына. Раскаціста і гучна грымелі салаўі, звону іх песень не маглі заглушыць грук і шум вагонных колаў. Месцамі ўзнімаўся белаваты туман і нерухома звісаў над маладымі асокамі і цёмнымі абрысамі разложыстых купчастых лазнякоў. І калі спынялася машына на станцыях і паўстанках і заціхаў шум поезда, з балот даносіліся хвалі незвычайна мяккіх зыкаў, крахтання жаб. Нейкі невыразна маркотны, разам з тым прыемны гоман стаяў над балотамі, як бы яны апавядалі гэтай ціхай ноцы і гэтым людзям, што не спалі, адвечную сваю скаргу і смутак свой. І зноў шуміць машына, і зноў заліваюцца салав'і. Вось і станцыя, дарога скончана. Далей у свет пабяжыць машына. Лабановіч выйшаў з вагона, крыху пастаяў, падумаў і, не заходзячы на станцыю, пайшоў па палатне дарогі. У галаве яшчэ стаіць шум вагонных колаў, а экзамены, гэтыя новыя ўражанні ўсё блёкнуць і блёкнуць. Пачынае развіднівацца, разам гэтым абуджаецца палессе. Далёка ў лесе такое цецярук, як бы нехта багамольны чытае там малітвы. Яшчэ больш гучна, яшчэ з большым натхненнем правяць салаўі раннія літанні. Як падзяку небу, як дым пахучай смалы узносяць угару балоты свае туманы і, здавалася, адпраўляюць на бажэнства гэтыя лясы, ахінуўшыся тонкімі тканкамі пары. Усход святлее, ціха грае, і пераліваецца гэта ясната, залатая багра, шчаслівы ўсмех дня, каб дыяментамі разбіцца на свежых маладых лісціках, на чысцюткіх кроплях расы і запаліць іх бляскам найдарожшых каменняў. Дзесь уперадзе пагруквае, як бы пасмейваецца, перамаўляецца з рэйкамі дрызіна, і гэты вясёлы смех адбіваюць сцены лесу, што стаіць побач чыгункі. Едуць рабочыя, палешукі хлопцы. Яны вясёлыя, перакідаюцца жартамі і крэпка налягаюць на тоўстыя палкі, падганяючы дрызіну. Збоку дзесь голасна і музычна выводзіць трэлі пастухова труба. Балоты падхватваюць голас трубы, нясуць яго далёка па краях лесу і кідаюць невядома дзе. Залаты пажар сонца залівае верхавіны лесу. Настаўнік падыходзіць да пераезда, паварочвае ўправа ў лес і выходзіць на дарогу, што ідзе на станцыю з яго вёскі. Колькі часу ён ідзе між маладых хвойнікаў, выходзіць на круглую палянку, дзе калі спаткаўся з паннаю Людмілаю. Адгэтуль ужо блізка вёска.
Але раніца такая слаўная, у лесе так добра, што ён садзіцца на пень і слухае, як спяваюць дразды, як дзесь на ўзлессі кукуе зязюлька. Ён думае, чым зоймецца цяпер, калі так многа вольнага часу, колькі пабудзе яшчэ ў школе, напэўна, яшчэ досыць доўга і ва ўсякім разе не будзе спяшацца, пакуль тут яшчэ застаецца і панна Ядвіся. Чым бліжэй ён да яе, тым з большаю сілай ажываюць у ім пачуцці, тым жывей устае перад ім гэта слаўная дзяўчына. Ён падымаецца, ідзе далей, дарога выходзіць з лесу на грэблю, за грэблею відаць сяльцо, карчма старога Абрама, капліца, высокія дзікія грушы, а за сялом, нерухома падняўшы крыллі, стаяць два ветракі, захоўваючы ўсё той жа выраз здзіўлення. Ён праходзіць грэблю, мінае карчму і хвілін праз 5 адчыняе дзверы і ваходзіць у кухню. Каля печы стаіць з вілкамі ў руках старожка, прыстаўляе гаршчок. «Дзень добры, бабка!» «Дзень добры, панічок», — адказвае бабка. «Хіба ж, панічыку, вы пяхотам прыйшлі?» «Так, бабка, на пары сваіх прыехаў». «Ой, любіце вы хадзіць, панічыку, няхай бы таварнага пачакалі, ды да раз'езда ехалі б». Бабка чымся заклапочана, як бы нават засмучана. «А як жа вам, панічок, там Бог паводзіў?» — пытае яна. «Добра, бабка, хлопцы выдатна паздавалі экзамены, можна сказаць, лепш ад усіх школ». Бабка весялее. Відаць, і ёй прыемна гэта навіна, і яна сапраўды рада ёй. Але зноў чагось засмучаецца і ціха ўздыхае. «Што ты, бабка, як бы нечага зажурылася?» «Не, нічога, панічыку», — кажа яна. Лабановіч ідзе ў свой пакойчык, раздзяваецца, следам за ім туды ўваходзіць і бабка. «Можа, вы чаю, панічыку, паставіць?» — пытае яна. «Хіба пастаў», — згаджаецца ён. «Паехала ж, панічыку, наша паненка», — прамовіла бабка. Лабановіч пачуў, як сціснулася яго сэрца. Колькі моманту пазірае на бабку, яму робіцца цяжка на душы. «Паехала, панічок, паехала, учора і паехала, яшчэ сюды забягала. Кланяйся», — кажа бабка свайму панічу. «Паехала, панічок», — кажа бабка. «Ну што ж», стараючыся быць спакойным, гаворыць Лабановіч. «Можа, ёй там лепш будзе? Я ж пайду самавар ставіць». Бабка выходзіць, настаўнік застаецца адзін, садзіцца каля стала, сціскае галаву і моцна-моцна задумваецца. «Паехала». Ён колькі хвілін думае над гэтым словам. Звычайнае простае слова, а колькі гора і смутку для яго сэрца у гэтым слове. Паехала, нават і не развіталася з ім, а як многа хацеў ён сказаць ёй у гэтыя апошнія дні, чаму так здарылася. Ён устае, ідзе ў другі свой пакойчык, глядзіць праз акно на дом, на палісаднічак пана Падлоўча, на ганак, абсаджаны дзікім вінаградам. На гэтым ганачку ён бачыў яе апошні раз. А цяпер ні там, ні ў гэтым доме яе няма. Там цяпер пуста, і ўсюды стала пуста. Вуліца жыве сваім звычайным жыццём, дзве кабеціны-паляшучкі, убраныя па-святочнаму аб чымся гутараць, спаткаўшыся на сярэдзіне вуліцы. На прызбе каля старасты сядзяць мужчыны з люлькамі. Па вуліцы перабягаюць свінні і пужаюць вясёлыя гурткі верабейчыкаў. Всё гэта так нецікава. Всё гэта так далёка ад яго і
так чужое яму. Ён чуе страшэнную адзіноту. Штось перахватвае яму горла, цяжка, невыказна цяжка. Ён падыходзіць да стала, бярэ паперу, чарніла, садзіцца, нахіляецца над лістком паперы і думае: трэба напісаць ёй, трэба выліць сэрца ўвесь гэты жаль. Ён думае, як звярнуцца, як назваць яе, але не знаходзіць адпаведнага слова і піша: вас ужо няма тут. Вы паехалі. Разам з сабою забралі ўсё, што звязвала мяне з гэтым месцам, з гэтым кутком палесся. Цяпер ён не жыве для мяне, бо ўсё тое, што прыдавала яму прыгоства і нейкую чароўнасць, забралі вы. Я тут адзін, усё стала няміла для мяне, як бы тое, што раней гарнула і вабіла мяне, памерла і знікла. І толькі цяпер я адчуў сваю вялікую страту. Мне так хацелася пабачыць вас, пачуць ваш голас, ваш смех, глыбока зазірнуць у вашу душу і даведацца, якое гора ляжала ў ёй. Цяпер жа, пішучы вам, я толькі хачу прынесці вам падзяку за тое, што вы аздобілі маё жыццё тут, што вы былі тою яснаю, чыстаю зоркаю, якая свяціла мне ў гэтай цемры жыцця, радавала мяне і ўхіляла ад рознага бруду, і калі ў мяне захавалася жывая іскра, то толькі дзякуючы вам. Настаўнік перачытаў напісанае і падумаў: усё гэта выходзіць не так, як бы хацелася. Ён задумаўся. А куды пасылаць? Спытаў ён сябе самога і не мог даць адказу. Бабка прынесла самавар. Гатоў, панічыку, чай, выпіце, ды спачывайце сабе, бо вы ж з дарогі. Добра, бабка, я зараз буду піць. Ён выйшаў на двор. Бабка, пазіраючы на яго, паківала галавою. Па паненцы нудзіцца, зазначыла яна сабе. Зірнуўшы на маладую грушку, Лабановіч заўважыў, што вяршок яе быў зломан і гаротна нахілен да зямлі. Гэта яна зламала. Прамовіў сам сабе настаўнік. Нашто яна зрабіла так? Няўжо яна хоча, каб я выкінуў яе з сэрца? Яшчэ большы жаль ахапіў яго. Ён хацеў зрэзаць адломаны вяршок. А ўсё роўна, сказаў ён і адышоўся. Спаць у гэты дзень ён не лажыўся. Ён пачаў перабіраць кнігі, складваць паперы, прыводзіць іх у парадак. У адной кнізе знайшоў невялічкі лісцік паперы, напісаны рукою Ядвісі. Я напісала: бывайце здаровы, я сумыслу пастаралася, каб вы мяне тут не засталі, хоць мне і хацелася яшчэ хоць раз, апошні раз пабачыцца з вамі. Але я падумала сабе: всё роўна ехаць мне трэба. Ехаць жа тады, калі вы былі б тут, мне было б яшчэ цяжэй. Панна Людміла чакае вас. Зайдзіце да яе. І больш нічога не напісала. Лабановіч доўга пазіраў на гэту паперку, нават не напісала, куды едзе, і сама не падпісалася. І чаму ўсё гэта так скончылася? Чаму? І няўжо гэта канец?
Ён яшчэ доўга сядзеў і разважаў. На вочы набягалі слёзы. Ён згарнуў запісачку разам са сваёю і палажыў у кішэню. Пад вечар прыйшоў стараста прыняць школу. Лабановіч тлумачыў яму, дзе якія дакументы і што ён здае. Стараста нічога не цяміў, але выгляд меў такі, як бы для яго ўсе гэтыя справы былі добра знаёмы. Назаўтра напісаў Лабановіч прашэнне аб перамяшчэнні і стаў збірацца ў дарогу. Бабка часта ўваходзіла ў пакойчык і, як родная матка, падбірала за ім розныя рэчы. «Разлятаюцца мае галубкі», – прамовіла бабка. «Не вернецеся вы, панічыку, сюды». Яна ў вялікім засмучэнні падперла рукою шчаку. Вечарам, праводзячы настаўніка, бабка заплакала. Садзячыся на фурманку з 2 чамаданчыкамі, настаўнік сказаў у сваіх думках: «Адзін раздзел кнігі прачытан і загортваецца. Ну што ж, гайда далей».